Забыть тебе не маю силы. Не раз утомлены дорогой, жыццём вясны мае убогай, к табе я ў думках залятаю і там душою спачываю. О, як бы я хацеў спачатку дарогу жыцця па парадку прайсці яшчэ раз, азірнуцца, сабраць з дарог каменні тыя, што губяць сілы маладыя. К вясне б маёй хацеў вярнуцца. Вясна, вясна, не для мяне ты. Не я табою абагрэты прыход твой радасны спаткаю. Цябе навек, вясна, хаваю. Назад не прыйдзе хваля тая, што з быстрай рэчкай уплывае. Не раз яна, зрабіўшыся парам, на крыллях сонца дойдзе к хмарам, ды зноў дажджом на рэчку сыдзе. Ніхто з граніц сваіх не выйдзе, з законаў жыццем напісаных, або надол спадзе ў туманах. Але хто нам яе пакажа? Надол вадой ці снегам ляжа, не вернешся, як хваля тая, ка мне, вясна, ты маладая. Вось як цяпер перада мною устае куточак той прыгожа. Крынічкі, вузенькая ложа і елка ў пары з хваіною, абняўшись цесна над вадою, як малады ў час кахання, у апошні вечар расставання. І бачу лес я каля хаты, дзе колісь весела дзяўчаты спявалі песні дружным хорам, з работы дучы позна борам. Нясліся зыкі песень здольных, у лясах распораз адбівались, і ім узгоркі адклікались, і радасць біла ў песнях вольных. А хвоі, елкі векавыя, пад зыкі песень маладыя маўчком стаялі ў нейкай думе. І ў іх ціхусенечкім шуме няслось вячэрняе маленне угару, святое аддаленне. Каля пасады лесніковай цягнуўся гожаю падковай стары высокі лес цяністы. Тут верх асіны круглалісты сплятаўся з хвоямі, з дубамі, а елкі хмурымі крыжамі высока ў небе выдзялялись, таемна з хвоямі шаптались. Заўсёды смутныя будовы, яны найбольш адны стаялі і так маркотна пазіралі іх задуменныя галовы. Лес наступаў і расступаўся, лужком зялёным разрываўся, а дзе прыгожыя загібы так міла ішлі каля сядзібы, што проста імі плюбаваўся. А знізу гэты лес кашлаты меў зелянюсенькія шаты, лазы, чаромхі ці крушыны, алешын ліпкіх, верабіны. Глядзіш, бывала, і здаецца, што скрозь сцяну галін жывую, скрозь гэту тканку маладую ні мыш, ні пташка не праб'ецца. Цякла тут з лесу невялічка травой заросшая крынічка, абодва берагі каторай лазняк, ракітнік абступалі, бруіліся ў цяньку іх хвалі, і ў луг чуць значнаю разорай ішлі спакойна між чаротаў
рабілі многа заваротаў, аж покі ў нёман не ўцякалі. Зялёны луг, як скінуць вокам, абрусам пышным і шырокім абапал нёмна рассцілаўся. За хатай зараз пачынаўся, ды ішоў квяцістай раўніною з мурожнай слаўнаю травою і ззяў на сонцы ў пералівах пяшчотных тонаў. Як на нівах жыта з бажынкі лёгка гнуцца, і людзям радасна смяюцца сваім прыемным мілым спевам. Под лёгкім ветрыку павевам так гнуцца, гойдаюцца травы, як пройме ветрык іх ласкавы, і пойдуць хвалі травяныя з прыемным спевам чарадою, зашэпчуць краскі між сабою, нібы дзяўчаты маладыя. Эх, луг шырокі, як жывы ты, праменнем сонейка заліты, увесь стаіш перад вачыма. Ты міл і смутен, як радзіма, як наша ціхая старонка, дзе смугі сіняя пялёнка у летні час дымком звісае, і даль задумай спавівае. Хоць я няволяй цяжка змучан і з родным берагам разлучан, ды я душою ажываю, як вокам мыслі азіраю. Цябе, мой луг, і бераг родны, дзе льецца нёман срэбраводны, дубы, дзе дружнай чарадою стаяць, як вежы над вадою даўнейшых спраў вартаўнікамі і зяюць грозна жараламі. І толькі тут, пад іх чародкай, улетку добраю пагодкай, касьбою томлены спачынеш і думкі клопату пакінеш, заснуўшы крэпка і салодка. Тут так прахладна, так прывольна, а пташкі голасна і здольна смяюцца мілым шчабятаннем і поўняць луг сваім спяваннем. А на дубах, як шапкі тыя, чарнеюць гнёзды буславыя, буслы клякочуць, бусляняты пішчаць жалобна, як шчаняты, насы закідваюць угору і просяць есці ў сваю пору. А там, дзе буслікі ўздужалі, іх пачынаюць вабіць далі. Яны пачулі ў сабе сілы, яны разводзяць ужо крылы, угару на локаць падлятаюць, паветра ловяць, заграбаюць і няўклюднымі нагамі танцуюць смешна над дубамі. Там, у падсуседзях з бусламі, і вераб'і, шпакі вядуцца, клапотна шчэбеты нясуцца і мокнуць позна вечарамі. У дубах крычаць сіваваронкі, і свіст над лугам рэзкі, звонкі каршун маркотна так раняе, і нейкі смутак закідае. Эх, луг шырокі, як жывы ты, травой мурожнаю закрыты, стаіш зялёны прада мною і зяеш дзіўнаю красою. Як дзве старэнькія кабеткі, к которым старасць неўзаметкі, падкраўшись злодзеем сред ночы, як смачны сон змыкае вочы, красу і крэпасць забірае і ўсю іх жывасць выкрадае, ды кіне іх адных, старэнькіх, адных, як персты, чуць жывенькіх і непатрэбных і нікому на цягасць жыццю маладому.
так каля хаты, у садочку, схіліўшись ціхенька ў куточку, стаялі дзве вярбы старыя. А навакола маладыя дзярэўцы пышна красавалі, на свет вясёла пазіралі. Галлё спусціўшы над парканам, расла тут грушка з тонкім станам. Панад парканам пышным валам стаяў вішняк густы, прыўдалы. Садок быў, праўда, невялічкі. Дзве верабіны ды тры дзічкі, ды між верб ліпка маладая, бы іх унучка дарагая. Але як весела і міла тут пчолка ў вуллях гаманіла, і як прыемна пахла мёдам. Пладзілись пчолкі з кожным годам. Штолета вулляў прыбывала, на пчолкі вельмі шанцавала. Гул іх стаяў і ўдзень, і ўночы. Бывала, улетку, ў час рабочы, не раз там чуўся крык вясёлы: «Го, тата, дядька, выйшлі пчолы! На вішні селі каля плоту!» Мужчыны кідалі работу, касьбу над рэчкай за кустамі і беглі шыбка, каб часамі на лес, дзе пчолкі не зляцелі, дык іх там пільненька глядзелі. На прыгуменні поруч з садам павець з гумном стаяла радам, а пад паветкаю прылады: вазок, калёсы, панарады, старыя сані, восі, колы і вулляў некалькі на пчолы яшчэ някончаных. Судзіна, стары цабэрак, павасьміна і розны хлам і лом валяўся. Ад сонца дожджыку хаваўся. Патрэбны рэчы ёсць, вядома. Гуменца, крытая саломай, ад доўгіх часаў пасівела. Салома кудламі вісела. Яе вятры параздзімалі, а трохі хлопцы пасцягалі, на стрэху лазячы бывала. Іх гэта забаўка займала. А пад шчытом, на павуціне, нішчымны колас сіраціна у зацішку лёгенька гайдаўся. З якіх ён часаў там трымаўся, то Бог яго святы ўжо знае. Будоўля больш яшчэ старая, з гнілою вагнутаю страхою стаяў хлявец якраз напроці і чуць ліпеў, як бы на плоце гаршчок разбіты качаргою. Стары, паедзены чарвямі, набок пахілены вятрамі, глядзеў хляў гэты старычынай, пахілай долей жабрачынай. А збоку ў полі недалёка стаяў прыгрэбнік адзінока, пахілкам горкім сіратою удол упёршыся страхою. У глыбі двара стаяла хата і выглядала зухавата паміж запушчанай будовы, як бы шляхцянка засцянкова, што ў дзень святы каля касцёла, чуць-чуць падняўшы край падола, так важна ходзіць з парасонам, спадніцай верціць, як агонам. З дарожак пыл пясок зганяе і ў вочы хлопцам заглядае. За хатай поле пачыналась, дзе жыта хораша гайдалась, і рос авёс, і ячмень, і грэчка. Было прытульнае гняздзечка. Мой родны кут. Лугі, крыніца. Цяпер для вас я чужаніца. Той самы лес, палеткі тыя, ды людзі там жывуць другія. Мне душу смуткам напаўняе, што ў прошласць канулі гадочкі, мае шчаслівыя дзянёчкі. Прайшла вясна ты маладая. Цяпер разгорнем час у шаты.
Бліжэй прыгледзімся да хаты, да Міхася і да Антося. Як там вялося, як жылося. Дзень быў святы. Яшчэ ад рання блінцы пякліся на сняданне, і ўжо пры печы з чапялою стаяла маці. Пад рукою таўкліся дзеці, заміналі, або смяяліся, спявалі. Услон заняў сваё ўжо места. На ім стаяла дзежка цеста, і Апалонік то і дзела па дзежцы боўтаў жвава, смела і кідаў цеста ў сковородкі. Давала піск яно кароткі, льючыся з шумам на патэльні, і ў жар стаўлялася пякельны. І там з яго ўжо ў вачавіткі пякліся гладзенькія пліткі блінцоў з-пад нізу наздраватых, угору пышна пухла ўзнятых, і ўжо адтуль рукою маткі на ўслон шпурляліся аладкі, а дзеці іх даўно сачылі і на ляту блінцы лавілі, заядла мазалі іх здорам. Стаяў асобна ў місцы з корам, сяго таго для верашчакі. Хоць невялікія прысмакі, цыбуля, перчык, ліст бабкоў, да сальца некалькі брускоў, мука і квас, і ўся прыправа. Але ўсё ж снеданне цікава. А для дзяцей найбольшае свята, абы наесціся багата. І звон аб прыпек сковородны, так блізкі сэрцу, так ім родны, у нейкім радасным настрою спяваў ім песню святою і лашчыў сэрцы іх і вушы, і поўніў радасцю ім душы. Такі прыемны, мілагучны, у той прыемнасці выключны, ён разліваўся па ўсім целе і ў момант іх знімаў з пасцелі. Недарма ж дзядзька іх бывала, каб пабудзіць каго з іх жвава, пагнаць каровы кранічкою, у прыпек біў скаварадою. Цяпер, здаволіўшыся ядою, дзяцінай цешылись гульнёю. Хто бегаў з кіем каля хаты, ганяў курэй, як парасяты ў пяску капаліся сястрычкі, а лесь хадзіў каля крынічкі, што з лесу тут жа выцякала, і душкай хату агібала, хадзіў, свістаў пад голас птушак. Збіраў ён ягадкі ў гарнушак. Усе парасходзіліся з хаты. І кожны дзелам быў заняты. Міхал у лес пайшоў ранютка рабіць звычайныя абходы. Антось спаць доўга не меў моды, а як надарыцца мінутка, часіны вольны ці святы дзень, ну хоць адзін разок на тыдзень хадзіў на Нёман ці на Тоні. Рыбак быў дзядзька наш Антоні, які работнік адмысловы. А ўладзік пасвіў дзесь каровы, травіў чужыя сенажаці. А дома з дзецьмі была маці. Яе жаночая работа і гэта вечная турбота, то каля печы, то на полі, сказаць, не зводзіцца ніколі. Адно прыпыніш, там другое. Глядзіш, як бачыш, набяжыць, і ручак некалі злажыць. Жыццё жаночае такое. Так і цяпер. Печ зачыніла, работу ў хаце прыпыніла, ідзі ў гарод ты па бацьвінні, другі раз есці просяць свінні, а гэты юзік шаляніца, малы яшчэ, зусім дурніца, так пад нагамі і таўчэцца, або як хвост той валачэцца і ад работы адрывае, і толькі сэрца ад'ядае. Ужо сонца ў гору падхадзіла.
На лісцях роску асушыла, у небе хмарачкі дзянныя плылі, як гускі маладыя, чароткай белай над лугамі, над свежым лесам і палямі. А гэты ветрык дураслівы траве зялёнай чэша грывы, у садку жартуе з верабінай, як голец хлопец той з дзяўчынай, і валасы зялёным стрэхам у лесе гойдае са смехам. А круглаверхія асіны разносяць нейкія навіны і так гутораць, так смяюцца, што ж іх лісцікі трасуцца. Відаць, такая іх урода. Прыйшла і маці з агарода. Алесь, сынок, ідуць кароўкі. Бяжы хутчэй, рассунь засоўкі, каб не штаўхаліся дарма. Ну, я лепш збегаю сама. Куды ты, юзік безгаловы? З-за рэчкі ціснуцца каровы. Ідзе паперадзе красуля, за ёю лысая, рагуля, ды дзве пярэзімкі-цялушкі ідуць у згодзе, як дзве дружкі, а збоку чмыша бык Мікіта, хвастом матаючы сярдзіта. А авадні, як рой пчаліны, сляпіцай лезуць да скаціны, гудуць драпежна, тнуць балюча, бы крапіватая пякуча, дыхнуць каровам не даюць. Каровы злосныя бягуць, адна другую б'юць рагамі і толькі тухкаюць нагамі. І сам пастух бяжыць, гукае, і гэту заедзь праклінае. Няма за погонню парадку, сярдуе сам і злуе статка, барджэй, як можа, ў хлеў пражэцца, і горш у весніцах таўчэцца. Каля хлява рух суматоха. «Куды ты, чортова панчоха?» — крычыць уладзе, свішча пушка. Панчоха лысая мянушка. Назло рагуля ўжо ў варотах, цялушку рогам капарнула, аж тая бедная раўнула. Тут галас выскачыў з-пад плота і ўжо па ўласнаму пачыну знайшоў зачэпку і прычыну свае 3 грошыкі прыткнуць за хвост, Мікіту пацягнуць. Ну, словам, шум тут быў вялікі, і танцавалі без музыкі. Загнаўшы ў хлеў на месца статка, насеўся ўладзя на ладкі, шпурнуўшы лапці і анучы, сярод двара ў пясок сыпучы. Іх маці зараз падабрала, нічога сыну не сказала, пайшла ў крыніцы спаласнула, сушыцца ўскінула на шула. «Унь дзядзька ідзе!» — гукаюць дзеці. Забылі ўсё яны на свеце і як мага бягуць, смяюцца, аж іх валосікі трасуцца. «А дядька, дядечка соколик, насыпь мне ягод у прыполік!» «Дай мне дубец, а мне дай вуды!» — крычаць малыя шалапуды. Бягуць і скачуць, б'юць у ладкі. А дядька мерна ідзе з закладкі, ідзе без шапкі, круціць носам, гаворыць пацеры з засосам. Для смешак твар яго зацяты, дык мо ў ней лезьце, парасяты. І дзеці змоўклі, больш ні слова. Няхай канчаецца размова Антося дзядзькі са святымі. Тады пагутарыце з імі, а покі кончыць ён маліцца, то можна ў свержні апыніцца. Псалмоў адкоціць з паўдзясятка, ды так выразна, ды так гладка, што дзяк і той не ўсякі зможа. Як рэпу грыз, даруй грэх Божа, не гаварыў, а сек языкам. Маліўся дзядзька з тым разлікам, каб кончыць модлы каля дома. Бо ў хаце нельга, ёсць вядома, маліцца хораша, як трэба. Тут глупства кожнае ад неба, ад Бога думкі адкідае. То тое-сёе замінае, і не намоліся, нагрэшыш, ды чорта лысага пацешыш. І толькі дзядзька на двор ступіць, дык кулаком у грудзі лупіць, 3 разы хрысціцца, уздыхае, тады ўжо шапку накідае і ставіць вуды ўсе ў парадак. «Ну што?»
Наеліся аладак, жартуе дядька тут з малымі, ды ідзе ўжо ў хату разам з імі. Яны замест таго адказу бубняць па пузу для паказу. Эх, брат Алесь, гаворыць дядька, вось быў шчупак, усім ім бацька. Век я такога не забуду, але парваў мне падла вуду. І падчапіў быў нават спраўна. Ну, думаю, пажыва слаўна. Цягну, а ён аж гневу дзільна. Ну, чуць не вырве яго з рук, а тоўсты падла быяпрук. І доўгі, як цапільна. Шчупак, брат, ёмкі, на паўпуда, але сарваўся. Ах, паскуда, і натаміў, як мае быць, і пастка ўжо з вады тырчыць, як змей варочае зянкамі. Ну, вось ён, вось, хватай рукамі, а потым, брат, калі рвануўся, усё к чорту. Вуда і кручок, пайшоў гуляць мой шчупачок. А я, брат, толькі аблізнуўся. Ах, вось шкада, з кручком і з дротам, дык ён жа здохне. Ну, чаго там, шчупак жывучае, брат, юха. Такі жывучы, дзяржы вуха. Ён 5 кручкоў глыней не знайся. Ты ў янчура пра іх спытайся. Янчур іх лужа, як арэхі. Іх знае парожары прарэхі. А мне ўсяе, брат, тыя ўцехі, што падчаплю зноў юху тую. Тады, брат, дудкі не спудлую. Ужо снедаць час і поўдзень скора, ды з гэтым бацькам адно гора. Як пойдзе ён у лес той зарання, як цукру у вадзе растане. Няма і няма, чакаць абрыдне. Якога выхадзіш там злыдня, ці надта выслужышся ў пана. Усё роўна знойдзецца загана, як ты не падай, не гайсай, не пападзеш да пана ў рай. Сваёй патрэбай, інтарэсам. А лес як быў, той будзе лесам, дык і дарэмна ўся турбота. Бяда з ім проста і згрызота. Няма яму нядзелькі, свята. Ідзе ды ідзе ён, як закляты, у шчэпку высах з той хады, ад сну адбіўся, ад яды. І хто ўжо служыць гэтак дбала? Антось і маці на Міхала не раз у злосці нападалі. Але таго яны не зналі, як лёгка хлеб той дастаецца. Не сцерпіць часам, адсячэцца Міхал ад гэтакіх нападак. Які ж бы толк быў і парадак, каб ён служыў, спусціўшы рукі. Свае ж сябры, майстры на штукі, так удадуць і так падкусяць, цягнуцца нехаця прымусяць. А вось папробуй на цікавасць стрымай службовую рухавасць. Служы, спусціўшы рукавы, і выкінь службу з галавы. Такія ў лесе выйдуць справы, пажар, парубкі і патравы. Не адкараскацца ад ліха. А хочаш ты, каб было ціха, на чым сядзіш, таго глядзі ты. Казаў Міхал не раз сярдзіта, маўчы, калі ёсць хлеб у роце. І што сказаць на гэта проці? А бацька з стрэльбай за плячамі ішоў дадому хвойнякамі. Ішоў паволі, не спяшаўся. Часамі, стаўшы, азіраўся і прыслухоўваўся да зыкаў ляснога шуму, яго крыкаў, ды нюхаў дух той поўны вару. Такая суш, крый Бог пажару. Скрозь лапкі хвоек і галінкі сінела неба гладзь, хмурынкі стаялі грудкамі на ўсходзе. Было так ціха ўсё ў прыродзе. Угары над хвойнікам зялёным снуюцца пчолкі з ціхім звонам. Кузуркі розныя і мушкі свае спраўляюць гулі-гушкі і так танюсенька гудуць, што ледзьве можна ўчуць. А на прагалінках на голых гулянне конікаў вясёлых. І толькі ступіш там нагою, так і заскачуць прад табою. Ось так і пырскнуць у надзем'е, як бы сявец той сыпне сем'е,
а матылькі сваім убраннем касуюць тут усім да звання і не лятаюць, танцы правяць. Ну, каго хочаш зацікавіць. А як прыгожы пуцявінкі, у шаўках зялёныя травінкі, якія мяккія іх рысы, і павароткі, іх абрысы ідуць, звіваюцца, лучацца. Эх, слаўна ў лесе, слаўна, братцы. Памалу, мерна, крок за крокам, у сваім раздум'і адзінокім дадыбаў бацька скора к дому. Зачуўшы тата ўход знаёмы, малыя з хаты высыпалі, за брамай бацьку сустракалі. Алесь браў стрэльбу, шапку з цэшкай і нёс шчаслівай усмешкай, схаваўся ў шапку ўвесь з вушамі, а Костусь торбу з кутасамі і знак блішчасты стражнікоўскі. «Барджэй вы там, кірмаш такоўскі!» — гукае дядька з ноткай злосці. «Ідуць, як тыя шляхты ў госці». Ну, небажаты, будем снедать. У людзей садзяцца ўжо абедаць. Цягні мачанку, маці з печы, за стол, малы, за стол, старэчы, гаворыць дзядзька, сам сядае і стол абрусам засцілае. Паміж двух лаў пад абразамі туліўся стол з двума кастрамі аладак гарэцкіх, як пампушак, ды хлеба з зайчыка краюшак. Міхась з Антосем, як старыя, займалі месцы канцавыя, і іх трымаліся выключна, бо тут сядзець ім больш спадручна, і ў кут старым трудней залезці, а на пачэсным гэтым месцы садзіўся госць, і то не кожан. А як цяпер кут быў парожан, то там Алесь прымайстраваўся, сядзеў на кукішках, гайдаўся, цішком шчыкаючыся з братам. Кастусь сядзеў між ім і татам. Ён да яды не так быў падак, бо ўжо намазаўся аладак, але сядзеў і мяў аладку, ды штурхаў бацьку пад лапатку. Уладзік быў у дзядзькі збоку. Дзяцей, як тых снапкоў на току. Сямейка, праўда, немалая. 4 хлопцы, 3 дзяўчаці, ды бацька з дзядзькам, 3 маці, і кожны месца сваё мае. Тым часам маці даставала чыгунчык з печы, лыжку брала і верашчаку налівала. А за сталом на верашчаку падгатаўлялі ўжо атаку. На гэта хлопцы былі хваты. Аладкі кроілі ў квадраты, хоць геаметрыі не зналі, і на відэльцы іх чаплялі. Як бы на тычкі тыя вешкі, каб не адстаць, не мець замешкі ў часе дружнай яды. Чуць міска ткнулася сюды, дык у яе, як па прыказу, відэльцаў з 8 лезе зразу. Гаворка моўкне, смех сціхае. Цяпер мінуціна другая, бо ўсіх займае міска стравы. Другія моманты, праявы усе пафукваюць ды студзяць, і верашчаку тую вудзяць, і толькі чаўкаюць губамі, ды зрэдку скрыгаюць зубамі, як бы на бераг тыя хвалі у часе ветру наступалі. Малыя, Гэля, Юзік, Ганна, асобна ели пастаянна, парадку дзеці не трымалі і іх ніколі не сціскалі, абы насоў не разбівалі. Так Юзік пальцам поркаў страву і верашчакай мазаў лаву, але тут сёстры сердавалі і залап Юзіка цягалі. Тады іх згода прападала, між імі бойка вынікала.
Пускаў тут юзік лыжку ў дзела, не раз лабаціна труптела, у сястрычак Гэлі дыганулі, а сёстры юзіка цягнулі за вушы з двух бакоў і білі, але іх старшыя мірылі. На пожар злосці лілі воду і замацоўвалі так згоду. Ну, пацалуйцеся ж вы з браткам. І ўсё ішло зноў сваім парадкам. А за сталом маўчком сядзелі. Там хлопцы гыркацца не смелі, бо там парадак вельмі строгі, там падпілуюць табе рогі, калі парушыш дысцыпліну. Ды пад нядобрую часіну дадуць там лэмбуся і квасу, каб не круціліся без часу. І чуць, калі што вынікала, то бацька кідаў так бывала на хлопцаў погляд выразліва, што тыя ў лаву баязліва траха са страху не ўпаўзалі, бо гэты погляд добра зналі. Там і цяпер, як і заўсюды, макалі ўсе з адной пасуды і елі дружна, не драмалі. Нарэшце ўсе па скварцы бралі. Як верашчака ў дно спадала, то маці есці пакідала, ды ішла ў камору па другое, яшчэ больш смачнае, ядкое, і тарабаніла сюды для заканчэння ўжо яды тварог, запраўлены смятанай, нясла з вялікаю пашанай. За ёю хлопцы адставалі і бацьку з дзядзькам пакідалі над верашчакай завіхацца. Мужчыны бралі палацы і аж пацелі, небаракі. А заладкі дзядзька рабіў трубку, каб лепш здаволіць сваю губку і больш зачэрпаць верашчакі, а бацька браў блінцом з павагу, бо на Антося меў увагу. Антось жа правіў гаспадарку, рабіў за двух, на сваім карку цягнуў ярэмца хлебароба. Ну, словам, дзядзька наш асоба. А пападалася там скварка, была між імі чуць не сварка. Бяры, Антось, я намакаўся. Бяры, брат, ты больш цягаўся. І спрэчку ў тым яны канчалі, што гэту скварку разразалі. Другая міска, міска-яма, апаражнялася таксама. І ўжо к канцу таго снядання хлапцы здаволілі жаданне, і ад мужчын яны адсталі. Павольней сківіцы жавалі, крышылі страву як нарокам, і бацька кідае відэльцы, рукою гладзіць па камзэльцы, на абразы ўскідае вокам і шэптам хрысціцца набожна. Тым часам міска і парожна, і маці стол ужо прыбрала, пасуду, лыжкі паласкала. А дзядзька сеў курыць на ўслоне. Злажыўшы шчыльненька далоні, Міхал сядзеў, не варушыўся, і ў мыслі нейкія ўглыбіўся. Ды маці з дзядзькам добра зналі, дзе тыя мыслі вандравалі, што іх гарнула, што туліла, і дзе было ім гэтак міла. Даўно ўжо бацька жыў думою разжыцца ўласнаю зямлёю і не належаць ні да кога, не знаць начальства ніякога. І калі бацька каго стрэне, не прапускае ўжо здарэння спытаць, праведаць аб зямельцы, дзе прадаецца, як багата, якія выгады і плата, як блізка рэчка ці крыніцы. І чым больш служба дакучала, тым болей бацьку прыцягала свая зямелька, свая хата. Няўжо яна яму заклята? Прытулак свой, куток уласны. Такі ён мілы быў і красны, што наш Міхал там жыў душою. Не знаў улады над сабою, апроч зямельнай той улады.
завёў бы там сабе прылады, ды жыў бы панам і не гнуўся. Шырока б там ён разгарнуўся. І бацька ў вольныя часіны расказваў дома ўсе навіны і чуткі ўсе наконт зямелькі. Так і цяпер, у час нядзелькі, аддаўся бацька светлым марам і вёў размову з такім жарам, што бацька ў хаце ўсе дазвання, як бы ксяндза таго казання, так шчыра слухалі, маўчалі, што і нос абцерці забывалі. Пытаўся я ў людзей, брат, сёння, наконт зямлі каля заблоння. Так бацька мову расчынае, і вочы весела ўскідае на ўсіх, хто толькі быў у хаце. Там, брат, гароды, чуеш, маці? І ён гэтым жонку падкупляе. Так ураджайны, так багаты і блізка, тут жа каля хаты. Сама зямля без гною тлуста, і надта родзіцца капуста, з вядро галоўкі вырастаюць, з 3 коп кадушку накладаюць. А мак, а рэпа, морква, бручка, а буракі, гуркі, пятрушка. Усяго, ну проста страх. Усё там расце, як на дражджах. І рэчка ёсць, а рыбы. Вось дзе Антось, брат, пажыў ты бы. Пад дядьку бацька падвёў міну. Лаві ліны і еш саміну, самы жывуць там, як цяляты. А дядька быў рыбак заўзяты, рыбак у ім тут абудзіўся, як сонца твар яго свяціўся, і ад прыемных ціхіх смехаў чуць не да вуха вус заехаў. Ну, усе выгоды каля бока. Тае ж зямлі якраз валока. Міхал распісваў жарам далей. А чорны грунт, 12 цалей. Жыта там родзіцца на дзіва. Як едзеш між хлябоў вясною, у іх конь хаваецца з дугою, а з ячмянёў вары хоць піва, грэчка, аўсы растуць, як лозы. Не то, што ў нас адны занозы. Пад кіпці ты панаганяеш, пакуль 2 жмені нажынаеш. І ўся зямля у адным адрубу. І лес там ёсць найболей дубу, а дуб расце на добрай глебе, не клапаціўся б там о хлебе. Адкуль не глянь, усё падобна. Перш-наперш жыў бы там асобна, а не ў галдзе, страшэнным сціску. І лбоў не білі б там за міску, як гэта водзіцца ў народзе. Там зможаш быць з суседзьмі ў згодзе. Другое дело, волость блізка, і то нядробная братрыска, там школка ёсць. А дзецям трэба даўно навука і вучэба, а то растуць на лес вось глядзя. Зірні вунь дуб, які ўжо ўладзя. На зэдлі Уладзік схісянуўся, а Лесю хітренька усміхнуўся. Ну, а я, тата, ці вялікі? Спытаў Алесь. Ты, салапяка, нос абатрыдзі, разявяка. Усё грае носам, бы музыкі ў гэтай кірпе завяліся. Вазьмі анучу, абатрыся. Алесь не рад быў, што спытаўся, і ў кут ён борздзенька хаваўся. І бацька моўкне і чакае, што скажа дзядзька або маці. І ціха стала ўраз у хаце. Чутно, як муха пролятае. Пасада, кажаш, вельмі ўдатна. Усяго там родзіцца аж надта. Чаму ж яе там не купляюць? На нас ці што людцы чакаюць? Пытае маці. Каб такая была зямля гэта прыўдала, яна б дагэтуль не гуляла. Або аб ёй ніхто не знае. Ці тыя людзі ўсе паснулі, якім зямелька трэба пільна? Ой, каб яна была прыхільна, яе б даўно ўжо прыгарнулі. Чакаць не будзе, ёсць вядома, калі сядзець ты будзеш дома, каля свайго збана карыта, сказаў Міхал крыху сярдзіта. Сама зямля не прыйдзе, чуеш, а сам за ёю павандруеш. Калі сядзець ды так гадаць, і не высидзіш нічога, маці. Не бойся, людзі не сядзяць, зямля не будзе нас чакаць. Не запустуе, не згуляе,
А пэўна, дядька пацвярджае, дык як яно ўжо не было б там, зноў кажа бацька, а пад плотам зямлю купіўшы не валяўся б. Ды як бы жыў яшчэ, не знаўся б ні з панскай ласкай, ні з панамі, жылі б сабе гаспадарамі. А што за шчасце тут, спытаем? Які прыбытак мы тут маем? Вуглы падпёрты пірагамі? Што грыб падымеш тут часамі? За ўсё іх голову з грыбамі. Яно б чаму служыць бы можна, каб не валяўся так нязбожна у вочы гэты рак-вар'ят. Ці ж чалавек ён? Азіят. Душа зацятая, лихая. Такіх паноў свет не знае. Ды хоть бы пан. А тут зараза. Так шалахтун, байструк, пролаза, няшчасны вырадак, пастух. А колькі гонару і мух. Ды як тут жыць? Няма ахвоты. І марны ўсе твае турботы. Жывеш, ліпіш, як накалуты, і ногі і рукі ўздзеты ў путы. А подзьме ветер, і ўсё бухне, і ўсё старанне твоё рухне, а дзе дзявацца? Пакукуеш, а век на службе не звякуеш. І ўсе тужліва замаўкалі, і думкі кожнага займалі аб тым, што тут жывеш да часу. Жывеш як так, пакуль жывецца, калі-ж-небудзь давядзецца шукаць свайго хлябка і квасу. То як жа быць? Спытаў Антоній. Давай, брат, думаць хоць сягоння, ці так, ці сяк, каб даць параду і к аднаму ўжо прыйсці ладу. Раз, назаўсёды, аканчальна. Вядома, служба рэч гадальна, а ў гэтым пекле і тым болей непэўна жыць пад панскай волей. Але з чаго пачаць, мой браце? Бо невялікае багацце, і як ты знойдзеш канцы тыя, калі кішэні ў нас пустыя? Ну, ты заглядваеш далёка. Дык трохі хібіць твоё вока. Вось гэта раз. А па-другое, у нас ужо ёсць сёе-тое. Ну, пляц зямлі на чвэрць надзела, лічы пад 1000 іх смела. А там зямельны банк паможа, быка, карову прадамо. Чаго палохацца? Дармо. Абы ахвоту меў, нябожа. А пры жаданні, пры ахвоце сам чорт не страшен у балоце, сказаў Міхал на словы брата. Сказаў рашуча і заўзята. А маці слухае маўкліва, аб чымся думае тужліва, сказаць штось хоча і ўздыхае, штось за язык яе трымае. Вось як пачнеш так разважанне, а горкне ўсё табе да звання. Нарэшце маці не ўтрывала. Таго няма, другога мала. А як жывеш, ты не гадаеш, то і ліха того не зважаеш. Так, хоць зямлі свае нямнога, але ўсё ж лепей, як нічога. А збудзь яе, пачуеш страту, бо дзе паставіш тую хату, калі няшчасце напаткае? Бо гэта служба ўжо такая. А там за светам, на чужыне, ніхто цябе... Ой, не прыхіне, і як там будзе з той зямлёю? Не хваціш голаю рукою, няпэўна ўсё і невядома. Дык больш пільнуйцеся вы дому. Ну вось кабеціна дзіўная, Міхал на жонку нападае. Ці ж мы зямлю сваю збываем? Мы на рахункі прыкідаем. Ды што, скажы, ну хоць бы і пляц? Падумаць, выстраіш палац, па часе будзе і развага, калі ў лоб стукне табе шляга. Вядома, бацькаўшчыны шкода, сказаў Антось у тоне згоды, але ж і трэба меркавацца. І аднаго чаго трымацца, і не чужым, а сваім вокам, а гледзець трэба ненарокам, як мае быць заблонне тое, а можа, выйдзе што якое? Рабіць тут трэба, адно слова, не то, што цуплуп і гатова, бо гэта справа не пустая. Людскі ж язык касцей не мае. Я так бы раіў выбраць час і аглядзець усё зараз, а там сама пакажа справа, ці варта шуму ўся аблава. Бо мо ваўкі ўсе пасхадзілі, на том яны і парашылі.
Я тут спыню апавяданне, каб значны крок ступіць назад, зрабіць уважлівы агляд прычын імкнення, парывання, на новым грунце сесці стала, і чым жыла душа Міхала, а поруч з гэтым мімаходам жыццё мінулае крануць і ў цёмны кут яго зірнуць, дзе пад халодным яго лёдам, назло ліхім яго прыгодам, крыніцы свежыя цякуць. Міхал, вы лепш спытайце самі пра палясоўшчыка Міхала. Яго ўся воласць наша знала, ён быў вядомы між панамі. Ды што паны? Сам князь Антоні, я памятаю, як сягоння не раз з Міхалам меў размову і знаў жа службу леснікову. Ён ведаў, як свае 5 пальцаў, ну да мала ўсіх мікалайцаў. Патрава здарыцца пакража, як бачыш, вызнае, дакажа, і дойдзе ўжо да галубочка, як бы па нітцы да клубочка. Дык і не дзіва, што Міхала ў нас любілі вельмі мала. Міхал сам гэта чуў і ведаў. Ды што ты зробіш? Так спрадзедаў было вялося і вядзецца, і ўсё ўпустую люд таўчэцца. Ды будзе час паразумення, таўкне пад самае карэнне. І вось што, братцы, дзіўна ў свеце. Вы толькі добра паглядзеце. Той чалавек, што першы збоку ўжо без таго не ступіць кроку, каб не ткнуць пальцам на другога, як на заклятага ліхога, ён тое самае ўчыняе, за што другога бэсціць лае. Як толькі скуру яго ўздзене, ці чуць кранецца яго кія, такім яшчэ ваўком завые, і дзе ён добра столькі дзене? Нашто вада? Але і тая не ўсюды роўны нору мае. Спакойна ў ямах і заторах, але капае дол у горах, і страшна пеніцца, бушуе, і грунт каменны там свідруе, а сіла ў тым, на мой пагляд, які выконваеш загад. Міхал, як толькі ажаніўся, тады ж ад бацькі аддзяліўся, бо стала цесна. З той прычыны хадзіў на сплаў ён, на віціны, разоў са 2 схадзіў у прусы, куды не трапяць беларусы. Але абрыдла гэта справа, і адвярнуўся ён ад сплава, пайшоў на службу таўкануцца, бо дома недзе разгарнуцца. Наўперад ён праз час каторы быў пры падлоўчым на каморы. Стары ляснічы па-сваему цаніў Міхала як служаку, ганяў усюды небараку, як бы скаціну тую нему. Не раз на жалабы Міхала ляснічы так казаў бывала: што ж, добры конь і цягне дужа, і не пускаў Міхала з гужа. Міхал яму рабочых ставіў, і сенакосы яго правіў, і догляд меў за панскім статкам, а службу нёс сваім парадкам. Бо што ты зробіш тут? Стараўся. У другое месца перабраўся, яму уважыў пан ляснічы, і сеў Міхал у страшнай дзічы, дзе лес адзін, хмызняк ды поле, ды ветру посвісты на волі. Было зямелькі там валока, дзе можна б моцна і глыбока пусціць карэнні ў грунт, абжыцца, было на чым разварушыцца. Але бязгнойная, пустая зямлі валока была тая, дзе рос сівец ды пырнік густа, і дзе спакойна каля куста ляжаў шарак, бо там ніколі саха зямлі не бараздзіла. Было маркотна і няміла у тым пустым здзічэлым полі. Міхал наехаў без нічога, і вось жыві тут, разжывайся, хоць сам у соху запрагайся. Упрагай і жонку на падмогу з 3 малымі хлапчукамі. Але стаў цвёрдымі нагамі Міхал на гэты грунт няплодны. Не плач, не будзем тут галодны, Бог дасць сяго таго прыдбаем, дабра якога дачакаем. Так разважаў ён сваю жонку. Жывым не кінешся ў палонку. Зямлі зірні, як скінуць вокам.
За гаспадарку ненарокам Міхал на новым месцы ўзяўся. Коня, кароўку расстараўся, завёў свіней, 2-3 авечкі. Тым часам з дому для падмогі, саху забраўшы і на рогі, Антось прыехаў і на грэчку узняў маргоў са 2 па пару. І ажывіліся амшары. Запахла свежаю раллёю, як бы сам Бог тут над зямлёю прайшоў і глянуў міласціва. Антось заложна і цярпліва ў землю укладваў свае сілы. На Божы свет, як бы з магілы, з зямлі травінкай далікатнай, густою шчотачкаю здатна выходзяць дробныя зярняткі. Як у калысачцы дзіцятка, калі ўжо трошкі акрыяе, сваю галоўку падымае і навакол глядзіць здзіўлёна, так гэтак збожайка, зялёна, да сонца цягнецца лісткамі, бык матцы дзіцятка рукамі. Тым часам хлопцы падрасталі, старэйшым дома памагалі. Прайшоў гадок, мінуў другі, у касьбу запахлі мурагі. На полі ветла, самавіта, урад стаялі копкі жыта, так аздабляючы загоны. А ў агародзе мак чырвоны, раскрыўшы гожыя лісточкі, з іх ткаў прыўдалыя вяночкі вакол галоўкі маладзенькай, такой прыгожай, зеляненькай. І часта ў добрую пагоду ідзе Міхал дамоў з абходу, і хоць чуваць, што ныюць ногі, але зварочвае з дарогі і робіць круг, бо як стрымацца, каб не зайсці палюбавацца і ярыною, і жытамі. Ідзе, а ветрык з каласкамі вядзе прыемную размову і цешыць душу леснікоў. Міхал падыдзе і прыстане, і лаву жыцейка агляне, ды возьме ў пальцы асцярожна, яшчэ няспелы і парожны, ён колас жытні і паглядзіць, рукою лёгонька пагладзіць, нібы сынка свайго малога, і ў сэрцы дзякаваў ён Бога. У тым кутку глухім і дзікім, стараннем дзядзькавым вялікім і цяжкай працай хлебароба набыта розная надоба. Усё зацвіло, загаманіла, бы жыватворчая тут сіла ад сну прыроду абудзіла. Гумно паўнела з кожным годам, і багацеў хлявец прыплодам, і грош стаў лішне завадзіцца. Было што есці, чым акрыцца, і быў парадак, лад у хаце. Ужо з тым кутком зжылася маці, даўно прывыкшы к адзіноце.
а цэлы рад збаноў на плоце казаў аб тым, што гаспадыня была ўжо ў моцнай каляіне і што яе таксама справа вялася добра і рухава, бо тут збаны не так стаялі. Яны затое ўжо казалі, што малака было даволі. У пастаўніку пры самым полі свіння, як хворая, стагнала, а хоць гэтай хворасці не знала. Яе такая ўжо натура стагнаць і лыч трымаць панура, як бы ёй цяжка жыць на свеце. А парасяткі, яе дзеці, усяму дзівілись несканчона, бо надта рохкалі здзіўлёна. Другі гурток другой жывёлы, дзесятак кур, пявун вясёлы каля платоў чаравей шукалі. Квактуха голасна квактала, а кураняткі чарадою паслушна ўсюды ішлі за ёю. Тут кожна рэч аб тым казала, што маладая гаспадарка ішла ўперод, паспешна, шпарка, і большы круг яна займала. Часамі хмурую вясною, цяплом павее, цішынёю, і хмарак сівыя фальбоны падуць, апусцяцца на ніз, і неба яснага абрыс зірне скрозь цяжкія заслоны, і дзень тужлівы, засмучоны аздобіць сонцу агняпіс. І ўсё вакол павесялее. На момант сцішацца, замлее, на ўсё адбітак ляжа згоды, і нікнуць подыхі нягоды. Зямельцы неба усміхнецца. Глядзіш, тады табе здаецца, што холад згінуў назаўсёды. Але ці ж так, эх, негадана, вятруга ўсходзіцца паганы, і даль палёў маркотна стане, жалобы цень яна апране, і ўсё нейк смутна пазірае, чагось нядобрага чакае. Так і ў жыцці бягуць часіны, ліхія, добрыя хвіліны, адна змяняецца другою. Не ўспеў Міхал сваёй сям'ёю і 5 гадкоў спазнаць спакою, як сталі чуткі пачувацца. Ляснічы сам даваў намёкі праз час не вельмі так далёкі ў другі куток перабірацца. І гэта вестка ўсіх смуціла. Рабіць ахвоту ўсё адбіла. Рабі, працуй, кладі ты сілы у гэты дол чужы, пастылы, і горкім потам аблівайся. Зрабіў парадак, выбірайся, ды ізноў ідзі адсюль у госці. Эх, вы, паны, эх, ягамосці. Вясны чакаў Міхал з сям'ёю, чакаў з трывогаю. Вясною ў лясніцтве ішла ператасоўка служачых нізшых. Пераходы. Тут так вялося з году ў годы. І як не думае галоўка, нічога выдумаць не можа. Ніяка просьба не паможа, калі на чым ляснічы ўпрэцца. А можа, дасць Бог, ператрэцца. І тут гадок ці 2 пабудзем. Сабе не верачы і людзям, Міхал так думаў. Сумняваўся. І тут астацца спадзяваўся. Ды раз у сесію Міхася к сабе ляснічы заклікае. Ну, гэта нешта азначае. У Міхала думка праняслася. І ў канцылярыю ўваходзіць, вачэй з ляснічага не зводзіць, чагосьці важнага чакае. Ага, ты тут? Ну, чалавеча,
Збірай манаткі і ў парэчча за добры час перабірайся. Перад Вялікаднем старайся туды на месца перабрацца. Жыві там, нечага баяцца. Панок, за што? Міхал пытае. Што за прычына ёсць такая? Ці я па службе правініўся? Ці на мяне пан угнявіўся? Я не прадаў, не ўкраў нічога. Скажы, панок, на літасць Бога, за што нас пан перамяшчае? Ляснічы строга пазірае. Мне чалавек там добры трэба, а не гультай які, не згрэба. Такі ляснік, як ты, который не будзе спаць п'яны ў разоры. Парэчча месца неблагое, і поле там не так пустое, хоць менш яго, затое ж паша. Дык будзе хлеб табе і каша. Пакуль я жыў, і ты не згінеш. Сваёй сям'і, небось, не кінеш? Куды ты дзенешся? Трымайся. Жыві і з Богом разжывайся. Пайшоў Міхал наш у задуме. А па дарозе к цётцы Хруме ён трапіў з гора выпіць чарку, каб галаве яго на карку было лягчэй крыху трымацца. І што за страх перабірацца? Міхал дарогай разважае, мяне ляснічы паважае. А месца, праўда, не ліхое. І гей ты, наша жыццё злое. Міхась у лесе песню цягне, і тахты стрэльбы выбівае. Назад, наперад выкідае, зайсці скарэй дадому прагне навінай важнай падзяліцца. Ідзе ён смела, не баіцца праборкі дома за гарэлку. Вяліка важнасць, што кватэрку ён з гора того перакінуў. І на Міхася жаль нахлынуў, і нейкі смутак навязаўся. А ўрэшце ён усёрдаваўся, а на каго, за што, не знае. А можа так, злосць напускае, каб дома жонка не крычала. Тым болей, што ўжо выглядала яго пасада з-за ўзгорка. І трохі рупіла праборка. Міхал вайшоў не зразу ў хату. Каля хлява перш затрымаўся і на свінню так углядаўся, як бы за гэта браў ён плату. Ад хлебушка ў гумно заходзіць, з Антосем гутарку заводзіць, і ўжо адтуль раўней, як можна, ідзе да хаты асцярожна. Але як бацька не стараўся, а ўсё ж ён лёгенька хістаўся. Антось даўно замеціў гэта. Плыве, як панская карэта, і чуць ад смеху не качаўся. А каб прымусіць і паверыць, што ён гарэлкі не нюхаў, садок зайшоў і пчол паслухаў, а ў сенях стаў сабаку перыць, што ўночы кепска дом пільнуе, што мала брэша, кепска чуе, зайцоў не гоніць і не ловіць, а толькі знае і наровіць, каб як у хату зачасацца. А ліха матары і баццы, а дурань! Воўча твоё мяса, на двор брахаць, стары дурніца, гаршэчнік, чортова ты пыца. І на сабаку накрычаўшы, тады ўжо стрэльбу з плеч знімае і на сцяну яе чапляе. У хату ходзіць, торбу зняўшы, садзіцца там, гаворыць мала, каб жонка зразу не пазнала, бо толькі скажа одно слово, пропала хітрасць і гатова. І дзе ты гэтак налупіўся, каб ты смалы ўжо быў напіўся, ото натура, жонка лае. А ён смяецца, не шманае.
Няма табе граху, ні посту, хоць у палонку кідай з мосту. А ў пост, скажы, сварыцца можна, калі ты гэтака набожна? Міхал у жонкі запытаўся. Або я п'яны, ці валяўся? От не крычы ты і не лайся. Лепш у дарогу ты збірайся. Куды ў дарогу? Што пляцеш ты? Прапіў свой розум ці што ўрэшты? З трывогай жонка ўжо пытае, і тон сярдзіты свой мяняе, бо ёй у голасе Міхася адразу праўда пачулася. І дзеці бліжэй селі к тату. Якраз пайшоў і дзядзька ў хату. Дык так, Антось, пераязджаем. Апошні час тут дажываем. Куды? У парэчча, у балота. Бадай ты спрахла от брыдота. Цягніся зноў, а глуш такая. Антось парэчча праклінае. Уздыхнула цяжка маці. І зразу стала смутна ў хаце. Як бы з усіх куткоў і шчылін, з усіх чуть-чуть заметных звілін сюды бяда панапаўзала. І гэтак прыкра пазірала на ўсіх ад мала да вяліка. Бязжаласна і без языка, зрабіўшы ў момант замяшання, і змоўклі ў хаце ўсе дазвання. Знячэўку маці аж прысела. Так, пераборка ўжо дадзела. Апроч таго, тут абжыліся, на ногі трохі падняліся. Яшчэ б гадочак пажыць ціха. Але найгоршае тут ліха. Збірай зноў цапстрыкі, трасіся, па каранях з дабром, з сям'ёю, у саму бездараш вясною. Дзе наша, брат, не прападае, Міхал гаворку зачынае. Ці ж толькі свету, што ў аконцы, або так міла тут бясконца. І там мы будзем жыць таксама. Няма ўжо горшай, як тут яма. А сенакос тут дзе? За светом. А там блізютка, каля дома. Парэчча добра мне знаёма. А колькі зелені там летам, як у вяночку стаіць хата. Грибоў ягад страх багата. Там выгад болей чалавеча. Поедем, таточка, у парэчча. Ось там грибоў попазбіраю. Ой, іх збіраць ахвоту маю, схапіўся Костуська і скача. А маці з гора чуць не плача. Згараць яны няхай з грыбамі. Але ці будзе хлеб часамі? Антось пытае ўжо сярдзіта. А колькі там пасеем жыта? Зямлі, як бабе старой сесці, папробуй сядь на гэтым месцы. А дзе ты дзенешся? І сядзеш. Нічога, браце, не парадзіш. Яму, як выпіў, гора мала. На бацьку маці зноў напала. А мне, ты думаеш, салодка? Ды справа проста і каротка. Не будзеш ты з ляснічым спорыць. Рабі вось тое, што гаворыць. А не ідзі вон. Варона з куста, опять на куст, бо хлеба луста нялёгка ўсім, брат, дастаецца. Пустым той кут не астанецца. Не будзе нас, другі там сядзе. І не зважаючы, не глядзя, якое месца і выгода, што так, то так, ды працы шкода, якую мы тут палажылі. Зямлю так добра мы ўгнаілі. А на каго мы працавалі? Каму пасаду гатавалі? Так, чорту лысаму з балота. Прыпрэцца нейкая галота, тваёю працай карыстацца, тваім мазолем нажывацца. Не толькі дзякую не скажа, а хвігу ў нос табе пакажа. Ну што паробіш,
як такая ужо нам доля выпадае. На трэці дзень прыйшлі падводы. Усе сваякі папрыязджалі і двор вазамі паўстаўлялі, як бы прыехалі ў калоды ці на кірмаш каля калядак. Тут быў страшэнны непарадак. На той час быў перабору. Была адчынена камора і сені насцеж. Як папала, надоба розная стаяла. Было ўсё зрушана, сарвана. Крыжы з дзяжой каля паркана на час кароткі прыхілілись, збаны, гаршкі між іх тулілись, і 3 цабэркі там стаялі, і чарады свае чакалі. І тут жа збоку, як той п'яны, ляжаў навой стары драўляны варстат. На часткі разабраны, на трэскі кінуты валяўся, а на вяроўцы мех гайдаўся, стары, скараўлены ад гною, забыты ўсімі пад страхою. Пусцела хата, сцены, лавы, і мелі погляд нецікавы. Усё тут было параскідана, усё не на месцы, не прыбрана. Як бы зусім не тая хата. Качэргі, вілы і лапата ў кутку адным цяпер стаялі. Гвазды то тут, то там тырчалі па ўсіх сцянах, як бы шчаціна. Снавалі дзеці і мужчыны, з сяней, з каморы скарб сцягалі і на вазы яго складалі. А маці скрыню пакавала і дробязь розную збірала. Усе варушыліся, снавалі, як бы мурашнік раскапалі, такая тут была трывога. Вуглы счышчалі да нічога і забіралі ўсё да ніткі. Падводы пухлі ў вачавіткі. А як закончылі складацца, зайшлі ўсе ў хату сілкавацца. Між голых сцен несамавітых, такіх панурых, абабітых, астаўся стол адзін на месце, каб у апошні раз накрыцца і даць мужчынам прыпыніцца, на час каротенькі прысесці і выпіць чарачку другую за жыццё, долю маладую. Тут быў Базыль, Антось Таццянін, Карусь дзівак. Ён між парканін схаваў трайню, рагач, 2 восі, тайком узяўшы ад Антося, яшчэ Карусь, Паўлюк куртаты, Сцяцок, Казюк скарабагаты, ды брат Міхася і Антося, мужчын нямала набралося. Пайшла ў круг чарка і другая. Гаворка ў хаце ажывае. Адзін Антось ужо смяецца сваім закатным дробным смехам, аж галава з шырокім плехам і сівым воласам трасецца. Ды ты, брат Ганка, не смуціся, вось выпі чарку, не журыся, няхай дае Бог спосаб новы. Ну, будьце ж крэпенькі, здаровы. Выпі чыста, от кабета. Ды выпі, Ганна, ну што гэта? Мужчыны ўсе тут загудзелі, ды дружна так яны населі, што Ганна тройчы прыгубіла і чарку ўсю перакуліла. Ну, во гэтак, малайчына, хай будзеш добрая часіна. Ой, буду п'яна, ашаломіць. Касцей гарэлка не паломіць. Крычыць Базыль, здаров будь, Павал! І галаву ён закідае і спрытна чарку асушае. Ды ломіць хлеба цэлы кавал, ды так жуе, што вушы ходзяць. Мужчыны дарма час не зводзяць і хутка чаркі асушаюць, гаспадарам дабра жадаюць і добрай долі ўсім да звання і ціснуць рукі на расстанне. Карусь дзівак
Часінай тою насіўся з восямі, з трайнёю, у восы глыбі запаковаў, усярэдзіну рагадж засоўваў і накрываў яго цабрамі, каб не знайшоў Міхась часамі. І воз ён свой у кут стаўляе, астацца ззаду патрапляе. Мужчыны выйшлі на двор з хаты. «Ну, руши, скоробагаты», — сказал Базыль своему суседу. «Я за тобой, брат, поеду». И рад нагруженных хурманок поволі зрушил, минул ганок и улез чуть значною тропою, потягся мерною ступою. И тяжко-тяжко Ганне стало, як бы ў грудях там что опало, и сердце жалостью заныло, и все тут стало так немило, что уже тут больше ей не терпелось, и бегчы ў свет адтуль хотелось, абы не бачыць стен тых голых, куткоў пустых и невясёлых. Ужо конь запрэжан і чакае, капытам дол б'е нецярпліва, тым часам маці тарапліва закон дзядоў сваіх спаўняе. Кладзе кусочак хлеба з соллю пад красны кут у завуголле. Апошні раз глядзіць на хату, дзе многа дробязі на страту пайшло ў час гэты перабору. «А ну, ты, маці, ідзеш скора?» Міхась з двара яе пытае. І маці хату пакідае, бо ёй самой тут не цярпіцца. И с плачем хрыстится, садится, где дети дробные сядели, и скарб был зложен дорожейший. Олесь и Уладя, сын старейший, поисти пехотом захотели, и с дядьком лесом гнали статка. Апошний раз пустая хатка з-за груш высоких показалась, да за узгорочком сховалась. И только комінак гаротна над дахом высіўся маркотна. Ды студні вочап адзінока тырчаў над хатою высока. Гуменца смутна пазірала і быццам поглядам пытала, куды яны ад нас з'язджаюць, чаму адных нас пакідаюць. Я буду рады, коли удастся моим людцам у вашей ласцы хоть на коротенький часочек занять хоть тесненький куточек. Жыццё іх, правда, не цікава, про іх нідзе не ходзіць слава, аб іх гісторый не складаюць, про іх і песень не спяваюць, апроч вятроў, што нудна ў плоце зімой у горкай адзіноце, холодный снег несут, здирают, и бедным людям байки баюць аб жыцці, долі іх пахілай, и плачуць, стогнуць над магілай, дзе косці іх у праху тлеюць. Адны вятры іх пажалеюць. Але не кожны сцяміць мовы і жальбы ветру між будовы, чаго ён жаласна спявае, каму ён песенькі складае. И батьку скоро сын забудзе, коротка памятка об люде, о простым люде. И такая усім бедным доля выпадае прайсці свой круг, промарнавацца и невядомыми остаться, ды быть забытыми тут усімі, и сваяками, и чужими. И мне заўсёды горка стане, калі я ўбачу на кургане пад шэрым прыкладам драўляным прыпынак вечны селяніна. Стаіць там крыжык сіраціна, сівенькім мохам увесь убраны, з павязкай белай даматканай. Пытаю, хто тут пачывае? Дзяўчына, можа, маладая, у поўным цвеце красы сілы сышла без часу да магілы. Ці здатны хлопец малайчына,
Маўчыць магіла селяніна. А хто пахован, я не знаю. І смутак моцны ў сэрцы маю. І тут закопаны навекі надзеі, радасць чалавека і гора схована ліхое, жыццё бядачае людское. Мае знаёмыя няўзрачны, нічым не слаўны і нязначны, усё людзі простыя, малыя, хоць па-сваему і ўдалыя, але ўдалымі іх не лічаць. Жывуць цярпліва, долю смычуць і крыж нясуць, мужычы ціха, дабра не бачачы з-за ліха. Ды што зрабіць? Я б сам быў рады не ведаць крыўды той здрады, што просты люд нясе вякамі сваімі ўласнымі гарбамі. Ды горкай праўды не схаваеш, яе ніяк не ашукаеш. Ды і навошта? Крый нас, Божа. А праўда мне ўсяго дарожай. І бацька праўдзе вучыў з маля. Дык з гэтай праўдай ступім далей. Дзень добры, новая мясціна. Спаткай ты нас, як маці сына, па часе доўгай разлукі, і разгарні прыветна рукі для тых, хто змушаны ў няволі жывіцца хлебам твайго поля. Зірні ты светлым вокам ласкі, авей крылом прыгожай казкі, каб гэта жыцце пуцявіна была нам светлая часіна. Узброй надзеямі нам грудзі, бо мы твае зямелька, людзі. На першы погляд нецікава, парэчча тое выглядала. І смуткам сэрца калыхала старых бярэзін гэтых лава, што на балоце між лясамі шумела голымі вярхамі. Было ўсё тут параскідана, і праслы нізкія паркана з трухлявых шул павыязджалі, і трэскі кучамі ляжалі па ўсім дварэ і на дрывотні. Стары хлявец без падваротні, гумно са стрэшкай пасівелай, абросшай мохам, абапрэлай, прыгрэбнік, хата, ўсё дачыста, казала ясна, галасіста аб непарадку, запусценні, аб гаспадарскім нерадзенні. Слязьмі міхашча залілася, такою ямаю здалася старая хата ў трыаконцы. Парог яна пераступіла. О, Божа добры, як няміла. Ці свеціць тут, калі хоць сонца? Было так цёмна, непрытульна, у гразі балоце ўсё агульна, як печ, як столь, і сцены, лавы, і дух, пракіслы, дух трухлявы, з усіх куткоў дыхнуў сярдзіта. Зямля на ямы ўся пабіта. Было відаць, што тут ліпелі да часу людзі і не дбалі. Гразі ніколі не знімалі, рабіць парадку не хацелі. Жылі па-свінску, кацьмакамі і ў добрай згодзе з прусакамі. Вясна была яшчэ ў пачатку, але снягі ўжо раставалі, і дружна ў полі балбаталі раўкі, рачулкі, і ў грамадку яны ваду сваю злівалі. Ад сну гаі лясы будзілі, і людзям душу весялілі. І ўсё патрошку ажывала. На дрэве покаўка таўшчала, у сабе лісточак далікатны, пахучы, свеженькі, прыўдатны, на добрым сонцы гадавала. Старыя хвоі і яліны
далёка кінуўшы галіны, глядзелі хораша любоўна, як іх патомкі згодна, роўна стаялі гожай чарадою, схіліўшись к сонцу галавою. У лясах, гаях дразды спявалі, у балотах кнігаўкі крычалі, а ў небе ўдзень і вечарамі высока роўнымі шнурамі злятаўся вырай жураўліны, і амярцвелыя даліны будзілі звонкім сваім крыкам, як бы прыветным гэтым зыкам віталі родныя балоты, густыя лозы і чароты. І на душы нейк весялела, і сэрца радасці хацела, а думкі ціхія і мары на душу клалі свае чары. Хацелось жыць, ушыр разняцца, за долю лепшую змагацца. Узнімались грудзі, чулі сілы, і Божы свет здаваўся мілы. Памалу, звольна і ўпарэчы, такая ўрода чалавеча зжывались з месцам, прывыкалі, гняздо старое забывалі, і праз якіх 2-3 нядзелі ўжо весялей на свет глядзелі будынкі гэтыя старыя, яны зрабілись як не тыя. Агледзеў іх Антось, падправіў, і шулы новыя паставіў, гнілы паркан і лом сабралі, ды шыбы ў вокны паўстаўлялі, бо не любілі непарадку. І пачалі жыць зноў спачатку. Ды ізноў бяда. Праз год вясною згарэла хата з варыўнёю і ўвесь набытак, што быў у дому. Пажар той выбухнуў, як з грому, хоць ён і меў свае прычыны. Як на бяду пайшлі мужчыны і ўладзік з імі ў рассыпную. Адзін у лес, той да адбору, з сахою трэці ў гэту пору араў дзесь пасеку старую. Дык што магла з дзяцьмі малымі зрабіць жанчына адзінютка? І ўсё згарэла да чысцютка, прапала марна ў чорным дыме. Зазнала жалю гаспадыня, у агні згарэла яе скрыня з усім пасагам і набыткам. Прапалі хусты яе, світка, згарэлі кросны, рад багоў і грошай 47 рублёў. Хоць, праўда, Костусь не збаяўся і смела з пожарам змагаўся, звалок гарошыны з пасцелі, тады як вопраткі гарэлі, і з імі доўга ён насіўся, аж покі зруб не паваліўся. Бяда хоць плач, ідзе дзявацца, куды ад холаду схавацца. І маці з дзеткамі малымі нядзелі 2 жыла з сваімі, а на пажарышчы часова з'явілась новая будова. Зямлянка-будачка малая, у адно акенечка крывая, але да часу добра і гэта. Тым часам сонца ішло на лета. Дык так-сяк кідались, качались, хоць дужа з горам спазнавались. Каля зямлянкі тут прыветна гарэў агоньчык чуць прыметна, абы не звёўся. Вечарамі тут маці уходжвалась з гаршкамі, сям'і вячэру гатавала. Тады зямлянка ажывала. Смяялись дзеці, мятусілись, як рыба ў букце варушылись, бярвенцы, трэсачкі сцягалі, ды на агоньчык падкідалі. Шугала полымя праворна, як бы чагось каму смяялась, і то свавольна ўгору рвалась, то рассцілалася пакорна. А ветрык злодзей не стрывае, з-за хаткі хітра налятае, у агоньчык раптам уварвецца, агонь туды-сюды матнецца і дымам ветру адбівае, як бы тых жартаў не прымае. А на двары ўжо вечарэе, і ночка блізка, змрок гусцее, агоньчык колер свой мяняе, і з чырвон-жоўты блеск прымае. І моўкнуць птушкі ў цёмным лесе. Баранчык Божы ў паднябессі бляе маркотна над балотам, як бы шукае ён каго там.
І гэта смутнае бляянне у цішы балот, у час змяркання на сэрцы жалем аддаецца, і ў душу журбаю ліецца, і мары розныя наводзіць, і думка вынікне праходзіць, як тыя хмаркі на заходзе, што без слядочка быццам цені у смутным нікнуць задуменні. Маўкліва сцішна ўсё ў прыродзе. Напрацаваўшись, спачываюць усе старэйшыя, хто ў хатцы, а хто ў гумне ва ўсёй апрацы, і гэтак ночкі прасыпаюць. І вось бывала вечарамі, каля агоньчыка часамі, Алесь і Костусь засядзяцца. А як ужо пачне змяркацца, і зоркі ў небе замігаюць, пужаць іх страхі пачынаюць. Тады браты радком садзяцца плячо ў плячо, але прызнацца, што страшна ім ніхто не хоча. Алесь, ты чуеш, як рагоча у беразняку баранчык Божы? Але ці ведаеш, з чым схожы той дробны рогат? Мне здаецца, Антось, Тацянін, так смяецца. І хлопцы ўраз зарагаталі, ды ўраз жа смех свой абарвалі. Вакол было ўсё так спакойна, дык гэты смех нейк непрыстойна сюды ў пакой начны ўрываўся. Самім ім дзікім ён здаваўся. Маўчаць яны. Касцёр палае, вакол усюды цьма густая, пільнуе плямку агнявую, і гэту норку залатую, што ў нетрах цьмы агонь свідруе, каб знішчыць блеск. Агонь сярдуе, і цьме ніяк не паддаецца, часамі полымя прарвецца, і цьма сярдзіта схісянецца, адскочыць далей на паўкрока, агонь блішчыць, як воўча вока. Паволі дрэўцы дагараюць, і ціха іскрачкі ўзлятаюць, і гаснуць борзда без слядочка. Ужо позны час, глыбока ночка, а хлапчукі сядзяць маўкліва і навакол глядзяць пужліва. У іх фантазіі дзяцінай, затканай страху павуцінай, устаюць начныя страхі здані, і зыкі чуюцца пагані. Чараўніка і чараўніцы, і лопат крыллямі начніцы. А кожны куст ім дзеда родзіць, таго, што ўсюды лазіць, ходзіць з мяшком і мыліцай кульбою, і з доўгай сівай барадою, ідзе так забірае, след барадою замятае. На полі неба лес страхлівы, стаіць зацяты, нерухлівы, што ён у сабе цяпер хавае. Снуецца нечысць там ліхая, мярцвяк пад елкай прытуліўся, на іх цяпер утарапіўся, і зараз мёртваю рукою пачне хрысціць перад сабою, каб рух адняць, скаваць іх сілу, каб зацягнуць іх у магілу. Там ходзіць страшны воўк бадзяга, разбойнік крадзецца туляга, закрываўлёнаю рукою і з страшнай цяжкай булавою. Шалёны бегае, пужае, каго не стрэне ўсіх кусае. Ну што, брат Костусь, ці баішся? Куды так пільна ты глядзіш усё? Алесь паціхеньку пытае, і руку брата не пускае. Ці бачыш што? Не, так, нічога, гаворыць Костусь, а ў самога на лоб кучомка напаўзае. Мо пойдзем, братка, ён гаворыць. Алесь ахвоцін і не спорыць, браты за рукі пабяруцца, у зямлянку вопца спанясуцца.
Наш дядька, милый наш Антоний, у дзіцячым часта быў палоне. Вось так гуртом яго абсядуць і час работы яго крадуць. Насі катла, кажы ім казкі, ідзі на поплаў з імі ў краскі. Давай адказы на пытанні, тлумач ты ім усё да звання, адкуль з чаго дзе што бярэцца. Вось гэта, тое як завецца, і чаму так, чаму не гэтак. Прыхілен дзядзька быў да дзетак. Ён быў настаўнікам, суддзёю, калі бывала між сабою паспораць дзеткі ці паб'юцца, ды да каго тады звярнуцца, як не да дзядзькі, да Антося. Ох, слаўна з дзядзькам ім жылося. Яшчэ заметьце, што з малымі ён размаўляў як са старымі, і з імі радзіўся, спрачаўся, як роўны з роўнымі трымаўся. Калі ж хто часам з ім не зладзіць, то дзядзька толькі вус пагладзіць, але не скажа ён нічога, бо ведаў, чым даняць малога. Гаворыць з тым, з кім дзядзька ў згодзе. Калі такі, ну то годзе. І дзядзька змоўкне, пачакае, кісет дастане і закурыць, і вочы чутачку прыжмурыць, як бы і ў памяці не мае таго, што з хлопцам пасварыўся. А як авёс наш урадзіўся, схадзіць бы ў Ліпава пабачыць. Ужо знаюць дзеці, што то значыць. Гаворка дзядзькава такая, куды ён вуды закідае. У Ліпава пайсці з ім, Божа! І хто ўстаяць прад гэтым зможа? Ды гэта ж свята ягамосці. Набок тут норавы і злосці, і мяккім робіцца паганы, хоць ты яго кладзі да раны. Адно вазьмі яго з сабою, усюды пойдзе за табою і ўсё забудзе, ўсё даруе. На дзядзьку больш не засярдуе. А чым жа Ліпава так міла? Чым так дзяцей яно маніла? І што за Ліпава такое? А гэта поле маладое, сярод лясоў, як скінуць вокам. На тым абшараны шырокім раскошна нівы красавалі, а ў іх мільёны красак ззялі, як бы на небе тыя зоркі. Лужкі, дарожкі і пагоркі, і купкі хвоек маладыя, дзе матылёчкі залатыя на сонцы крылцамі блішчалі. Жучкі і конікі трашчалі, і ў стройны звон свой зык злівалі. Былі там пасекі. Штогоду тут сотні блізшага народу дзялянкі лесу карчавалі і на трацяк іх засявалі. Капу да скарбу, дзве дадому. Ну як тут вытрываць малому таму, хто з дзядзькам пасварыўся? Як бачыш, з дзядзькам ён гадзіўся. А пойдзеш у Ліпава лясамі, напэўна, стрэнешся з ласямі, і зайца угледзіш, і вавёрку, і норы воўчыя на ўзгорку сярод трушчоп між ельнякамі, і чортаў камень, што вякамі над азярком ляжыць, як хата. Ну, всякіх дзіў там ёсць багата. А дзядзька ўсё табе пакажа, цікавасць твою ўсю развяжа, а найважнейшая тут мэта — звярнуць з дарогі і да цёткі зайсці на час, які кароткі. Тарэсій звалась цётка гэта. Яна так ветла сустракала і надта ж добра частавала. Спячэ цалкоў на скавародцы, і так бывала наясіся, што хоць на пупіку круціся. Усіх цягнула ў госці к цётцы. Так узмацуе на дарогу. Было што есці, дзякуй Богу. О, дзядзька спосабаў меў многа даняць праціўніка малога. Пайсці ў грыбы ці ў тую ж рыбу, або паехаць у сялібу, ці ў млын малоць на хлеб з бажынку. Усё гэта квапіла хлапчынку, цягнула крэпенька, бывала, і як рукою злосць знімала. І дзядзька майстар быў на штукі, і быў механік на ўсе рукі, і дудку скруціць вам, і стрэлку, і нарысуе нават елку, такую выштукуе цацку.
а ў свержань пойдзе купіць пляцку. Дык і не дзіва, што любілі, што на руках яго насілі. А жывучы каля зямлянкі, паміж лясоў сярод палянкі, яшчэ крапчэй яны здружылись, адзін к другім цясней хілілись. А ну, давай, брат, запрабуем, хоць на цікавасць пакаштуем, які тут сок на новым месце. Мо з хлебам можна яго есці? А дядзечка мой залаценькі, пастаў нам соку, дарагенькі, возьми мяне з сабою. Тут каля дядькі чарадою, як чэрві, дзеці мітусяцца. А дядька моўчкі стаў збірацца, дастаў сякерку і свярдзёлак, пад паху сунуў ён аполак на латакі і на падстаўкі, ды вынуў 2 гаршкі з-пад лаўкі. Ну, хто са мною ідзе, пытае. Я, крычыць малая у канцы дзяўчынка Міхаліна. Куды табе? Ото скачыха, на печ залезь і сядзі ціха, напалі хлопцы на дзяўчынку. А тая ў слёзы, у плач, як бачыш. Ну, сціхні, ша, чаго ты плачаш? Антось пляменніцу ўцяшае і нос крысом ёй абцірае. Няхай ідзе. А хлопцам брыдка, так нападаць на дзеўку швыдка. Гавораць дядька, бровы хмурыць, і бальшуноў ён злёгку журыць. Тады і хлопцы тон мяняюць. Ідуць у лес, крычаць, гукаюць, як вучні, вырваўшыся з школы. І ўсе давольныя і вясёлы, а дядька ўперадзе тралюе і галаву ўгару скідае бярозу. Добрую шукае з салодкім сокам, баравую, дзе б бобам кропелькі сачылись. Знайшлі бярэзіну, спынілись. Залысіў дядька дрэва злёгку, сякерка востра, кара крохка, зрабіў заруб, латак прыправіў, а пад латак гаршчок паставіў, і соку кропелькі, як слёзы, як град пасыпались з бярозы, аж шкода нейк было дзярвякі. Здавались ранай тыя знакі, адкуль паліўся сок халодны, і пакідаў свой комель родны. Я помню дзень той. Вечарэла, зайшло ўжо сонейка, цямнела, агоньчык дзеці раскладалі, паленцы, трэсачкі збіралі, і дядька тут жа, распрануўшись, сядзеў на кукішках, сагнуўшись. Прад ім стаяў гаршчок і міска, і кошык з бульбай. Тут жа блізка відзён ізбан быў паліваны, да палавіны ў долу капаны, кружочкам шчыльненька накрыты. Алеська, скокні, брат, возьми ты у хатцы тарачку на печы. Ну, варушыся ж ты, старэчы. Наўкол пляменнікі сядзелі, на дядьку пільна ўсе глядзелі, як ён, рукавы закасаўшы, па тарцы шоргаў, шапку зняўшы. І кожны лёгка б дагадаўся, што тут сакрэт якісь хаваўся. Памеркаваўшы, як цікава была для хлопцаў гэта справа, і як іх дядька завіхаўся. А хто б яшчэ мог болей цяміць, таму падразу прыйшло ў памяць, што дядька бульбу драў на клёцкі, каб згатаваць не па-жаноцку, бо што жанкі? Раз што, панята, 0 слова нашага ім брата. Як ім на розум тут не ставяць, яны ж сваё ўсё права правяць і робяць так, як і рабілі, калі пяшком пад стол хадзілі. Але ось ён пакажа носа, стварэнне выдаўгавалоса, калі ён тут пагаспадарыць і сам ды сокам клёцкі зварыць. Ось будзе штука вам, дык штука. На тое ж спроба і навука. А сок быў свежы, такі хвацкі, такі салодкі, забіяцкі. Ён быў галоўнаю віною таго, што познаю парою сядзелі дзеці чарадою і з дядькі вочак не спушчалі і стравы важныя чакалі. Эх, цмокаў дядька, наямося. Зірнулі хлопцы на Антося, і сліну ўсе яны глынулі, паветра носам зацягнулі.
Ну что ж вы руки поскладали? У огонь бы трэскі подкидали, а то потухне зараз жыво. Глядзелі хлопцы, як на дзіва, як дядька цеста замяшаўшы, качаў галушкі, міску ўзяўшы, а чыгунок бы пан пузаты кіпіць, пыхціць, шуміць заўзята, бо не з вадою ён, а з сокам. Ідзе тут справа ненарокам. Дзяржыся, браце. І чуць толькі узнялося булбатачак колькі, дык дядька зараз стаў па крышку ў чыгунчык клёцкі кідаць з лыжкі. Укіне лыжку, памяшае, ды зноў другую набірае. А хлопцы нават паўставалі, у чыгунчык вочы паўстаўлялі, глядзяць, не моргнуць яны вокам. Эх, мусіць, смачны клёцкі з сокам. Ну, дядька, можа, і гатовы, не сцерпіў Костусь, мовіў слова. Які ты, хлопча, нецярпячка, няхай тебе затопча качка, гаворыць дядька на хлапчынку. Няхай паварыцца часінку, каб сокам добра прыняліся, тады, брат, эх, адно дзяржыся. І дядька цмокнуў выразліва. І хлопцы зноў ждуць цярпяліва, а дядька, стоячы, паволі памешваў клёцкі. Ну, даволі, сказаў Антось, і ўсе ўздыхнулі, як бы гару з плячэй сапхнулі, і бліжэй к дядьку падступілись. Глядзі, мо, ужо пераварылись, Алесь зазначыў палахліва. Ну, Костусь кажа, у то дзіва, не бойся, дядька лепей знае. Глядзі, брат, клёцка унь якая. А брат ты мой, як булавешка, як скула тая, што ў дзямешкі. І зарагаталі. А каб вы, падла, не даждалі, гаворыць дядька, сам смяецца, аж лыжка з клёцкамі трасецца. Ну, языкі параспускалі. Не дам вам клёцакі панюхаць. І стаў на клёцку дядька дзьмухаць, пакаштаваць, каб было можна, і ў рот падносіць асцярожна. Замерлі хлопцы, ані зыку. Мінута важна і вяліка. Глядзяць на дядьку і чакаюць, і дядьку поглядам пытаюць, ну як, ці смачны, ці салодкі. У зубы клёцку быў ля шчоткі, заціснуў дядька, і губамі варушыць борзда, як часамі трусок ці зайчык над капустай, каб лепш дазнацца смаку густу. Падсмакаў дядька і усміхнуўся. Зірнуў на хлопцаў, адвярнуўся, і тут, нічога не сказаўшы, як плюне дядька, пажаваўшы, траху чыгунчык ён нагою, і так абцёрся ён рукою, што губы і нос чырвоны сталі, і нават вусы затрашчалі. А хлопцы проста збілись з тропу, і ў нейкім страсе, і ў захопу на дядьку кухара глядзелі, як бы яны аслупянелі. Быў смешны дядька той часінай, з пустою лыжкаю, з тычынай, якою трэскі ён варочаў. А тут Алесь, як зарагоча, за ім адзін, другі паехаў. Такіх было тут жартаў, смехаў, што ўсіх трасло і калаціла. І дядьку смехам захваціла. Ну, дядька, як на смак, прызнайся. Паскудства, брат, і не пытайся. Міхал, Міхале, о, Міхале! Пачуўся голас, як бы здаля, каля зямлянкі ранічкою, і часты стук у шкло рукою. Уставай, Міхале, адзявайся. А хто там? Я. Хутчэй збірайся. Памёр ляснічы наш. Да можа.
Міхал ускочыў: моцны Божа! І хто б мог думаць, спадзявацца, ужо стаў ачуньваць, папраўляцца, каб хто сказаў, не даў бы веры. Ды то аб'ездчык, пан Ксаверы, прынёс навіну гэту смуту. «Няхай пан зойдзе на мінуту», – сказаў Міхал, адмкнуўшы дзверы. Цераз парог ступіў Ксаверы. Вайшоў у хатку і спыніўся, бо зразу ў ёй ашаламіўся, і дальш не ступіш ні на крок. Не хатка, проста катушок. Няма дзе нават павярнуцца, як у сабачай цеснай будцы. «Сядайце дзе-небудзь, сядайце. Эх, хата наша, выбачайце», – Міхал калодку падстаўляе. Уздыхнуў Ксаверы і сядае. То быў мужчына ўжо паджылы. «Ах, мой ты, Боже, добры, мілы! Ото ж як выбраўся ён скора. Яшчэ не дальш, як пазаўчора са мною гутарыў, смяяўся і аба ўсім мяне пытаўся». Міхал гаворыць, уздыхае: «Ох, браце, смерць не разбірае і не глядзіць нікому ў зубы. Гадзюкаю, брат, з-пад падрубы з нячэўку ўсадзіць сваё джала. Ці многа жыў, ці жыў ты мала, ці ты багаты, ці ты бедны, ці ты зайздросны, ненаедны. Жывем, клапоцімся і дбаем, і ўсе нарэшце паўміраем у нейкім згаснем летуценні», – сказаў Ксаверы ў засмучэнні. «Так, гэта так, пане Ксаверы. Ужо загатованы паперы для часу нашага сканання рукою Божага ўзыскання. І ходзіць смерць, як цень за намі», – сказала Ганна са слязамі. «Ну, я гатоў. То пойдзем, браце. Паплачам хоць па сваёй страце». Міхал Ксаверам выйшлі з хаткі, світала ўжо. Дзесь каля гаткі ў гэтым досведку маўклівым крычалі гусі праразліва, нястройным хорам гергеталі, ды качкі з шумам праляталі, і кніга ўнёсся плач з лукі. У глыбі лясоў цецерукі ўжо зачыналі свае токі, усход віталі агнявокі, віталі шчыра і натхненна. Міхал з Ксаверам задуменна ішлі праз лес, ішлі маўкліва, і толькі зрэдку сіратліва па слоўку ўроняць два служакі. «Няма ў нас, пана, ні баракі», – Міхал гаворыць. «Так, няма. Жыві, ўдава, цяпер сама», – сказаў Ксаверы задуменна. «Ну, пане, будзе цяпер змена, і пойдуць новыя парадкі», – Міхал выказвае дагадкі. «А пэўна, будзе талачэча, не без таго ўжо чалавеча», – уздыхнуў Ксаверы. «Шкода пана. Ух, бедны, выбраўся зарана, а жыць бы мог такі здаровы. Ну, чалавек, як корж дубовы. Пажыць бы трохі яму трэба,
пакой душы яго і неба. Так гаманілі, ішлі прасткамі, то праз лужок, то хвайнікамі, усяе дарогі на паўмілі, ішлі, нябожчыка хвалілі, як чалавека і служку князя, як і вядзецца ў такім разе. Някепскі быў, і распытае, хай са святымі спачывае, як ты жывеш, ці ты галодны, ці ты спачыў, як бацька родны. Але сказаць яшчэ не ўсякі, а прынясеш, што без падзякі ўжо не выпусціць, заплаціць, а на дарэмшчыну не квапіць. Быў чалавек ён справядлівы, не фанабэрасты, праўдзівы, Ксавэры так жа пацвярджае. На тым гаворка іх змаўкае, ідуць маўчком яны, заняты сваімі думкамі з іх кожны. Так, у лясніцтве кут парожны, куток паквапны і багаты, не застаіцца, не згуляе, паноў к сабе ён прыцягае, як рыб гарох у азярыне, і кожны ў замку службу рыне, сюды паціснецца з ахвотай, і не прыедзе, а пяхотай за душу мілую прычхае. Міхал з сабою разважае. Але хто ж гэта месца зойме? Яно то праўда, у панскай плойме сказаць не будзе недастачы, ды гору ў тым адзін лядачы, другі без клёпкі, трэці злосны, несправядлівы, безлітосны, як вось, напрыклад, Табартоўскі, або падлоўчы пан Бялоўскі. Назначыць гэтакага ката, тады запахне свая хата. Набыць дабра не надта лёгка, яно як шклечка тое, крохка. Чуць да яго не так кранешся і з чарапкамі астанешся. А ліха прыйдзе без падмогі, бо ліху бітыя дарогі і ўсюды сцежкі яму вольны. То роўна гладкі, то вакольны, не абміне яно нікога. Так смерць ляснічага старога Міхала моцна ўскалыхнула і ўсё ўверх дном перавярнула. І тут у першы раз Міхала вось гэта думка напаткала: купіць зямлю, прыдбаць свой кут, каб з панскіх выпутацца пут, і там зажыць сабе нанова. Свая зямля, вось што аснова. Уставала сонейка з-за лесу, скрозь тонкіх хмарачак завесу усюды косы раскідала, і ўсё жывенькае вітала усход яго на ясным небе, і клапатком аб пільным хлебе дзянёчак новы зачынала, калі Міхал і пан Ксавэры узышлі маўчком на двор кватэры. На горцы ціхай, невысокай, каля засценка недалёка, у бок дарогі, у глыбі сада, стаяла панская пасада. Прасторны, роўны двор, вясёлы, заўсёды повін быў жывёлы, хадзілі куры з пяўнамі ў кампаніі важнай з індыкамі, і, распусціўшы хвост мятлою, павук пахаджваў з павою, як пан вяльможны, радавіты. У кутку двара каля карыта шныралі кашкі плюскатухі, япрук заможны лапавухі спацараваў паміж платамі і смешна ўскідываў кумпякамі, калі часамі каля дому ён гукне, рохне па-свіному, здаецца, так без дай прычыны, і спрыт пакажа япручыны. А каля кухні пад аконцам сабакі грэліся на сонцы, таксама панскае пароды. Ім было жыццё, выгоды. Былі тут розныя будынкі, гуменцы, гумны і адрынкі, хлявы і стайні, аборы, дабра, набытку былі горы. Але ў машыне гаспадарскай, быў хітрай штучыне слясарскай, згубілась шруба, стоп, машына. Няждана выпала пружына. Рыгор Хурман хадзіў без дзела, спярша пабурківаў нясмела, цяпер нікога не баяўся, хадзіў і лёгенька хістаўся. Ён трохі стукнуў, ці не з гора,
А ты чаго тут, мухамора? Рыгор насеўся на кухарку. Ось калі дам табе па карку. Пайшоў, адстань, ото брыдота, прылез, як лысы чорт з балота. Эх, Наста, хочаш? А ну, скокі, сказаў Хурман і ўзяўся ў бокі. Нагою тупнуў, закруціўся, прысеў і ўстаў, заварушыўся, і то ўстае, то прысядае, і ногі ўперад выкідае. Бадай ты спух, ото распуста, а каб табе было, гад, пуста, няма ні сораму, нічога. Ды пашануйся ты хоць Бога, хоць бы граха ты пабаяўся, але Рыгор не сунімаўся. Скачы, валяй і ты на стуля. Што ж, калі гулі, брат, дык гулі. Пан пойдзе ў рай, а мы з табою, а мы у бухту з галавою. Пакінь, нябожчык там, у доме, пайдзі праспіся на саломе, і пані вунь глядзіць. Што? Пани, а я-то кто? Пани Хурмане, дурное заткало, ты знаешь, чему Рыгором называешь? Зови меня вельможный пани. Няхай тебе земля пране, ото брыда, ото завала, яшчэ каб панам называла. Ці чулі людзі, налізаўся, як той сабака на разніцы. Но, бо пойдзеш без спадніцы, адстань, слатою навязаўся. На паліцы сланіна пані пеўня смаліла, а ў рандэльку стаіць лой, але не твой, не твой. А там у доме было гора. Жывы і крэпкі яшчэ учора, сягоння быў ён нерухомы. Глухі на ўсё, чужы жывому. За сценку шляхта пасхадзілась, і ў тым пакойчыку таўпілась, дзе пан ляжаў у дамавіне. Няхай святымі апачыне, уздыхалі, хрышчучысь старыя, схіліўшы головы сівыя. Някепскі пан быў, гаварылі, і ціха, стала адхадзілі, і доўга кучкамі стаялі, паны сюды з'язджацца сталі. Усе леснікі былі ўжо ў зборы. У лепшым стражніцкім уборы, у новых куртках са шнурамі, а на грудзінах са знакамі, на шапках «Р» было з каронай, каўнер стаячы і зялёны. Яны па два, па тры стаялі каля паркана і чакалі, пакуль куды іх не паклічуць. Стаяць і пану рая шычуць, збавення вечнага жадаюць. Гавораць ціхенька, уздыхаюць. Паслухаць збоку іх здавалось, што ўсе яны пасірацелі. А што на сэрцы яны мелі, то тое ў сэрцы і асталось. Ды толькі мушу я прызнацца, як пачынала ўжо змяркацца і пана з плачам пахавалі, усе леснікі пілі, гулялі, а потым сталі барукацца. Амброжык Кубіл разгуляўся, са ўсімі шчыра цалаваўся і кварту трэцюю ўжо ставіў, і ўсёю выпіўкаю правіў. Браткі, гуляйма, калі свята, дык трэба выпіць хоць багата, крычаў Амброжык. Сцеражыся, кіўнуў ён носам на Міхася, і чарка ёмка паднялася. Эй, цётка Хрума, ураз з'явіся. Вайшла і Хрума ў старым чэпку. Здарова, цётка, як ты, крэпка? От, кажа Хрума і смяецца. Такую добрую здаецца, што наш Амброжык увесь тае і Хруму маткай называе. Ах, пан Амброжык, нашто жарты? Галубка, мама, стаў 2 кварты. Усе ажылі і разышліся, такія мовы паліліся, і пахвальба пайшла такая. Падаць мне тэша, лось гукае. Я разарву яго вантробы, бо свет гарыць з яго хваробы. Падайце, вырву яму вусы за ўсе даносы, за падкусы. А брыдскі тэж быў такі з нюхам, ад Хрумы зызнуў адным духам.
Быў позны час, як цётку Хруму з вясёлым шоламам і ў тлуму лясная стража пакідала. У яе вачах зямля скакала, і месяца бліскучы крайчык па небе пстрыкаў, як той зайчык. Счакаўшы, трохі разышліся, і песні зараз панясліся то тут, то там, і лес будзілі, як бы ваўкі там галасілі. Ой, пайду дадому, не скажу нікому, ды зарэжу кота, бо наш кот сірата, спяваў Амброжык за балотам, а пальчык сыпаў як бы шротам. Будзе мяне жонка біць, няма каму бараніць. Міхал спяваў баском з павагу, як бы каваў ён словы шлягай. Добра мера, хоць без грошай, абы празднічак хороший. Якраз на самым рассвітанні Міхал вярнуўся з пахавання. Вайшоў у хату, распрануўся, зяхнуў і смачна пацягнуўся, бо цэлы дзень праталачыўся і ноч не спаўшы утаміўся. І цела соладка неяк ныла, усё адпачыць яго хіліла. І жонка тут не прыставала, пра сёе тое распытала, уздыхнула раз другі па пану. Ну спі, а я хіба ўжо ўстану. І маці стала адзявацца, каб за работу тую брацца. Пайшла, каровак падаіла, і бульбу свінням перамыла. Тым часам сонейка з-за лесу зняло цемраную завесу. Праменні стрэлы залатыя макушы лесу прабіваюць, і блескам зяннем высцілаюць нябёсаў багны патайныя. У чародах светаў незлічоных, нерасчытаных, неадмкнёных, людскі наш лёс. Былінка поля, пылок нязначны, наша доля, а нашы радасці і слёзы, надзеі, светлыя пагрозы, і ўсё, чым жыцці нас вітае, яно адзначнасці не мае ў звязку гэтых светаў божых, таемных, страшных і прыгожых. І жыцці пэўнаю ступою ідзе, не ведае спакою, людскіх пакутаў не адзначыць, і страты іх яно не бачыць. Эй, хлопцы, хлопчыкі, уставайце, кароў на пашу выганяйце, даўно пора ўжо пасвіць статка, а леся ў ладзю будзець матка. А хлопцы толькі ўзварухнулись і на другі бок павярнулись. Тут маці трошкі пастаяла і галавою паківала. Шкада будзіць, ох, сон салодкі. Няхай паспяць яшчэ блазноткі. Пагукваў дзядзька ўжо на полі і ткаў сахою кросны ролі, ды пырнік так укараніўся, што дзядзька з конікам таміўся. Як сошку часта ён спыняе і пырнік дзікі вытрасае. Ну ж і балота, вось атрута, то не работа мне, пакута. Ступіў 2 крокі і спыняйся, ды з гэтай пырніцай змагайся. І як яны тут ліха долі з сахой хадзілі ў гэтым полі, як тут расло на міласць Бога, калі ў зямлю не ўб'еш на рога. 2 баразны прайшоў, конь змогся. Ну і народ, каб ён апрохся. Так запусціць зямлю не дбала. Не гаспадар быў, завала. Антось стаіць, штось разважае, і хмурна поле аглядае, а потым раптам схамянуўся, зірнуў на сонца, ў двор рвануўся. Хіба каровы яшчэ дома? Спаткаўшы Ганну, ён пытае. Ідзе ў гумно і хлопцаў лае. Вы што зашыліся ў салому? Уставайце зараз, гультаіны. Прайшло яшчэ ўжо 2 гадзіны, як сонца ў небе засвяціла, яны ж. Хоць ты ўсадзі ім шыла. Уставайце жыва, а то ускочу. Устаць вас, борзда заахвочу. Усхапілись хлопцы і прыселі.
Устаюць з нагрэтае пасцелі і лапці зараз абуваюць, за браму хлопцаў выпраўляюць. Вось маці з хаткі выбягае, Алесю торбу даручае, а ў торбе хлеб і, пэўна, сала. І весялей шмат хлопцам стала. Калі ўжо сонейка прыгрэла, Антось на полі кончыў дзела і выпраг коніка сівога, свайго памочніка старога. Сівак з вялікім здавальненнем прайшоўся вольна за гуменнем і, баючыся ашукацца, раллю панюхаў, стаў качацца з такім засосам і ахвотай, бакі намуліўшы работай. Антось глядзеў і пацяшаўся, і ціха сам сабе смяяўся. У дварэ, дзе колісь была хата, цяпер работа ішла заўзята. І цесляры ўжо зруб канчалі, гірш з моўшам дошкі пілавалі, ніяк не знойдуць яны скутку, і ўвесь дзень сварацца за дудку. Но гэта сварка ім не шкодзіць, Антось са смехам адыходзіць, пад вусам смех яшчэ хавае. Ідзе, Міхася сустрачае. Міхась ужо крыху праспаўся, у абход сягоння не збіраўся, другія думкі і настроі ўсё не даюць яму спакою. За кім лясніцтва астанецца? Адкуль хто сюды прыпрэцца, пасаду вольную заступіць? Карціць пытанне гэта, рупіць. Антось з Міхалам на сняданні даюць адказы на пытанні і кандыдатаў разбіраюць. Адных пахваляць, тых палаюць. Ось каб Галонскі тут астаўся, за ім бы, брат, палюдскаваўся. Такі прасцяк, ненадзіманы, ляснічы, вельмі б пажаданы. Ды гэта так, Міхал уздыхае, але за ручкі ён не мае. Яго паны не падтрымаюць, бо на прымеце іншых маюць. Такога вышукаюць з трупа, ці ад шчапенца курашчупа, што й службе той не будзеш рады, і адцураешся пасады. Вядома, так, і Ганна кажа, жыццё і свет табе завяжа, як гад, які сюды прыпрэцца, і немаведама дзе дзецца, як дапячэ табе часамі. Хоць ты наймайся батракамі. Эх, брат, махнуў Міхал рукою, мы чулі ўладу над сабою, а пажывем яшчэ пачуем. А тут хоць як мы не мяркуем, але нічога не даб'емся. Куды не пойдзем, не таўкнемся, добра ніколі не прыдбаем, пакуль свайго кутка не маем. Свайго кутка сказаць то лёгка. Ды гэта справа вельмі крохка. Тут грошай трэба поўна жменя, не наша голая кішэня. Купі зямлю ды замацуйся, купі ты лесу, пабудуйся. А ў Мікалаўшчыну вярнуцца ўжо лепей тут як-небудзь гнуцца, бо там гаўда, там шум, цяснота, і не бярэ ніяк ахвота туды зноў ехаць будавацца. Дык трэба службы ўжо трымацца, пакуль яшчэ трымацца можна. Антось зазначыў асцярожна. Да дзядзькі маці далучылась, у другі бок мова пахілілась, і будзе новая тут хата. Пасада пашаю багата, ніхто цябе тут не сціскае, і ў твой гаршчок не заглядае. Сядзець не будзеш тут без хлеба, а пацярпець. Вядома, трэба. Так, пацярпець. Адно цярпенне і можа даць табе збавенне. Тут усміхнуўся Міхал скрыва. І гніся век. Цярпі маўкліва, пакінь ты ўсякую надзею, хамут сябе зняць дабрадзею. А над уласнай гаспадаркай варонай чорнаю закаркай і цяжкі крыж пастаў над ёю. Як мусім ставіць над сабою. Цярпенне ўсё. Яно бязмежнасць. Навошта ж тая незалежнасць? Навошта гэта імкненне пусціць у грунт у свой карэнне?
Але б вы самі спрабавалі, калі б у вочы вам плявалі і вас агіднаю знявагай па сэрцы білі б, як той шляхай. А ты маўчы, свяці вачамі перад паўпанкамі, панкамі і перад панскім розным збродам, цярпеннем скованы, як лёдам. У Міхала губы дрыганулі, і вочы іскры сыпанулі. Ці мала ўжо цябе тут гнулі? Цярпі, маўчы, знасі пакорна. А кожная свіння надворна, свістун ці вырадак паганы, няшчасны лёкай надзіманы, ці так нікчэмная басота, яна твайго не варта бота, цябе скубе, цябе ўшчувае, маўчы. Няхай жа бэсціць, лае, за нос, як хоча, няхай водзіць. Антось і Ганна не знаходзіць, што адказаць і што парадзіць, і як пытанне гэта ўладзіць. Прайшла нядзеля і другая, час не стаіць і не чакае, ужо хата новая гатова. Прыбраны трэскі ўжо і дровы, над белым дахам, як карона, красуе комінак чырвоны, прыветна вокна пазіраюць, бо вас у госці запрашаюць. Ну, добры выгляд хата мае. Яна і цешыць, здавальняе. Сюды сямейка перабралась. І гэта хата паказалась пасля зямлянкі проста раем. Хоць хату добрую, а маем. Не тое цеснае скляпенне, казала маці ў здавальненні. Чысцютка, светла, быў пакой. Прыемна пахла тут смалою і свежым дрэвам хваіною. І ўсё здавалася бы гладка, каб так не скончылась загадка аб тым падлоўчым на кватэры. Аб'ездчык, самы той Ксавэры, прынёс навіну ў гэту хату. Не падвязло нашаму брату, пякельны пан Ксавэры, кажа, як ноч на нас на ўсіх ён ляжа. А хто такі? Міхал пытае. Бадай яго Міхал не знае. То пан Ракоўскі, з-пад татаркі. Як кажуць, пан занадта шпаркі. Пастой, пан, прозвішча знаёма. Ну так, я чуў аб ім вядома. Дык пан Ракоўскі. Ну, віншую, пакажа нам, дзе рак зімуе. Міхась рагочы, ён паказаць тым смехам хоча, што шукались, нечакана прыдбаўшы гэтакага пана. А як жа, чуе, што за пташка. Лядачы нораў лае цяжка, яшчэ і звычай такі мае, што з кулакамі налягае. Ляснічы новы не з'явіўся, ўжо як трэба уявіўся. Усё падробна распісалі, як бы яго даўно тут зналі, і як ён выглядзіць сабою, і што ён мае за душою, і чым выдатны і багаты, ці кавалер ён, ці жанаты. Калі, дзе, чым ён вызначаўся, як да людзей слатой чапляўся, ну, адным словам, адчыталі, усе косці пану перабралі. І праўда, пан быў злы, паганы і звераваты, надзіманы, і мух немала меў у носе, і шмат цяжэй тут павялося. І вось, вярнуўшыся з абходу, як бы апушчаны ў воду, Міхал павёў апавяданне, як выйшла першае спатканне. Іду, а ён дарогай валіць. За ім верхом абрыцкі смаліць. Пад'ехаў гэта і спыніўся. Дзень добры, пану, пакланіўся. А ён як слупы не зважае. Глядзіць бы воўк, то і пытае: а ты дзе служыш, чалавеча? Служу, паночку, я ў парэччы. Ага. Чаму гэта ягомасць? Вядзеш вялікую знаёмасць. Чужых цялят бярэш на пашу. Наскрозь я бачу службу вашу. Чаму аб'ездак, сцежак многа? Пільнуйся ты свайго парога, бо мне такіх служак не трэба, для гультаёў не маю хлеба. Дык памятай, чаго наймаўся, сказаў і далей паімчаўся.
Ну, уже увели теляту в уши. Ох, да и люди, что за души, говорить маті обурлива. Чому не скажуть ото діва? Той самий теж, каб подлізаться, готов хоч чорту записаться, яшчэ прибавить і размажа. У гневе дядька Антось кажа. Апавяданае здарэнне на іх наводзіць засмучэнне. Ну што ж, цярпі, маўчы зацята, бо так выходзіць небажаты. Наняўся, кажуць, як прадаўся. Міхал зласмешна адазваўся. У той жа дзень, праз час каторы, прыйшоў сюды Марцін з каморы, ляснік таксама пры кватэры. Згады розныя паперы яму ў лясніцтве даручалі, калі з наказам пасылалі. Яшчэ здалёка ж каля кліна Антось заўважыў тут Марціна. Ну, прэцца ўжо Марцін з наказам, згарэў бы ты, панок, з ім разам. Добра так пану пожадали, але з цікавасцю чакалі, што ім Марцін тут заспявае. Ну, што нам вас пан сказаць мае? Наказ прынёс я да вас пана. Наказ такі, каб заўтра зрана твой брат Антой шоў да адбору, а сам Міхал аб гэту пору настройваў лыжы да сялібы падбаць панам на конта рыбы. Бяры там невод з рыбакамі, паноў парадуй шчупакамі. Галодны, можа, не баракі, а мо абрыдлі ім прысмакі, вяндліны, мяса і котлеты. Павысыхалі, як шкілеты, іх вецер з ног чуць не скідае. Марцін тут жарту падпускае. Ну, вось ужо і даў задачу. Ты нездаволены, як бачу, але пастой, Міхал, даслухай, тады ты ўжо глуздом парухай. Пан прыказаў яшчэ вас пану, злавіўшы рыбы, каб тады жа сам вас пан вёз і да нясвіжа таму другому калашману, што падпіраюць князяў замак для цешчаў іх і розных мамак. Наказ нічога для пачатку, што ж далей будзе, пане братку? Не мець спакою, Міхал затрос тут галавою. Ой, дасца гэта служба ў знакі, на карку сядзе д'ябл усякі. Хіба ён літасць, сэрца мае, ужо двух у службу запрагае, адзін на рыбу, той у адборку. Няма на іх вужак паморку. Вось на такіх чартоў лазатых, на гэтых джинджыкаў праклятых. Быў чалавек, што можна пладзіць, дык вось няма, памёр. Не ладзіць на добрых нам паноў ніколі. А вось такі рак ліха долі не будзе мець табе і зносу. Так, брат, для нашага ён лёсу. І ёсць жа прыказка такая: кляні ты пана, пан сычае. Міхал хадзіў і бунтаваўся і на ляснічага злаваўся. Ідзе работа, сеяць трэба, ляжыць няўзораная глеба, а ты коня бяры ў прыдачу. Сказаць то лёгка, даў задачу. Ото бяда, ото галеча. А меў бы кут свой чалавеча, ці ж бы служыў, цярпеў ты здраду. Даўно б у морду плюнуў гаду. Пайшоў ты к ліху, праваліся, сам гэтым хлебам падавіся. Вось тут-то, брат, і гора тое. І гэта ліха насланое, што нам няма дзе зачапіцца, і мусім з гэтым мы згадзіцца, пад дудку панскую скакаць і іх загады выпаўняць. Цябе ж дзяруць, як тую ліпку. Марцін з кішэні вынуў піпку, цыбук заядла прадзімае і піпку пальцам набівае. Тьфу, лае бэсціць за нічога, а му, брат, муху носі многа. І так нясецца ён вас, пане, тычына шапкі не дастане. Не пазірае табе ў вочы, глядзіць бы воўк, той заўжды скрыва.
І заўжды злосны ён на дзіва, і заўжды лаецца ахвочы. Ды чорт яго бяры, Міхаль. Што зробіш гэтакай завалі? Вось будзем жыць сяк так, памалу. Ці гэта ў першы раз Міхалу такія справы мець з панамі? Няхай яны лепш здохнуць самі, чым мець праз іх яшчэ згрызоты. Хіба ж, Міхалі, мы сіроты? І пан, калі нам пашанцуе, пад нашу дудку затанцуе. Няпраўда, згіне племя злое. Калі ж то будзе свята тое, хіба як возьме нас магіла? Не наша, браце, а іх сіла. Адно, брат, тут старацца трэба прыдбаць сваю скарынку хлеба, бо людзі кажуць, хлеб служачы не надта добры хлеб, сабачы. І не сабака страшен воўку, калі прыйшлося сказаць к слоўку, мой пане, браце, мой марцяга, а непрыемна яго звяга. Яшчэ крыху паразважалі і трохі злосць сваю сагналі. Марцін пайшоў, але для пана было яшчэ крыху дадана не вельмі добрых пажаданняў і пацер розных і літанняў. Але добра палёгкі, толку не прыбыло з таго й на іголку. Спакою тут Міхал не знае. Як бы на колы вада тая, Міхал ідзе ў абходы, і не ўхілішся ад шкоды. То дуб сякуць, бярозу зваляць, а там і лес табе падпаляць, або патравіць сена жаць і пажнуць траву на корм цяляці. Народ жадзён, бо жыве ў сціску, гатоў у вочы сыпнуць прыску, зрабіць зумысна дзеля здзеку. Не ўнаровіш чалавеку. І свой жа брат цябе кусае, бо кожны выслужыцца хоча. Адно гаворыць табе ў вочы, але другое ў мыслях мае, і ўжо здарэнне не мінае, на чым хоць-небудзь зло спагнаць, як мае быць цябе даняць. А там надыдзе тое лета, глядзі, каб ягад без білета ў лесе бабы не збіралі, і на грыбы, каб білет бралі. Так вось заўсёды свет зачынен, і сам жа ты яшчэ павінен падатак пану свой даваць, грыбоў і ягад назбіраць. А пан табе не спагадае, сваю работу загадае, то пастуха згадзі, служанку, да ночы біся з пазаранку. А там надыдзе касавіца, уставае, чуць гляне зараніца, ідзі, касцоў наймай і жней, ні ў чым адмовіцца не смей. Рабі ўсё борзда, гладка, чыста. Але пагода наравіста, і ў часе самай работы ў небе ўсходзяцца грымоты, і не вады за невадамі працягнуць хмары над прудамі. Спусціўшы пасмачкі палосы, зальюць і копы, і пракосы, і за той жарт Ільі прарока не будзе мець на цябе вока. Служы, працуй на пана ката, а сам не ўправішся, дык брата бяры ты з дому на падмогу. Няхай з табою на гаўногу ідзе па службе, памагае, а не той сына прыпрагае. Ці ж гэта лад? Ці што парадак? Згрызут нямала, многа звадак. І як не біся, не старайся, хоць на кавалкі разрывайся, прычэпку знойдзе і аблае, яшчэ і пад носам наківае, а ты цярпі, маўчы зацята і слухай споведь пана ката. І крыўда ў тым, мае вы людзі, і хто што волю даў паскудзе, на што зямля іх ката ўносіць, ой, хто ж ад іх не загалосіць, а дзе на іх шукаць управы, бо суд праўдзівы, суд ласкавы паноў за здзекі не карае. І хто цябе тут падтрымае, каму паскардзіцца, ідзе, хто гэту крыўду адвядзе і трохі згладзіць перашкоды, і між сабою няма згоды, адны другіх бы тут паелі, або ўтапілі б, каб прымелі. Адзін другога не пакрые, глядзіш, як ворагі ліхія гатовы ліха прыкупіць, каб спатайку цябе ўкусіць. А пан з таго і карыстае, і па чарзе ўсіх пералае. Ну ж і рачок, ото ж уз'еўся, чаго на нас ён так насеўся, казаў часамі дзядзька дома. І як служыць тут невядома.
то ж зараза ўжо прыўдасца, на што на свеце гэта трасца. Служы яму ты ўсёй сям'ёю, а сам ты хоць жабруй зімою, сказаць, ну меў бы ты пасаду. Так чорт бы з ім, цярпеў бы гаду. Але што тут? Асода, галота, 60 чаго? Балота. Другія маюць па валоках, як Ліхтаровіч у затоках. І што ж, адзін ён службу мае, ніхто туды не зазірае, ніхто там свету не завяжа і нават носа не пакажа. А ты круціся, хвост авечы, канца няма той талачэчы. Ну, проста служба гэта адзіць, і кожны нос тут свой усадзіць. Вядома, хто дальш ад кватэры, таму менш стукаюць у дзверы. Да іх дайці не так то скора, і там жывуць сабе без гора. Гаворыць з зайздрасцю і маці. А тут, як дзе на воўчай гаці, як на пярэсмыках якіх, цябе трывожыць кожны міг. Але ж і самі вінаваты, калі так коціцеся з хаты, дзе толькі пан не загадае, ці ж ён на гэта ласку мае? Чаму ж на вас і не налегчы? Чаму хамут вас не запрэгчы, калі яго так баіцеся і так за службу берацеся? Адзін вось служыць, ну і годзе. Што патураць яго той модзе? Дзе ж? Мала двух, дык трэці, уладзя. Чаму ж на карк табе не ўсядзе? А трэба часам агрызнуцца, бо так і будзеш заўжды гнуцца. О, ты смела каля печы, і праўда, кажаш ты дарэчы, а ты б сама ось паспытала. Тады б не тое заспявала, сказаў Міхал крыху сярдзіта. Не будзе нехаця зашыта твая тут губа, моя міла. Яго тут права, яго сіла. Або ты знойдзеш праўду ў свеце. Каму пажаліцца, скажэце? Судзіцца будзеш з ім? За што жа? І хто табе тут дапаможа? Хіба цябе ён тут трымае? Служыць гвалтоўна прымушае. Не хочаш службы? Ну, палайся, бяры манаткі, выбірайся. Але куды? Дзе твой прытулак? Нагатавалі табе булак? Каму ты, міл, скажы ў бядзе? Не прыхілішся нідзе. Паскачаш дроздзіка бы скочка, калі няма свайго куточка, а як прачуюць гэта людзі, ад іх адбою тут не будзе. Чаму ж яму не казырыцца? І он прагнаць не пабаіцца. Ты з ім не зграешся ніколі, раз ты прымушан да няволі. Ну і будзе ездзіць, што за дзіва. Калі маўчаць яму цярпліва, чаго баяцца, не прагоніць. І горш ужо не запалоніць. І хто ж, як ты, на свеце служыць? Аб глупству кожнаму ён тужыць, не спіць, не есць і ног не чуе, у лесе днюе і начуе, з людзьмі грызешся, як сабака, а доля ўсё ж твая аднака. Чаго ж так надта выдыгацца? За што так падаць, так старацца? За тым, каб больш цябе ганяць? Часцей у аглоблі запрагаць і будуць ездзіць, і не знайся, а ты маўчы, а ты старайся. Каму, а ўжо Антосю сказаць бы можна, каб прыйшлося, бо ён на службу не наймаўся. Або, я думаеш, збаяўся, гаворыць дзядзька ў хаце храбры. А калі што, дык і за жабры. Паслухаць вас усе выхваты, а чуць да дзела душа ў пяты, няма чаго мянціць языкам, а крык, як быў, і будзе крыкам. Няхай крычыць, і ты крычы. Хіба што жабаю ў карчы, прынамсі з гэтакім паспехам Міхала клікнуўся зласмехам. Вось так пачнуць казаць бывала. Ды з тых размоваў толку мала, і толькі горш удражніш раны, і свет заткуць вушчэй туманы. А пан за службу шчыра браўся, па лесе лётаў, прыглядаўся, каб дзе заўважыць непарадак. На гэта вельмі быў ён падак, але ён злы быў асабліва, як граў у карты, нешчасліва. Тады яго асцерагайся, як ад заразы ўжо хавайся. Раз ён віхрыўся, ды няўдала, для злосці стравы бракавала. Вось упарэчча пан шыбуе, крычыць, Міхала патрабуе, каня спыніўшы каля брамы. Міхал у гэты момант самы прыходзіць з лесу, ідзе да пана. Чаму на флянсах у вас, пана, сляды быдлячыя, пытае. А сам так скрыва паглядае, насупіў твары, зрушыў бровы. Былі там панскія каровы. Ох, тут ляснічы, як уз'есца,
Ну, не знаходзіць сабе месца. Ды як затупае нагамі, крычыць, махае кулакамі, а вочы тыя, як у змея. Ад злосці больш яшчэ чарнее. З астатніх слоў Міхася лае, з пасады выгнаць пагражае. Міхал маўчаў. Ды нечакана ён сам, як рушыцца да пана. Ляснічы зразу ўзад падаўся. Чаго пан гэтак раскрычаўся? Завошта пан мяне так лае? Згарыць яна няхай такая, і служба гэта, і пасада, і гэта крыўда, і гэта здрада, і гэта панская адплата. Няхай яна будзе праклята. Міхал тут плюнуў, завярнуўся, хоць раз ты добра агрызнуўся. Міхал вайшоў у хату злосны. Ох ты, вар'яце безлітосны, за што ты лаеш? За што хаеш? Што да мяне ты, скажы, маеш? Чаго чапляешся слатою, каб ты не ведаў век спакою? І прападзі ты, гад шалёны. І доўга сыпались праклёны, пакуль Міхал свой гнеў не выліў. Але ж і я яго зажыліў. І зразу змук сабача морда. Міхал прамовіў досыць горда. Прагоніць вон, хай праганяе. А служба знойдзецца такая. Мяне сам князь у замку знае. І маладзец, гаворыць жонка, да трэба больш было насыпаць, каб ж пайшло калоць падкіпіць, каб зелянеў ён, як зялёнка. Прагнаць. За што? Украў ці што ты? Залез спраўляеш сабе боты? Ці прапіваў дабро скарбова? Не будзе гнаць цябе за слова, няма прычын. А папусціся, тады ідзі, ды хоць тапіся. А то ж зараза, от халера, от дачакалі сабе звера. Прыпільнаваць бы дзе брыду, загітал падлу, ды ў ваду. Парваць бы ноздры качарэшкай, або глузды адбіць даўбежкай. І не было б табе граху, забіў як вош абы блыху. І дзядзька моцна абурыўся і разважаць яшчэ пусціўся, ці быў бы грэх, ці грэх не быў, калі б падлоўчага забіў. Міхал, сказаць, крыху баяўся размовы з ім. Ён спадзяваўся, а што, як скажа, выбірацца. Такі пабойваўся прызнацца, бо што ж, няма дзе разгарнуцца, няма дзе, брат, табе прыткнуцца. Ды ў той жа дзень наказ быў даны ісці Міхалу пад буданы сачыць ваўкоў. Ну, значыць, квіта. Прайшла гарачка і нябыта. І праўда, ўсё сышло, ні слова. І нават з ім была размова, і гаварыць з сабой даваўся. Не тым, зусім не тым, здаваўся. Усе з грызоты нейк адселі, і ўсе тут зноў павесялелі, ды зноў рабілі свае справы і для карысці, і для славы. Цяпер дазвольце вы ўжо мне сказаць аб дзедавым чаўне. Калі казаць пра човен дзедаў, то трэба ўжо, каб кожны ведаў пра дзеда Юрку. Хоць бы змала. Перш-наперш Юрка цесць Міхала, а стала быць яго сваяк. Затым дзед Юрка быў рыбак. Ды рыбакі не ўсе аднакі, свае ў іх густыя адзнакі. Дзед меў да сецей нахіленне. А вудзіць не меў цярпення і не любіў наогул вуды і гэтай вудавай маруды, бо вуды любяць больш паны і, выбачайце, свістуны. Хоць праўда, хлеб ядуць з вуды, але не ўсе і не заўсюды. Вось невад, другая справа. Тут, брат, не вуда, тут аблава. І волак можна пахваліць, ім можна здорава лавіць. А лепш за ўсё, мае браткі, сказаць вам, венцер, не радкі. Ды толькі трэба мець знароўку, каб не страляць у саракоўку, бо трэба ведаць, дзе паставіць, ды ўмець і венцер добры справіць. Мастак быў дзед на ўсё на гэта.
Лавіў нямала ён за лета, былі ліны, язі і плоткі. Лузаў дзед добра сабе з лодкі. Было за што кручок загнуць, было і ў краму з чым зірнуць. І любяць дзеда Юрку ўнукі. Яны цалуюць яму рукі, а дзед у плечы іх цалуе і абаранкам патракуе. Цукеркі дзеду не любы, няхай іх качкі псуюць зубы, дык лепш не знаць іх, ну іх кляду, гэту дзявочую прынаду. Звычайна дзед быў вельмі ціхі. Не падымаў нідзе шуміхі, але быў сталы і разумны, такі разважны і ўдумны, ну чалавек старога складу. Калі што скажа, то да ладу, але дзе крыўды і махлярства, тады дзед меў адно лякарства. Не паглядзіць ён, хто такі ты, хоць чорт, хоць д'ябал знамяніты, пляваць яму на твою масць. Але ўжо чапаласу дасць, адзін на ўсіх пайсці гатовы, без разважання, без размовы. Ну, а калі дзед падгуляе, тады ён зноў адменнасць мае, тады ён нават і бушуе, і трохі сына памуштруе, але пад гэтым бушаваннем хавае гумар з насміханнем. Больш жарты строіць, чым ваюе. «Язэпу, уставай!» — крычыць ён сыну. «Уставай у гэтую ж хвіліну!» — бярэ дзед ноты ценаровы, нібыта злосны яго бровы. «Чаго да хлопца прывязаўся, лепш лёг бы каменем набраўся!» — гаворыць баба і сярдуе, а дзед яе як бы і не чуе. «Уставай, лайдак, маліся Богу!» Язэп варушыцца ў бярлогу, устае, пачухваецца, плача. Што то за доля, за бядача? Ці ён распуснік, ці ён збойца? Ну, кленч, хрысціся ў імя ойца. Язэпа трохі дзед павучыць і памуштруе, і памучыць, бо трэба ж іх адукаваць і паслушэнству навучаць. Яшчэ на дзеда паглядзеце, калі дзед вып'е на банкеце. У дзеда шчокі румянеюць, у дзеда вочы весялеюць, гарохам дзедаў смех якоча, а сэрца руху, шубу хоча. Эх, і яшчэ. Тут дзед і цмокае і свішча, як салавей сіваваронкай. Ды як зальецца песняй звонкай. Не, дзеду трэба болей руху, і дзеду цесна ў тым кажуху. Кажух на лаву дзед скідае, і бубен рэшата хватае. Бубніць увечка, чым папала, ды як прышчоўкне, ды прыўдала. Тут вам і полька, і мазурка. Такі быў дзед, нябожчык Юрка. І дзядзька быў рыбак выдатны, хоць больш урыўкавы, прыватны, але лавіў такі нямала, і дзядзьку ў рыбе шанцавала. Бывала, постражні прыправіць, на шчупакоў нясе і ставіць. Глядзіш, о, добрая мінута, шнур з вілак спушчан, палка ўгнута, схапіў жыўца шчупак і свішча, дастаў у 2 локці шчупачышча. І з вудай дзядзька шчасце мае, язёў занадзіць і келзае. Языў 3 хунты і ў 4, а гледзіць дзядзька букты, віры, картофель зварыць і гароху, і надзець рыбу ён патроху. Лавіў наш дзядзька не радкамі, і венцерамі, і сачкамі, ды аднаго ўсё ж бракавала, у дзядзькі чоўна не ставала. Каля адрынкі пад страхою у дзеда Юркі сіратою валяўся човен. Так, без дзела. На сонцы сохла яго цела, і човен, праўда, ужо не новы. Дзед Юрка быў рыбак скарбовы, скарбовай чайкай карыстаўся, а ўласны човен так валяўся, як бы ў адстаўцы той сенатар. Хоць на чаўны дзед быў аматар. Дзед Юрка дзядзьку паважае і да яго прыхільнасць мае. Антось не знае такой моды рабіць у рыбе перашкоды, і глупства ён рабіць не стане, у венцер дзедаў не загляне. Бяры, Антось, ты човен гэты. Рассохся трохі ён за лета, і сям там нават пакалоўся, і шашаль, можа, дзе завёўся, але, агледзеўшы нічога, яшчэ паслужыць мала-многа.
Антось, як сонца, засвяціўся. Даўно аб чоўне ён смуціўся. Дадому дзядзька ехаў лёсы. Кладзе ён човен на калёсы, і едзе наш Антось вясёлы, і з ім падсмейваюцца і колы. На рэчку човен ён спускае, няхай сабе тут намакае. А там, управіўшыся ў бою, залье Антось яго смалою, агледзіць і заканапаціць, а дзе і бляхаю прыхваціць. Засвішча човен мой стралою, так думаў дзядзька сам з сабою. Пакуль Антось канчаў работу, на рэчцы човен меў турботу. Як толькі добра сонца ўгрэе, Кастусь у чоўні ўжо дурэе, без нагавіц, у адной кашулі, і хоць за ногі мыцкі тнулі і запускалі як бы спіцы, але скідаў ён нагавіцы, бо так спрытней быць каля чоўна, і нагавіцы, рэч умоўна, зазнаў тут бедны човен гора. Каламі Костусь яго порае, ва ўсе бокі яго круціць і толькі воду каламуціць, бо тут гразі больш, чым вады, і мулу розныя брыды. Бубніць тут човен, ходзіць рэха, такая хлопцу з ім пацеха. Антось на човен свой як гляне, і весялей на сэрцы стане. Які б ні быў, усё чаўнок, і шчылін мала, як намок. Тым часам дзядзька ненарокам глядзеў на човен добрым вокам. Дзянёк ён выбраў больш-менш вольны, ідзе вясёлы і давольны, на бераг човен выцягаюць, а Лесь і Костусь памагаюць. На бок вярнеце дном угору, палечым зараз, наш ты хворы. Да чоўна дзядзька так звярнуўся і тут жа зараз завінуўся. Бярэце пакулле і спіцы. Памчымся мы на ніз крыніцы, аж толькі вецер засвідруе. Язду ўжо дзядзька тут смакуе. Вы шчыльна, шчыльна затыкайце, што наймацней, брат, забівайце, ды дружна борзда канапаціць, каб час не зводзіць і не траціць. Стары ўжо падла, і трухлявы, увесь як рэшата дзіравы, гаворыць дзядзька ў час работы. Саве другім дае ахвоты. Ідзе работа і размова, і канапачанне гатова. Смалою трохі засмалілі і на ваду чаўнок спусцілі. Але тут цесна, вады мала, і дно аб землю шаравала, а дзядзька хоча дзеля спробы дальш з гэтай выбрацца трушчобы. Там далі рэчка не такая, і глыбіні даволі мае. Праз плот чаўнок гуртом куляюць, на ніз паволі прапіхаюць. А дзядзька сам садзіцца ў човен. Плыве човен, вады повен, ды ўсё хлюп-хлюп-хлюп. Спяваюць хлопцы і жартуюць, і дзядзька з човнам дальш шыбуюць. А дзядзька важны выгляд мае, замест вясла прысок трымае, а твар яго як сонца ясны, бо гэты човен яго ўласны, і не цячэ ён ані-ні, чаўнок куды не павярні. І трэба ўсё-такі зазначыць, такой працэсіі вам не бачыць. Алесь і Костусь човен пхаюць, падол кашуль у зубах трымаюць, а дзядзька ў чоўне, сонца ў коле. Тым часам човен і на волі, бо тут глыбока рэчка грае, і хлопцам пуп вада мінае. Ну, годзе, хлопцы, досыць вам, а ну-ткаль спробую я сам. І дзядзька ўжо тут адразэчку пачуў, што выехаў на рэчку, і гэта яснасць сходзіць з твара, бярэ ён прыс, ён повен жара, рашучасць думкі, смеласць руху, эх, колькі сілы, колькі духу. Зусім істота ў ім другая, на прыс ён разам налягае, ды на нагах, калі прыгнецца, тут човен раптам. Як рванецца бы той спалоханы шчупак. Герой наш дзядзька, наш рыбак адразу ў дзве бяды папаўся. Перш-наперш прыс у гразь вагнаўся, а човен носам трах у дрэва, а дзядзька раптам гоп налева, і ногі ў портках адмысловых, не проста ў срэбных, шарачковых, адно ў паветры бурканулі, ды ў воду ў момант баўтанулі. Усхапіўся дзядзька, мокры, брудны,
А вынік спробы той паскудны. Чаўнок не човен, а карыта, і нос, і частка дна адбіта, прысок тырчыць, як струп на плеху, а хлопцы поўзаюць ад смеху, а дзядзька сам цар без кароны. І выгляд мокрае вароны. У інтарэсах асвятлення яшчэ не знікшага з'яўлення няшкодна б святам, вольным часам схадзіць на сесію з Міхасем. Міхась паснедаў, прыадзеўся, і на кірмаш схадзіць ён меўся не то, чтоб там якія справы былі патрэбныя і цікавы, а проста так сабе ў нядзельку праведаць Залмана ці Эльку. Міхал навошта ўжо таіцца? Любіў такі павесяліцца, зайсці да малкі ці ляйботы, каб збыць за чаркаю з грызоты. Ці так, ці не, ва ўсякім разе, другое мелася на ўвазе. Міхал любіў каля бутэлькі пытаць тых сіх наконт зямелькі. Бо так на службе дапякалі, што гэта думка аб зямлі запала ў сэрца назаўсёды, як промень волі і свабоды. На тую ж сесію штотыдня хадзіў Міхал да пана злыдня. Звычайна з раніцы, у нядзельку, калі пакіне пан пасцельку, аб'ездчыкі са стражнікамі сюды схадзіліся, з'язджались, з гадзіну добрую сланялись або мянцілі языкамі. То часам востра, то пагана, пакуль не клікалі да пана. Вось і цяпер у дзянёк гэты, як мае быць ужо адзеты, сказаць адзеты і фарсісты, і гладка выбраўшыся чыста, Міхал ужо разгладжваў вусы. «Асцерагайся ж ты спакусы, прыйдзі хоць раз дадому ў часе», — звярнулась жонка да Міхася. «Ох, гэта нуднае прыслоўе, бадай яму ўжо безгалов'е, колькі раз ён чуе гэта, ну і надаедная ж кабета, вось так выкіне на вока». Міхал абураны глыбока, і гнеў мяняе яго вочы. «Ой, ды язык жа ты, жаночы, ці ёсць ці не прычына тая, ўсё роўна менці ці кусае. Ну як табе ўжо не абрыдне казаць адно 100 раз на ты? Не сказала 40 раз і квіта». Міхал адказвае сярдзіта, глядзіць, паблісквае вачыма і злосна ўскідвае плячыма. «Бо праўда вочы табе коле? І не мінеш ты, небось, сроля, нялюдская твоя натура, не пахне дом свой і пячура, абы гарэлка на прымеце, ты ўсё гатоў забыць на свеце». Міхась стаіць з нявагі поўны, і погляд кідае бязмоўны. О, колькі крыўды ў ім, абразы! Эй, лепш 3 разы не адказваць нічога.
Ён толькі ў бок плюе з парога, ідзе сам гнеў і сама бура. Са лба на бровы збегла скура, а губы шчыльна сцяты. Дзвярмі ён грукнуў, выйшаў з хаты, і злосць душы і сэрца пляму выносіць з дому аж за браму. І нейкі час ён па дарозе ідзе абураны, у трывозе, на жонку злосны, на самога. Бо ў словах жонкі правды многа, але ж на што калоць у вочы? Тьфу, дня табе няма і ночы, ані часіначкі спакою. Чорт кожны вяжацца слатою, а тут яна шай на катрынку, як завядзе, дык без упынку. Міхал аб помсце строіць планы. Ось ён нап'ецца, прыйдзе п'яны, каб аж язык не варушыўся, калі такім ліхім радзіўся, няхай крычыць сабе тады. А не ўзяць 2 дні яды наперакор сваёй жанчыне, пакуль яе злосць не астыне. Міхал і клін ужо мінае, направа сцежачка сляпая вядзе балотцам на ачосы. Міхал ідзе пакуль што босы і на дарожку зварачае, ідзе свяржэнскімі маргамі і гразь памешвае нагамі. І покі ён мінуў лагчыны, на лбе разгладзілись маршчыны, і ў сэрцы бура ўляглася. Другія думкі на Міхася цяпер найшлі нейк неўзаметкі, ды толькі іх маўклівы светкі, лясок, дарожка, елкі, хвоі, свае ў іх думкі і настроі. Балотца пройдзена памалу, густым ляском па буравалу Міхал выходзіць на гасцінец. Цяпер у думках пан злачынец. І не хацелася б з ім знацца, ні справы мець, ні спавядацца, ні слухаць лаянкі пагрозы, але ні злосць твая, ні слёзы, ні моцна шчэмлены кулак не зменяць справы аніяк. Цярпі, чаму? Дакуль цярпенне, калі канец яму, рушэнне? Няўжо ўвесь век жыць з панскай ласкі і перад ім чуць абавязкі, і слугаваць яму, старацца, і ў 3 пагібелі згінацца? Адказ адзін. Няма, брат, ходу, хоць з моста кідайся ты ў воду, няма зямлі сваей хаты, і мусіш гнуцца, як пракляты, бо ты не мяса і не рыба. Ідзе Міхал, прад ім сяліба, за сценак добра так знаёмы, і хоць няважныя харомы тут гэта шляхта збудавала, але жыве і гора мала. Хоць шляхціц цёмны, як саган, затое ж сам сабе ён пан. Паноў ляснічых знаць не знае, прад імі спіны не згінае, пад бокам паша, агароды, і лес, і поле, усе выгоды. Міхал зірнуў і пазайздросціў, чаму і не ён між ягамосціў. Нядзелька, свята, людзі вольны, свая ахвота, свой дазвол. На рынок едуць, хто ў касцёл, як гэты Людвік багамольны, а хто пагульвае так дома, а ты ось совайся, як бома, ды бойся ліха і падкусу, не ступіш кроку без прымусу. За горкай панская пасада, як у вяночку. Каля саду ў глыбі прасторнага дзяцінца стаяла збоку ад гасцінца. Будынак, паркі, агарожа, было ўсё слаўна і прыгожа. Мастацкі зробленая брама ласкала вока гэтаксама, але Міхалу не хацелась глядзець на гэта ўсё, прыелась. І панскі дом з ласіным рогам на Міхася глядзеў астрогам, бо тут, апроч тае знявагі, сказаць, ад кожнага брадзягі ў стражнікоўскім сваім лёсе нічога ведаць не прыйшлося. А гэта сесія, спатканне, падкусванне і насміханне, як прыкра гэта ўсё і нудна, і непрыемна, і паскудна. Міхал ступіў на двор кватэры, з душою згрызенай без меры, але спаткаўшы са слугачых, спакойных больш і менш гарачых, Міхал мяняе выраз твару і гоніць прэч задуму хмару, ідзе, вітаецца, смяецца, бы смутку век не знаў, здаецца, бо людзі схільны строіць кпіны з тваіх нягод без дай прычыны. Тут быў Скварчэўскі, Ліхтаровіч, Амброжык, Суднік, Астахновіч, Памдзей, аб'ездчык і мыслівы, на пачастункі памаўзлівы. Памдзей быў створан з панадзея.
Не поп наш дядька, але умее зернуть часами у своей святцы, каб трапным словом одазваться и сенс духовной карталюшки поправить липкую мянушкой. Памдзей объездчик был няшкодны. Так человек ён старомодный, не такі, як ворцюг зыркі, і меней здольны на прыдзіркі і на падкусы і на ўданне, за што і вагі ён не меў звання. Вось Артюшок, а гэта скула. Ну і шкадлівы ж быў хамула, хоць у панкі пралез адразу. Цаніў Ракоўскі ў ім заразу, вось так і віўся каля пана. Тьфу, ты мардасіна пагана. Якога чына даслужыўся, обераб'ездчыкам лічыўся. Брахун не горшы ад сабакі, ён меў сабачыя адзнакі, брахаў налева і направа. Была і сабачая яго слава, і калі пахла дзеда носам, тады, крутнуўшы толькі носам, казалі згодна в адно слова: ну, гэта штучка Артюшкова. А вось і ён. Ідзе фарсіста, глядзіць звысоку, ганарыста, але зірнуць людзям у вочы ён штось не надта ўжо ахвочы. А параўняўшыся з Памдзеем, ён толькі лыпнуў ліхадзеем у бок аб'ездчыка старога, але не вымавіў нічога. Памдзей штурхець пад бок Міхала. Счуў бестыя, чыё з'еў сала, на Артюшка Памдзей ківае. А сам невесела ўздыхае, і выраз твару мае горкі. Чакаць Памдзееньку праборкі. Прамовіў ён у засмучэнні, брахнуў аб нейкім папушчэнні, пабіць бы гаду морды пыцкі. Тут быў таксама і Абрыцкі, стары аб'ездчык і служака, курэц і добры выпівака. Любіў і ён тэж проша пана, куснуць падчас неспадзявана. Звычайна ён спаўняў 3 ролі, або смяшыў усіх да болі, калі ў смяхотным захапленні апісваў розныя здарэнні, ці пераймаў таго другога, або маўчаў зацята строга, ды пухкаў люльку задуменна, або гарэлку піў сумленна, ды не валяўся пад платамі, хоць скробаў добра капытамі. У часе гэтых сесій збораў было нямала абгавораў і розных штучак, жартаў, кпінак, ліхіх і добрых успамінак. То часам смехам, а то ў злосці перамывалі панам косці. Рашалі розныя пытанні наконт сяброўскага спаткання, хто каму дзе стаўся варты, і закладаліся на кварты, зусім забыўшыся аб лесе. Але ўся важнасць гэтых сесій і іх грунтоўныя асновы складались з панскай размовы, калі каго сам пан ляснічы да канцылярыі закліча. Тады ўсё моўкла. Ні гу-гу. Звычайна ў першую чаргу для рапартоў і справаздачы, угнуўшы хвост той па сабачы, ішлі аб'ездчыкі асобна. Пра ўсё паведаміць падробна, якія дзе былі здарэнні ці непарадкі, папушчэнні, як леснікі яго падпаскі свае спаўнялі абавязкі, дзе ў каго былі парубкі, каб мець прычыну дзеля ўзлупкі. Калі ж у гэтай справаздачы было ўсё добра без астачы і тыдзень скончыўся шчасліва, тады ляснічы глядзеў скрыва. Ты маеш, значыцца, хаўрусы, і ў адной чарцы мочыш вусы. Тут гэты лад быў так збудован, што на даносах быў заснован, і мелась тут навідавоку кусаць адзін другога збоку. На гэты раз неспадзявана Памдзея клікнулі да пана. Памдзей падскочыў, здрыгануўся і навакола азірнуўся. Ну, будзе лазня, пане дзею. Але за што, не разумею, прамовіў ён, ускінуў плечы і ў бег пускаецца старэчы. Бадай ён бы ў курам прысніўся.
убег, невютка пакланіўся, стаіць пакорны Рахмана, на крыж гатовы ісці за пана, старыя костачкі злажыць і верай праўдаю служыць. І так зніжацца, чу агіда, не мець ні вобраза, ні віда, ні нават цені чалавека, стаяць бы куль, бы лялька нейка, глядзець на пана, як той лыска. Эх, так упасці і так нізка. Затое ж пан той, паглядзеце, хто з ім зраўняецца на свеце, які ён важны, панаваты, выдатны, мондры, зухаваты, які ён гога, які дока, як ён сябе нясе высока. Пабачце гэту яго міну, ён цар, ён бог напалавіну, злучэнне блеску, ззяння, цені, сагні прад ім свае калені. І прад такім вось галамоўзай не смей стаць роўна ты, а поўзай. Памдзей стаіць. Пан не зважае, як бы то слуп ці рэч якая, сядзіць надзьмуты, звераваты і разглядае асігнаты. Ну, ягамосцю аматору, ці павяраў сваю камору? Зрабіўшы гэта запытанне, рачок зірнуў ліхім барбосам і ўсё пакручвае тым носам, мінуту ловіць на сяданне. Што адказаць трапней на гэта? Якая хітрая тут мэта, у чым яго памдзея ловіць, з чаго пачнецца тая споведь, якія зразяць яго стрэлы? Ну, памдзееньку, будь смелы, Бог дасць сухі ўспаўзеш на бераг. Момент, а думак цэлы шэраг. Так павяраў, панок, вядома, хіба мне служба незнаёма. А шмат разоў быў на каморы, 5 раз памдзею з пазаўчора. Дзе Астахновіч? Марцін? Слухам? Марцін на дворы мчыцца духам і зараз зноў сюды ідзе і Астахновіча вядзе. Паўзе з павагай Астахновіч, ляснік каморны Здавідовіч, марудна страшны, глух на вуха. Ну што ж, не даў Бог яму руху, прыйшоў сюд тут, ён глянуў скоса і затрубіў разы 2 носам, бо трэба ведаць, хто і дзе ты. Быў у цябе вось дурань гэты, адказвай праўду мне, Зыдоры. Як ён даўно быў на каморы? Аб'ездчык страчвае надзею. Вось ты ліха, пані, дзею, цяпер папаўся дабрадзею. Ось так і цапне. Калі не ў 5, не ў 10 ляпне. Каб не глухі, шапнуць бы можна. Эх, галава твая порожна. Ну як тут быць, як падказаць? Каб Ізыдоры сказаў 5. Ён раптам момант улучае, 5 пальцаў моўчкі падымае. Зыдоры згледзеў знак маўклівы. 5 дзён, як быў там пан мыслівы, гукнуў Зыдоры вельмі рады, што гэтак выйшла без парады. Бадай жа ты прапаў, мой мілы, не знаць бы век цябе дурылы. Усё сапсаваў, бадай ты знік, 5 дзён, 5 скул на твой язык. Лайдак, як скокне да памдзея ляснічы змей, ну аж шалее, жыўцом грызе сваю ахвяру. Пся крэў твая, галгане, лгару, ты гэтак служыш, о лайдаку, да д'ябла выганю сабаку. Каб не было тут твайго смроду, я выведу такую моду. Павінен быць на сваім месце, а князю хлеб дарэмна есці не будзеш, псіна ты старая, з апошніх слоў памдзея лае. І доўга ліецца гэта песня, як толькі з крыку ён не трэсне. Памдзей прыбіты і прыгнуты цярпліва зносіць крыж пакуты, стаіць удол, спусціўшы вочы, і толькі зрэдку забармоча. Даруй, панок, нех пан даруе. А пан нічога не шануе і, расчыніўшы губы, трубы, як непрытомны, злосны, грубы, шпурляе кнігі, рве паперы і брудна лаецца без меры, ды насядае на памдзея, і ўсё не мякне, не дабрэе, а мае дрэнныя намеры. Памдзей затком у дзверы паўзе, адходзіць ад навалы, і раптам робіць махні драла, бяжыць на двор увесь чырвоны. О, ты халера, о, шалёны, отож наскочыў пані дзею, папаўся ў лапы кату змею. Гаворыць ён, ды азірнецца, яшчэ пагонь яму здаецца.
А ты, Зидоры, пани дею, ты куст ольховый, о, злодею, 5 раз показываю, тупица, а ён 5 дзён, тьфу, тьфу, дурница. Пакуль што досыць аб панох. Яны прыеліся, даль Бог, яны без сэрца і сляпыя, і ўсе заходы іх пустыя, і пусты іх усе імкненні. Назад ход часаў павярнуць і дзіркі палкамі заткнуць, і перарываць жывыя звенні, якіх вякі не перарвалі ў гістарычным перавале. Ім цёмна, нема кніга лёсу. Яны не бачаць далей носу і рубяжоў свае пасады. А ну іх к ліху, ну іх кляду. Час у парэчча зноў вярнуцца і ў іншых хвалях скупануцца. Парэчча слаўная мясціна, куток прыгожы і вясёлы, як мора лес, як неба долы. Зіхціць у кветках лугавіна, а колькі ягад і парэчак, як пахне мёдам поле грэчак, калі пачнуць яны цвісці. Ну як тут пчол не завясці? Ім столькі выгад тут, прастору. Яшчэ з вясны ў час перабору сюды прывезлі пчол калоду. Ну так, між іншым, для заводу. Але ручыцца сталі пчолкі. Знайшліся людзі для суполкі, хто вуллем браў пустым грашамі, а хто падмазваў барышамі. І як не прымеш чалавека? А не прымі, то небяспека. Памысліць ён табе, брат зла. Не любяць зайздрасці пчала. Антось у дзеле тым пчаліным вёў першы рэй галоўным чынам. Хоць гэта новая навука, на першых часах была мука, і першы крок у новай ролі ён не забудзе, не, ніколі. У летні поўдзень была спёка, выходзіць рой, снуе высока, і на вярбе ў гары садзіцца. Ніяк туды не даступіцца. Антось бярэ куроды, мсіта, глядзіць на гэты рой сярдзіта. Ось не было яшчэ бяды, загнаў жа чорт яго туды. Палез Антось перш на драбінах, з драбін цярэбіцца ў галінах, сяк так прылазіў сіта крышку, абрус адсунуў, бярэ лыжку і толькі чуць крануўся рою, гудзе пчала над галавою, другая ў вуха тыц з нячэўку. Схіснуўся дзядзька наш на дрэўку і мімавольна хоп засук. Тут сіта выехала з рук, а патрывожаныя пчолы спяваюць хорам, як анёлы, але кусаюць па-чартоўску. З гары ж ты лепей, рой такоўскі, угнуўся дзядзька, няма рады. На землю падаюць прылады, за імі дзядзька наш з накропам з вярбы на землю шуснуў снопам. Схапіўся дзядзька ды наўцёкі, бяжыць, як бы шалёны нейкі, бяжыць дваром між хлевушкамі, ад пчол бароніцца рукамі, ды пад салаж бяжыць пад стрэху. Было бяды тут, было смеху. Ды потым дзядзька прывучыўся, да пчол зусім прызвычаіўся, і бортнік быў ён акуратны, хоць не такі, як Кандрат здатны. Тым часам спас святы мінуўся, і лес у чырвані прануўся, дрыжаць у золаце асіны, і гнуцца кісці верабіны. Пчала аб мёду меней дбае, і спожыць ёй ужо не тая, таксама ж вуллі не пустыя, раі ўздужалі маладыя, і мёду трохі нанасілі. Дык вось кумоў і запрасілі на гэты дзень падгледжваць пчолы. Дзянёк быў ціхі і вясёлы. Мужчыны зранку падгалілись, зусім такі падмаладзілись, у ночвах головы памылі і вусы спрытна падкруцілі, ды мылам іх пашаравалі, каб выдатней яны стаялі.
А для гостей святой няделькі надели новые камзэлькі, а боты так нашмаравалі, што проста шляхту касавалі. Зірніся, дзядзька, у люстэрку, хоць завярці возьмі ў паперку, хоць у сваты едь, хоць жаніся. Да дзядзькі жарты панясліся. А ты, ламук, не выскаляйся, лепш нос абцерці пастарайся, саплякунь, губы ўжо мінае, Алеся дзядзька падцінае. Ламук Алесь спускае вочы. Сягоння дзядзька неахвочы прыймаць яго такія жарты. Алесь жа хлопец і няўпарты, ён моўчкі костусю ківае, пайсці на двор з ім заклікае. Разблутаць трэба ім пытанне, якое ўжо карціць ад рання, калі каму дзе пасвіць статка. Скажу я вось як табе, братка. Мы ўдвух з двара пагонім разам і папасем пад тоўстым вязам. Калі кароўкі папаўнеюць, бакі іх трохі пакруглеюць, тады запусцім на балота, і закіпіць у нас работа. То ты, то я на перамену. Ідзе я толькі мёд той дзену, жывот зрабіць хіба ў 2 столкі, як мех баландзішын на зёлкі. І хлопцы ў згодзе жартавалі, ды ў лес за рэчку паглядалі. Пазбыўшы важнае пытанне, чакалі першага спаткання з гасцьмі, якіх сюды наедзе. Мо ўжо хто клыгае з іх недзе. Малыя дзеці і дзяўчаткі вярцеліся больш каля маткі. То часам ёй чым памагалі, а часам проста заміналі. У ўсіх была тут думка тая, што дзень сягоння незвычайны, а дзень асобны, разнастайны, які ў год толькі раз бывае. На гэты дзень і сама хата была прыбрана зухавата, памыты лавы, стол, падлога, а каля покуці святога, дзе сцены клёнамі ўбраны, абрусам белым стол засланы. Святых паперы агарнулі, яны лагодня неяк зірнулі, як бы ім вельмі падабалась, што ім увага аддавалась. Мужчыны зараз па сняданні пайшлі ў гумно на спачыванне, аддаць мінуту для дрымоты. Прыветна скрыпнулі вароты, з вясёлым шумам расчынілись, у гумне мужчыны прыпынілись, усяго паўнютка, хвала Богу, збажынкі новай, мурогу. Здавалось, стрэхі і пярылы ўсяго трымаць не мелі сілы, бо з 2 бакоў над самым токам, калі на іх ты кінеш вокам, сянцо збажынка навісала, тут лугам, полем патыхала, а на гваздзі ў таўшчэрным шуле цапы віселі, бы заснулі. А вілы, граблі і мяцёлкі, малацьбітовы прыяцёлкі каля варот адны стаялі. Таксама працы ўжо чакалі. У нас сягоння свяціся. Так, дзякуй Богу, паджыліся. Эх, брат Міхась, была б то ўласнасць, зямля ўся гэта, сенажаці. Чаго б жадаць тут болей, браці? І лес, і паша, неба, яснасць, і чысты дух, і рэчка Нёман. Куток павабны тут захован. Каб гэта свая ўлада, нашто б лепшая пасада. Міхал выразна замаўкае, і торпы вокам акідае. Так, брат, падумаць моцна трэба, само не зваліцца нам з неба, каб мець больш пэўны свой прыпынак і мець у ўласнасці будынак. І так яны разгаманілись, што і на салому не лажылись. І ўсё ж не бацькаўшчына гэта. Жывеш да часу, з лета ў лета, а ліха вынікне якое, падумаць жудасна пра тое. Чаго ж у жыцці не хапае? Дзе гэта сіла, дзе моц тая, што перашкод сабе не мае, і ставіць зразу ўсіх на ногі, вядзе на вольныя дарогі і свет прасторны адчыняе. 2 рэчы трэба мець, каханы. Адна рэч розум выхаваны, умець прадгледзець, прылаўчыцца, на цвёрдым грунце закрапіцца. Другая рэч, Антось харошы, таксама трэба мець і грошы.
Міхал прамовіў ціхім басам. Алесь і Костусь гэтым часам гасцей пад дубам вартавалі і між сабою жартавалі. Згадай, Кастусь, Алесь пытае, хто першы ў госці завітае? Ну, хто ж, вядома, Юрка, дружа. Чаму? Бо мёд ён любіць дужа, а там, глядзі, Язэп прыпрэцца і Фабіян з ім з Караліны. Падвып'юць, ведаеш, мужчыны, ото гаворка распачнецца, а там Кандрат возьмецца ў бокі, напэўна, пойдзе ён у скокі. Яго Ялэўка падтрымае, а Вухін песню заспявае. Пі гарэлку, суседзе, глядзі, глядзі, хто гэта едзе? Алесь ускочыў, пазірае і локцем Костуся таўхае. Ды гэта ж Вухін, брат, ён самы. І хлопцы кінуліся ў браму, бягуць на выперадкі ў хату. Ужо Вухін едзе, Вухін, тата! Цыц! Не смець казаць мянушку, а то зніму на вас папружку. І бацька бровы пасувае, пільчак чысцейшы адзявае, ідзе на двор для прывітання і для пачэснага спаткання. Андроцкі Вухін пад'язджае і так коня свайго спыняе, як бы супыну конь не мае, хоць конь, як вол, непаваротны і бегчы ўжо не так ахвотны. Кадушка Зося сонцам зяе. Міхал ёй злазіць памагае, яна ж як гліна, надта цяжка, пад ёю крэхча каламашка. Ну, прошу ў хату. Проша, кумка, глядзіць, бутэлька з яе клумка. У перавалку, як бы качка, у хату ідзе кума сваячка. Тут гаспадыня выбягае, ёй дзверы ўсе не адчыняе, кабеты тварамі самкнулись і так прыемна усміхнулись, як бы злучыліся дзве рэчкі. Гарохам сыплюцца славечкі. А дзе ж моя дачка хрышчона? Спытала Зося. Дзе Алёна? Ваўчком Алёнка пазірае, яе тут Зося абнімае, гасцінцам дзеўчынку трактуе, яе і песціць, і цалуе, у вочкі ёй глядзіць прыветна, сама Яхіміха бяздзетна. Алесь пад гэты шум вітання разгледзеў клумак увесь да звання і шэпча Костусю на вуха. Там, брат, гарэлка весялуха, і каравай, і сыр, як плаха. Калі б не ведаць таго страха, ось бы дзе можна пажывіцца. Але чакайце, даляжыцца і каравая закаштую, цябе таксама пачастую, і хлопцы толькі пасмяялись, ды вон за дзверы паімчались. Яхімаў воз ужо прыбралі. Коня на лейцы навязалі ў кустах альховых каля дуба, дзе пагуляць было так люба. Яшчэ чакаўшы з паўгадзіны, Язэп прыехаў з Караліны, жыхар заможны і выдатны, ва ўсім прыкладны, акуратны, і ў гаспадарцы, і ў банкеце. У паноў быў нават на прыкмеце, такі уважны і шляхетны. Далёка ў воласці прыметны, хоць не шляхецкага ён роду, але падтрымліваў іх моду, а гаспадыняй меў дваранку, вельмі панадную шляхцянку з прыгожым тварам, з тонкім станам. Жыў у фальварку Язэп панам, і гаспадарку вёў умела. Само сабою, зразумела, яго спаткалі тут пачэсна, гаспадары з гасцямі сумесна. А там Кандрат коня сцябае. Эй, смерць турэцкая гукае. Як толькі згледзелі Кандрата, загаманіла зараз хата. Ну вот і бортнік наш імчыцца, усіх насмешыць, раскрычыцца. Ноль, смерць турэцкая, мякіна. Кандрат жартлівы быў мужчына і каля пчолак хадзіў смела, бо надта добра ведаў дзела. Прынамсі, гэтак тут казалі, калі Кандрата разбіралі. Прыехаў з маткаю старою, якую зваў часцей Савою. Худы, высокі, сухарлявы, для ўсіх жаданы і цікавы. Вайшоў Кандрат і павітаўся, і пра здароўе распытаўся. Дарота, пальчыха старая, таксама хлебам дом вітае. Такі ўжо звычай беларускі, у клумку выпіўка закускі. Калі ўсе госці пазбірались,
Антось с Кондратом пожагнались, узялі і ночвы, і куродым. Ну, памажы святым і кодым. Куды ты лезеш, ось дурная? Кондрат з пчалою размаўляе, а пчолка нібы ў павуціне, у яго заблуталась шчаціне. Злавіў пчалу і адкідае. Даўжнік павольненька вымае. Ах, вы, гультайкі, плястры голы, хоць вы даўно старыя пчолы. Дай дыму ім, дай ім дыму. А, трохі ёсць. Давайте выму. Кондрат дзялянкі падразае і крэхча, бедны, і пацее. Пчала ад дыму бы п'янее, у галовы далей запаўзае. Насілі, бедныя, збіралі, а мы ў мінуту ўсё забралі. Тут пчолкам шчыра спагадаюць, ды новы вулей падглядаюць, пакуль усіх не перабралі, і ночвы мёду не надралі. Гудуць пакрыўджаныя пчолкі, бы плачуць бедныя саколкі, што праца іх неспадзявана людскою хцівасцю забрана. Прынеслі ночвы мёду ў хату. На долю выпала Кондрату дзяліць мёд гэты між кумамі. Жанкі ідуць сюды з банамі, тут смех і жарты, таўканіна, найцікавейшая часіна. І стол тым часам накрываюць. Гасцей шумлівых запрашаюць, садзяцца госці, ды не зразу. За стол не лезуць для паказу, бо так шляхетнасць вымагае. Ідзе тут спрэчка немалая, калі пачнуць тут адмаўляцца. Сядай, Язэп, няхай садзяцца, а я прыткнуся потым з краю. Ах, вось дзіўны, ну, сядаю. Пан Фабіян, і ты, Кондраце, Яхім, і Ян, і Юрка, браце, ну, проша. Пасадзілі, такім жа чынам упрасілі жанок прысесці тут на ўслоне. Антось у ход пусціў далоні, і коркі спрытна выбівае, так што здзіўленне выклікае. Крыніцы бурнага натхнення, мінут вясёлых ажыўлення стаяць, як біскупы бутэлі, і ласа ўсе на іх глядзелі. Ляжыць гарамі ў іх падножжы закуска, гэта міласць Божа. Тут сыр, як першы снег бялюткі, каўбас прыемнейшыя скруткі, што толькі ёсць у Беларусі. Мой мілы Янка, мой купала, у агульны вір нас доля ўгнала, чаму часінай тою мы не спаткаліся з табою, каб стол сялянскага банкету развесяліў душу паэту. Міхал тут чарку налівае. Ну, да каго ж мне піць, пытае, гасцей абводзячы вачыма. Пускай з канца, пачні з Яхіма. Ну, кум Яхім, стары дружака, няхай мяне на згора ўсяка, дай Божа добрую прыгоду, каб больш на лета было мёду, каб мы пілі, яшчэ прасілі, каб на галовах захадзілі. Дык будь здаров. Ну, дай жа Божа. За ваша, госцейкі, здароўе. І пасля гэтага прыслоўя Міхал куляе чарку гожа. Глынуў і губы абцірае, Яхіму чарку налівае. Из рук у руки ходзіць чарка, шаломіць головы ім шпарка, і госці штораз весялеюць. І больш іх твары чырванеюць, а голас скрэпне і дужае, і смех гаворку аздабляе. Для ўсіх ласкава і пачціва, як бы пад ветрам тая ніва, гасцей частуе гаспадыня, і на ўсіх чыста вокам кіне. То сыр, то масла ім падносіць, і закусіць так шчыра просіць. Ну, закусіце ж, калі ласка. Вось проша сыру, проша мяска, ці кумпячка або каўбаскі. Ну, пірага хоць закаштуйце, бярэце масла, не шкадуйце. Бутэлька выпіта, другая, як бачыш, месца заступае, а госці вокрыкам здзіўлення яе вітаюць тут з'яўлення.
Жанкі таксама балявалі і ад мужчын не адставалі, але ад іх адмежавались сваёй гарэлкай частавались. Гарэлка ж іх тым адразнялась, што ў бутлі слодыч дадавалась. І вось зірнуць было цікава, як у жанок вялася бава. І колькі мілых было сварак, як адмаўляліся ад чарак. Ну, проша ж, пані Юзафова, ой, не, кумка, даю слова, зусім я п'яна, бойся Бога. Ну, выпіш, кумачка, нічога. Кума на просьбу паддаецца, за чарку тройчы ўжо бярэцца, і толькі-толькі прыгубляе, і чарку зноў не дапівае, і руку цягне да бутэлькі. Не дам, кума, не дам, Анелька, бо ўжо так звычай вымагае, хто чарку п'е, той налівае. Ну, выпіш чыстенька, чыстютка. Ой, я ж п'янею вельмі хутка, Язэп мой лысы унь сярдуе, куму Анелька тут цалуе, і адмаўленне тым канчае, што гэту чарку асушае. І вось жанчыны не стрывалі, і песню кпіну заспявалі, каб пасмяяцца з нежанатых, з Антося, Яські і Кандрата. Сядзіць дома, як пужала, не з кім слова мовіць. Ой, жаніся, з часу мала, старасць цябе зловіць. Постарэеш, небарака, дзеўкі ўсе зракуцца, а ты будзеш, як сабака, туліцца і гнуцца. І падлізваць будзеш місы не свае, чужыя. Дык жаніся, Кандрат лысы, жанецесь, дурныя. Ну, зацягнулі ўжо, завылі. Адно б вы толькі і жанілі, у турэцкія высватці. Як вас няма, то ціха ў хаце. Кандрат вачыма тут бліскае, а Яська, брат яго, спявае. Я адзін, сцежкі мне адчынены ўсюды, а як жэнішся, тады не хадзі нікуды. Я адзін, я казак, і на ліха жонка, яна звяжа цябе, чортава галёнка. Бог мужчыну стварыў, потым памыліўся, драў чупрыну, аддам, што з Евай жаніўся. Ось так вы іх, вось малайчыны, і аж неўрымстуюць мужчыны. Ну, выпіць, хлопцы, трэба. Яхім, пускай, брат, да Язэпа. Не, брат Міхась, даль Бог, не буду. Пі, не люблю цябе, маруду. Яхім дайшоў да пункту тога, дзе ён у сведкі клікаў Бога, што больш не вып'е ўжо нічога. Але Яхімаў звычай зналі. Дружней мужчыны насядалі, і наш Яхім хоць і бажыўся, але і з бажбою піць злажыўся. А далей ён такім жа чынам рабіў замінкі тут мужчынам, але піў чарку ў чарку з імі, і вось ён лыпае вачымі, і рукі зараз разнімае, старую песню зачынае. Ой, ляцеў авадзень, а насустрач мушка, прыхіліся, кума, пашапчу на вушка. На хату Ганна выступае, уладкі плешча, падпявае. Зайграйце музыкі, каб я паскакала, купіў бацька чаравікі, каб я патаптала. Мужчыны выклік той прымаюць і Фабіяна выпіхаюць. У скокі зараз жа пусціўся наш Фабіян і закруціўся. Падзівіся, гапка, як трасецца шапка. А замест шапкі валасамі трасе, як ветер каласамі, і размінае свае косці, і разышліся нашы госці. Тут грэбень, пальчык Ян хапае, сюды паперку далучае, ды так жа грае спрытна, здольна, што ногі скачуць мімавольна. Без музыкі, без дуды ходзяць ногі не туды, грай жа, дудка мая, куды дудка, туды я. Сам гаспадар з кумой Анелькай, руку прыгнуўшы над камзэлькай, на панскі лад мяце вальцуе, усіх далікатнасцю касуе. Таксама Юзаф з Караліны не траціць добрыя часіны, і з гаспадыняй так кружыўся, аж покі потам лоб не змыўся. Андроцкі кінуў і бажыцца, сядзіць не можа варушыцца. Адзін з ім Юрка яшчэ бае. Яхім жа тоненька спявае. Пі гарэлку, мой суседзе, покі п'ецца, конь дадому сам заедзе, не саб'ецца.
Скакать хочу, хто мне паграе музыку. Пальчик Ян гукае і, не чакаючы адказу, у танцы рынуўся адразу. Прысеў наш Яська, закруціўся. Ды як пайшоў, ды як пусціўся, адкуль ідзе і што бярэцца. З дарогі ўсё змяце, здаецца. Там, тарарам, там таці-таці-та-там, хадзі хата, хадзі печ, не шкадуй же сваіх плеч. Я найму дудара, дудары какамара, грай дудары, грай, а ты, муха, выцінай. Грай на скрипцы, сляпень, на басетлі авадзень, чмель у бубен бубні, шэршань песню утні. Я хачу паскакаць, усіх на баль пасклікаць, разгарніся ж душа, сцеражыся тамаша, бо тады толькі пан, калі добра я п'ян, тады весел і рад, і сам чорт мне не брат. Там, тарарам, там таці-таці-та-там. Лысы чорт бег з балота, надоела адзінота, і хіцёр азмыліўся, ажаніўся і ўтапіўся. А не будь, чорце слабы, і не рэмсціся да бабы. Баба доўгі волас мае, каго хочаш ашукае, і Язэпа, і Міхалу, а мяне не ашукала, хіба толькі розум страчу. То я тое ліха ўбачу, але не недачакання, не пацерплю ашукання. Тут госці з месца паўставалі, уладкі білі, падпявалі, бадай ён скіс, ото прыўдаўся, а пальчык пыху набіраўся. І ўсё нагамі вырабляе, як бы сам чорт яго шугае, і плечы скачуць, рукі ходзяць, і ў абурэнне ўсіх прыводзяць. Тым часам стала і змяркацца. Панове, час збірацца, а пасядзеце, пагуляйце, павесялецесь, паспявайце. Ну, песню пачынайце. Ой, пара вячэраць, няма ж бацькі дома, ці яму дарожка гэта незнаёма, ці ён памыліўся, ці конічак збіўся, ці сярод дарогі ён адзін спыніўся. Блудная дарога, ды конь яе знае, толькі ж конік волі сам прыйсці не мае. Ой, хто ж па дарозе коня паганяе, сам песню спявае, а тот сусед едзе з гасцінцам вялікім, вязе сыну боты, дочцы чаравікі, а нашага бацькі ўсё няма, гуляе, і пра сваю хату, пра дзяцей не дбае. Пара спаць лажыцца, няма бацькі дома, і дарога біта, і добра знаёма. Вось і поўнач скора, а ўсё няма таты. Ой, пара нам госці, ой, пара да хаты. І нейкі жаль няяснай страты ад гэтай песні патыхае. На свеце ўсё канец свой мае, і ты, мінуце на змярканне, спяеш нам песню расставання. І госці свой банкет канчаюць, адны другім дабра жадаюць, а ў час апошняй развітання стаялі цмокі цалавання. Калі што кепска, то даруйце. Ну, выбачайце ж, не крыўдуйце. Зварот пары, зніканне лета, то водгулле душы паэта, то смутны вобраз развітання, то струн дрыгучых замірання, натхненнай песні жаль сардэчны, жыцця і смерці сімвал вечны. І люб, і смутен час прыгоды, калі душа ўсяе прыроды з тваёю злучыцца душою у адным суладдзі і настроі. І ты маўчыш, маўчаць і далі, як бы ў адной агульнай хвалі, у адной асветленай часіне жыццё злучыла свае плыні і бег свой вечны прыпыніла,
і неба твар свой адчыніла. На залаты парог паўдзення, скрозь беларумнае адзенне, у багне неба яснасіней ступае сонца, як багіня, і стрэлы косы раскідае, як чараўніца маладая. Пад гэтай ласкаю зіяння, у спагадна добрага ўзірання, усё заспакоілася, неба і поле знятага ўжо хлеба, і гэта далі лугавіны. На ніцях белай павуціны прывозяць восень павучкі. Яе красёнцы чаўначкі ў моры лесу мільгатнулі, і лісце ў багру апранулі. І з кожнай лісцевай галоўкі глядзіць твар восені свякроўкі. Павее ветрык, шурхнуць травы, няма ў ім ласкі, ні забавы, не то ні шолах каласочкаў, не смех блакітных васілёчкаў у межах росных збыжыны, не то ні музыка вясны, а ціхі жаль і нараканне, з жыццём і з сонцам развітанне. Шыбуюць гусі ў край далёкі, і жураўлі ў той самы край. Бывай жа, лецейка, бывай, бывайце, родныя валокі. Ну, кажа раз Міхал, як будзе? Ужо вучаць дзеці ў школцы людзі. Пора бы нашым за навуку. Аддаць у школку іхняў руку, давай харчы, наймі кватэру. І бацька тут, як на паперу, стаў вылічаць расходы, страту і кончыў тым. Лепш к сабе ў хату, не трэба і кланяцца Яхіму, наняць дырэктара на зіму. Ну, хоць бы Яську Базылёва. Дамо рублёў 3, гатова, а хлопец спрытны да навукі. Ну, Яська майстар на ўсе рукі, як да сярпа, так і да кнігі. Але ці будуць хлопцы слухаць, каб не прыйшлося часам нюхаць яму ад вушняў сваіх хвігі, Антось заважыў. Як то хвігі? Няхай асмеляцца псялыгі, ускіпеў Міхал. А гэта што? Як ад свянцаю разоў 100, як адлуплю 3 дні не сядзе. Тут вочы ўніз спускае ўладдзя. Ды слова ўставіць смеласць мае. Я больш забыўся, як ён знае. О, ты разумны, ты ўсё ўмееш. А 5 ды 2 не зразумееш. Дурны ў задачах, як дубіна, спыняе бацька грозна сына. Але вучыцца мне без дуру, а не, як з гада спушчу скуру. Усё разумець павінны самі. І бацька ўсіх абвёў вачамі, кіўнуў выразна на аборку, на тым і кончылі гаворку. Яшчэ дырэктар не з'явіўся, а ўладзе хлопцам пабажыўся, што ён за вуха ўзяць не дасца, няхай лепш возьме яго трасца. У 2 нядзелькі па пакровах прывезлі Яську ў лапцях новых. За ім 2 боты без абцасаў, насіў іх Яська з даўніх часаў, ад брата кіксы дасталіся, на ўсякі выпадак нясліся. Ну вось дырэктар вам. Глядзіце, Міхал ківае тут на Яську. За кнігі заўтра і за ўказку, бо грошы бацькавы не смецце, каб мне вучыліся старанна, не патураць ім ані звання. Міхал звярнуўся к дырэктору. А не паслухае, который цягні за вуха на калені, знайду лякарства я ад лені, а будзе ісці навука туга, падгоніць бацькава папруга. Стаялі хлопцы і маўчалі, на Яську зрэдку паглядалі. А сам дырэктар звузіл ростам у сваім уборы бедным, простым, у зрэбных портках і кашулі, стаяў, як бы яго прыгнулі, такім мізэрным і маўклівым.
У халаце суконным сівым, счакаўшы трошкі, ён ачнуўся, прыйшоў у памяць, азірнуўся. Ён знаў усіх, і яго зналі. З уладзем колісь сябравалі, але цяпер не тыя часы. Рабіць нязручна выкрунтасы, бо цвёрда помніць, ведаць трэба, на ім ляжыць цяпер вучэба. Ён толькі летась скончыў школку і веды меў адну столку, ды і тых патраціў з палавіну у полі гонячы скаціну. Таксама хлопцы разважалі і як трымацца з ім не зналі. Ці мець яго за панібрата, ці лепш з ім быць далекавата. Уладзік зараз шмых у дзверы, такія меў ужо манеры, ды ішоў пыніць ён гаспадарку. З навукай хлопец штось не ладзіў, а Еўтушэўскі яго гадзіў, ярэмцам клаўся ён на карку. Алесь за комінак схаваўся, адтуль на Яську прыглядаўся і думаў там сабе без шуму якуюсь смешную знаць думу, бо зрэдку ў голас усміхаўся. Яшчэ раз Яська азірнуўся, павесіў шапку, распрануўся, як вузел хлопец невялічкі, крыху маркотна з непрывычкі, бо тут так ціха, глухавата. Лясы, кусты і адна хата. Тут жыць сапраўды страшнавата. Лагчыны, яміны, раўкі, тут, пэўна, шворацца ваўкі, і злыдні ходзяць ваўкалакі. Папаўся ён тут небарака, а лес пануры і страхлівы. Дырэктар наш быў палахлівы. Няма ні веры, ні надзеі на вельмі добрыя падзеі. Эх, цяжка жыць тут будзе, цяжка. І нават каецца наш Яська, на што даваў ён сваю згоду. Каб знаў, не ехаў бы ён з роду, бо прападзе ён тут, як мыш. Але ўжо выпілі барыш, і сам ён чарку выпіў, шкода. У запек Яська ідзе, садзіцца, да дзела ж трэба прыступіцца. Хоць і папаў ён у няволю, але выконваў сваю ролю, бо так і гонар ты свой згубіш. Ну ты, Костусь, чытаць любіш? Дырэктар Костуся пытае, абы хоць гутарка якая. Люблю, але яшчэ не ўмею, складоў ніяк я не здалею. Ну, гэта, брат ты мой, паўгора. Склады чытаць ты пойдзеш скора, абы каб літары нам знаць, а на склады ўжо напляваць. Паслебізуеш і нічога, не трэба розуму тут многа. А як Алесь? Алесь вучыўся, пісаць ён нават налажыўся, гаворыць Костусь пра Алеся. Што ўжо з мяне вы смеяцеся? Алесь аклікнуўся ім з печы. Хоць і пішу, да недарэчы. Калі што і ведаў, то забыўся, бо ўжо даўно пісаць вучыўся. Цябе ж, нябось, вучыў Лапата, уступіўся Костусь зноў за брата. Ты ў школе быў, Алесь, паўгода, пісаў на дошцы кучка, мода, пісаў і конь, і вецер вее. Не, наш Алесь пісаць умее. Ну, гэта я то трохі знаю, хоць часам сам не расчытаю, што напішу. Такі пісака не расчытае і сабака. Алесь за бэльку сунуў руку, раз справа ходзіць пра навуку, дастаў сваю цятрадзь старую. Ось паглядзі, як я малюю, якіх я тут наставіў птушак, каракуль розных завітушак. Вось гэта кучка, гэта мода, а гэта конь. А тут колода, а тут пісаў дядька Антось, ён піша хораша, нябось. Неправда? Можна падзівіцца, ён штось пісаў тут яшчэ ўлетку, як браў кабылу на заметку, калі ёй трэба жарабіцца. Глядзелі ўтрох на гэты сшытак і ўсё разгледзелі да нітак, і хлопцы тут пасябравалі, языкі Яську развязалі, сышлі з навукі на другое, зайшла іх гутарка аб тое, чым гэты кут багаты, слаўны. Сярод звяроў тут лось быў глаўны, і вучням нават тут прыйшлося сказаць дырэктару пра лося, які вялікі ён, рагаты, паджары і стрынгаляваты, калі глядзець на яго ззаду, а з галавы раголь грамада. За ім шоў воўк, зайцы, куніцы і многа ўсякае драбніцы. Барсук, каза, лісы, вавёркі, тхары і ласіцы і норкі. Дырэктар слухаў з захапленнем.
Дзівіўся розным тут здарэнням, як барсука ў парэчы білі, як тут куніц тхароў лавілі, які характар нораў звера, якая воўчая манера. Таго не чуў наш ясь ніколі, хоць быў 4 гады ў школе. А на канцы, як пра гасцінец, сказалі яську пра звярынец, каб скончыць тым усе навіны. Звярынец, загарад казіны, усё гэта панскія забавы, і сам звярынец быў цікавы, высокі, зложаны з бярвення і такі моцны на здзіўленне, каб воўк да кос не мог дабрацца, ні праз той верх, ні падкапацца, не ўсунеш пальца там нідзе ты. Адным крылом звярынец гэты сюды выходзіў на дарогу. Займаў ён цэлую разлогу, і лес, і луг, і часць крыніцы. Улетку ў ім растуць суніцы. Ідзе цячэ ў хлапцоў размова, і яська зрэдку ставіць слова, пра сёе-тое распытае. Размова ладная, жывая. Страхоў такіх тут наказалі, што ў яські коленкі дрыжалі, і нізавошта па вячэры не смеў ён выйсці вон за дзверы, а перад тым, як спаць лажыцца, ён мусіў к хлопцам паддабрыцца, і хлопцы цёмнаю парою ішлі на двор з ім грамадою, і там стаялі, не ішлі ў хату, пакуль з натурай меў расплату. Затым у запек шлі і спалі. Туды ж і яську яны бралі. Ён усярэдзіне лажыўся, ляжаў маўчком не варушыўся, абы не легчы толькі з краю. Бо я з вас коўдру пасцягаю, якое ж будзе вам тут спанне, казаў наш яська ў апраўданне. Мінула ночка, дзень праз вокны знішчае цёмныя валокны, на печ, у запек зазірае, і ножку з хаты выціскае. У печы ўжо палаюць дровы, і іх астатнія размовы так гучна, бойка застралялі, як бы паны запалявалі. Хлапцы памыліся рупліва, і ўсе з дырэктарам пачціва пасталі ў рад прад абразамі. Маліцеся ж вы са слязамі, каб даў Бог здольнасці, ахвоты да вашай новай работы, панятнасць добрую і памяць, усё браць на розум вам і цяміць, і каб да кнігі вас гарнула, сказаў Міхалца нам прачула. І хлопцы ў нейкім захапленні пасталі раптам на калені, і так набожненька малілись, што аб падлогу лбамі білись. А па сняданні за навуку. І не чакаць мне на пануку, і самі знаеце свой парадак, каб і да кніг, як да аладак, таксама дружна наляталі. Дырэктар, хлопцы ўсе маўчалі, схіліўшы ў думныя галовы, пакуль цягнуліся прамовы. А ты, дырэктар, ведай дзела,
Прыпрыг добра, як вужакаў, каб аж заенчыў і заплакаў, каб у галовах іх кіпела. Калі з чаго не разумее або не ў часе задурэць, і так падыме часам спрэчку, стаў на калені і на грэчку. Ого, подумали хлопяты, няўжо дырэктар так заўзяты, што будзе права сваё правіць і на калені штодзень ставіць? Ну што ж, пабачым, памяркуем. А здзеку кпін не падаруем. Няхай анно кране за вуха, як выйдзе ён на двор. Псяюха адзін без нас, як цёмна стане, тады што скажаш нам, Іване? Але навука аказалась не гэтак страшна, як здавалась. Дырэктар выдаўся мяркоўны і лепшы нават, як свой кроўны, умее з ім толькі пагадзіцца. Раменным вушкам паддабрыцца ці падшыванку звіць налапаць, за вуха ён не будзе цапаць, наадварот. Тады ты дока, у навуцы пойдзеш ты далёка. І толькі ўладзе хібіў часта. Задач ніяк не браў і баста. Як з ім дырэктар наш не біўся, не з месца раз ужо спыніўся. А не на злосць яму гаворыць, а то часамі з ім і спорыць, ці проста дражніцца, смяецца, і ўзяць за вуха не даецца. Тады дырэктар адступаўся і да другога зварачаўся. Ды толькі вось чым скутак дрэнны. Міхал быў сам крыху пісьменны, і падлавіў ён раз Алеся. У законе Божым, як у лесе, не цяміў хлопец нічагутка. Адам і Ева, збойца Каін, разоў 15 ім аблаен, але няма ўсё таго скутку. Два словы скажа і запнецца, бы галава там чым заткнецца. Ну, проста зробіцца, як звон. Алеся лаюць за закон. Ото бяспамятны дурніца. Бадай ты спрохся быў, тупіца. Смяюцца, строяць з хлопца кпіны. Няма спакою ні часіны. Алесь пакутуе і плача. Надыдзеш, гэтака няўдача. І вось, зашыўшыся на печы, ён разважае недарэчы. Як тут зрабіць і што парадзіць, куды б закон яму справадзіць? Згарэлі б вы былі начаткі, парву нашчэнт вас, небажаткі. А што ж, пакромса ціхі квіта, абы зрабіць тут шыта-крыта. Алесь па сталым разважанні прыйшоў да тога праканання, што каб палепшылась вучэба, то гэту кнігу знішчыць трэба. І вось уночы наш дабродзей устае і крадзецца, як злодзей, і кнігі з скрынкі выкідае і пад сталом іх растрасае. А ненавісныя начаткі парваў па самыя акладкі. Вось вам Абрам, Ісак і Якаў, паплачце вы, бо я ўжо плакаў. Зрабіўшы строгую расправу, ён кінуў далі іх пад лаву. Як быццам тут каты гулялі і штук такіх навытваралі сваімі гульнямі і скокам, і скрынку ставіць Алесь бокам. Паслухаў. Не, ніхто не чуе. І ў запек ціхенька шыбуе. Назаўтра, раненька да свету, руплівасць матку падымае, яна ўстае, крыху ўздыхае. Работа розная чакае, і рух находзіць на кабету, карчашку паліць на камінку, садзіцца прасці на часінку, пакуль у печы не падпаліць, тады работа ўся наваліць. І дзядзька зараз абудзіўся, у вокны глянуў, мо спазніўся. Ох, трэба ж борзда абувацца і з малацьбою паспяшацца, бо мы ж з Божай так паелі, і злазіць борздзенька з пасцелі. Алесь не спіць, ён у трывозе. Што на сягонняшняй дарозе яго з начаткамі чакае? Як сойдзе хітрасць яго тая, а як успомніць пра начаткі, так і палезе душа ў пяткі. Абуўся дзядзька, штось шукае, і раптам голасна пытае: «А во, хто ж кнігі так раскідаў?» Алесь нічым сябе не выдаў, заплюшчыў вочы і чакае, што тут далей будзе. «Скажите, миленькие люди, мои ж вы родненькие матки, як расчвартованы начатки!» Пад лавай дядька вядзе следства. Якое зроблена калецтва! І маці прасці перастала, глядзіць і дзівіцца нямала.
Каты, напэўна, кажа маці, бо гэтак бегаюць па хаце, калі разыдуцца часамі. Алесь падзячан добрай маме, бо маці ў тон яму трапляе і на катоў віну складае. І бацька ўстаў на гэту справу пабачыць дзіўную праяву. Всё будзе добра, калі тата не надта возьмецца заўзята. Алесь пад коўдрай разважае, і страх мацней яго шугае. Да кніжак тут усе сышліся, і разважанні пачаліся. Начаткі доўга разглядалі, як іх каты пашматавалі. Алесь за печчу весялее, але падняцца ён не смее, каб там чаго не наплясці, на след старэйшых не ўзвясці. Не, трэба устаць, канечна, бо так ляжаць, брат, небяспечна. Яго аж коле пад лапаткі. Устае, глядзіць ён на начаткі, глядзіць ды ў слёзы, як заплача. Ах ты, халерына кацяча! Алесь прыйшоў у гнеў, у дзікі, у абурэнне, жаль вялікі. Катоў ён бедных б'е, ганяе, з-за хіп у сені выкідае, як бы яму тыя начаткі мілей бацькі, мілей маткі. А гэта Каіну не шкодзіць. Нашто ён Бога ў зману водзіць? Няхай братоў не забівае. Начаткі дзядзька разглядае, ківае хітра на Алесе. Няма ні Сіма, брат, ні Хама, падралі ўдребязгі Адама, а Ева дзесь сядзіць на стрэсе. Нідзе не знойдзеш Саламона, кот на хвасце панёс Самсона. Тут, брат, Ісая і Агей, прарок Ілья і Елісей. Пастаў цяпер ты Богу свечку, за цэп бярыся ты за грэчку. Начаткі ж сунь ідзі пад стрэху, і аж заходзіцца ад смеху. А каб яны павыдыхалі, чаму задачніка не рвалі, сказаў уладзіў засмучэнні. Даеш такія бог здарэнні, але не мне яны трапляюць, мяне заўсёды абмінаюць. Тут нават бацька не стрымаўся і нечакана засмяяўся. Алесь пачуў, мінула ліха, і сам сябе ён хваліць ціха. І так на сэрцы праяснілась, як бы гара з плячэй скацілась. І думаў ён і пацяшаўся, што ўжо з законам паквітаўся. І цэлы дзень ён быў вясёлы, як бы яго няслі анёлы. Ды памыліўся ён без меры. Прыходзіць бацька па вячэры, Алеся з запеку ён кліча, ды ў нос начаткі яму тыча. Глядзіш ты іх цяпер як вока, папруга ўжо не так далёка. Калі каты іх зноў парвуць, то пухіры тут паўстаюць. І тое месца сына блазна айцец паказвае выразна. Алесь у смутку джургануўшись, пашыўся ў запечак сагнуўшись, і доўга ён заснуць не можа. Зноў лот, Абрам, мой моцны Божа, уваччу начаткі мітусяцца, ад іх няможна адвязацца. Зноў тая самая бядота, зноў слёзы, крыўда і згрызота. Адно Алеся суцяшала, і Кастуся бяда спаткала. Кастусь на веруі сеў макам, абодвум кепска небаракам, і кажа раз Алесік брату: «Закінем кнігі ў снег за хату, ты верую, а я начаткі, і пойдуць іншыя парадкі. А будуць біць. То што, паплачам, затое ж потым мы паскачам. А тата кніжак зноў дастане. Ну што? І тым дамо мы рады. А там падыдуць і каляды, а там, дасць Бог, вясна настане. Эх, брат, які ты баязлівы, не бойся, Костусь, будзем жывы. Чаго баяцца, нічагутка, закінем іх у снег ціхутка. А ты маўчок, ні шэп, ні слова. І ўсё, брат, пойдзе адмыслова. Не, брат, Алеська, не рабі ты, бо тата наш такі сярдзіты. Дык ты не хочаш? Не, баюся. Адзін і я, брат, адступлюся, сказаў Алесь, засмуціўся і ў свае думкі углыбіўся. На скорым часе ранічкою Алесь у кепскім быў настроі. Хадзіў, бурчаў, не змоўчваў маме, ўсё да гары вярнуў нагамі. Бадай яны былі згарэлі, і дзе чарты іх тут падзелі? Чаго ты шворышся, мармотка? У пытанні маткі злосці нотка.
Зусім Алеся ўгнявіла. Зірнуў на матку ён няміла. Няма начатак. Зноў начаткі. Калі ўжо будуць ім канчаткі? Ён ператрос і ў угалочкі, як ёсць аблазіў і куточкі, глядзеў за бэльку і ў пячуру, падняў такую шуру-буру, што хоць ты з хаты выбірайся і тых начатак адцурайся. Алесь раскісань у гуморы. Мо іх забраў Марцін з каморы? Марцін нядаўначка з кватэры прыносіў нейкія паперы. Алесь Марціна прыплятае і ўсё шукае, ды шукае і не знаходзіць сваю страту. З гуменца бацька шусь у хату і, не гаворачы нічога, рвануўся раптам да малога, аж задрыжаў, і ў момант вока ўгары матнуўся пас высока, і ў тую ж самую хвіліну агнём апёк Алесю спіну. Але заенчыў праразліва, упаў і зноў схапіўся жыва, а дзеці ў плач, у енку, слёзы, і ўсе разбегліся, як козы. А бацька страшны, поўны злосці, Алеся лупіць без літосці. І маці рады даць не можа, так моцна бацька абурыўся. Даў Бог к Савэры налучыўся. Пакінь, Міхал, пакінь, нябожа, апамятуйся, ці так можна, на смерць заб'еш неасцярожна. Прыбег і дзядзька на падмогу, на сілу вырвалі нябогу, а бацька сек пытаў скрозь гнеў, куды начаткі гад задзеў. Алесь без вопраткі і босы бяжыць у снег праставалосы, за хлеў ён чэша без аглядкі. А во яны, а во, начаткі. І мушу я адно зазначыць. Няхай тут праўду кожны ўбачыць, што гэта прыкрае здарэнне пайшло яму на паляпшэнне. Малюнкі родныя і з'явы, як вы мне любы, як цікавы. Як часта, мілай чарадою, вы ўстаяце перада мною, і так панадна смеяцеся, жывою баграю на лесе, і златаблескімі снапамі праменняў стрэлаў над палямі, і брылянцістаю расою, калі гарачаю касою скрозь лісце ў сетачкі аконцы, на ёй заззяе ціха сонца. Яе так песціць, так кахае, па ёй вясёлкі рассыпае. Я бачу роўныя пакаты палёў за нёмнам і іх шаты, а ўсоў палоскі лавы жыта, што морам золата разліта, і грэчак белыя абрусы, і лесу два крылы, як вусы, і цёмны роў вадой прабіты, такі зацяты і сярдзіты. Ялоўцаў шэрыя аблогі, дзе белы мох, сівец убогі, пясочак жоўты засцілаюць, і дзе зайцы прыпынак маюць. Я чую шум рознагалосы, лясоў, лугоў, дзе звоняць косы у часе дружнай касавіцы. Я чую громы навальніцы і шум глухі буйных дажджоў, і песні звонкія палёў, і ціхі плач ускрай магілы, даўно заціх іх голас мілы, даўно. Усё змокла і прапала, іх толькі памяць захавала. Але нявіднымі ніцямі я моцна-моцна звязан з вамі, малюнкі родныя краіны. Эх, зараслівы пуцявіны ў гэты мілы мой куточак, дзе ные жоўценькі пясочак пад летнім сонцам, пад спякотай, і зяе смутнай пазалотай над самым нёмным срэбраводным, так сэрцу блізкім-блізкім родным. І зараслі не палынамі, не крапівой, не драсянамі, не чаратом, не лебядою, а беларускаю бядою. Ты покі будзе сэрца біцца, яно не зможа пагадзіцца ні з гэтым гвалтам, ні з бядою над нашай роднаю зямлёю. Эх, милый край адвечнай мукі, пракляты будьце вусны,
руки, што на цябе ланцуг кавалі, і ў твар зняважліва плявалі. Няхай агонь і жар пакуты навекі спаліць здзех той люты, які спрадвеку там пануе над тым, хто родны скарб шануе і хто ўсім сэрцам і душою астацца хоча сам сабою. Жывіш наш край. Няхай надзея гарыць у сэрцы і мацнее, што хоць не мы, дык нашы дзеці убачыць цэльным цябе ў свеце. Алесь на дзеле праканаўся, што ён дарэмна марнаваўся, і што ўжо больш няма збавення, як толькі ўзяцца за вучэнне, як гэты клопат немарудны. І што ж? Закон быў не так трудны, ужо па той адной прычыне, што ён запісан быў на спіне, а ў сэрца ўложан сам сабою, і ўсё пайшло сваёй чаргою. Цяклі дзянькі, ды ішлі нядзелі, і час тут вольны хлопцы мелі, вучылись толькі да абеду, вучылись нават не без следу. І Костусь, мушу я прызнацца, ўжо ўмеў на дошцы распісацца, што вельмі цешыла Міхала, і гонар бацькаў падымала. Удзень, як лекцыі канчалі, на рэчку хлопцы выбягалі крыху пакоўзацца на лёдзе ці так пабегаць на свабодзе, у снег залезці па калена, а то насілі козам сена, у звярынцы козы зімавалі і ім палонкі прасякалі, і сам дырэктар клышаногі, не горш ад вучняў бег з дарогі, гайсаў па снезе, распускаўся і штурхалямі захапляўся. А як надарыцца часамі яму спаткацца там з казамі, тады крычаў ён благім матам, тады рабіўся ён вар'ятам, такая радасць пашыбала, так хвалявала, захапляла. І гэту радасць міг шчаслівы выказваў крыкам праразлівым: «Ай-яй-яй-яй!» крычаў, хоць вушы затыкай. Другі раз хлопцы валяць валам у ток да дзядзькі ўсім кагалам. На току у дзядзькі быў святліцы, маркотна свеціць блеск газніцы, дрыжыць агончык сіратліва, у бокі ходзіць палахліва. На месцы ўсё тут і прыбрана, так гладка ўсё дапасавана. А ты ж граблі ці цапочкі, ну толькі цешыць імі вочкі. У рукі возьмеш, працы хочуць, у дзела пусціш, зарагочуць, а як наш дзядзька час там бавіць, ён не працуе, імшу правіць. Вось як жывога дзядзьку бачу. Я тут партрэт яго зазначу. Ён не высок, не надта ёмак, ды карчавіты і няўломак, а волас мае цемнарусы, і зухаўскія яго вусы ў меру доўгі, густаваты, угору чуць канцы падняты. А вочы шэры, невялічкі, глядзяць прыветныя, як сунічкі, але раптоўна і адразу не расчытаеш іх выразу. То смех, то хітрасць з іх бліскае, то добрата, але якая. А нос. Я глянуць мушу ў неба, бо не патраплю, як пачаць і з чым нос дзядзькаў параўнаць, каб выйшаў ён такі, як трэба. Ну, нос кароткі і таўсматы, ды досыць спрытны, хоць кірпаты. Антось наш дбалы, акуратны, а пры рабоце які здатны. Што не замысліць, то ўсё зробіць. І так прыгоніць, так аздобіць, што і для вока нават міла. І ўсё выразна гаварыла, што ён не толькі гаспадар, але і прыроджаны штукар, якіх на свеце не так многа. За дзядзьку людзі просяць Бога. Каму ён толькі не спрыяе, каго з бяды не вызваляе. У дзядзькі цэлы спрат запасаў, не любіць дзядзька пустаплясаў. Вось вы зірніце ў хлеў на вышкі. Там многа яблынін на лыжкі, там ёсць і груша, і кляніна, якая хочаш дравяніна. Грабільны, коссі, клёпкі, восі. Няма трайней дзеда Антосе, і людзі дзядзьку шанавалі, а на кірмашы частавалі.
Касачыя нядобра косіць, няхай Антося ён папросіць, Антось наладзіць, так дагоніць, тады пабач, як загамоніць. Каса не косіць, каса брые, і шчытнякі бярэ сухія, бо ў дзядзькі рукі залатыя. Каб дапісаць партрэт Антося, скажу, на свеце не знайшлося ні ўдоўкі любкі, ні дзяўчыны, каб палучыць дзве палавіны, каб разам шчасце здабываць і поруч долю падзяляць. І я тут сам за дзядзьку мушу назад старонку адгарнуць і аб вясне яго ўздыхнуць, і добрым словам яго душу яшчэ раз шчыра памянуць. Была вясна, было імкненне, і сэрца ведала тамленне, і сэрца водгук сэрца чула, і сэрца к сэрцайку гарнула, ды толькі ж доля не судзіла. І любка Наста яго міла, што так клялася, цалавала і к сэрцу з жарам прыхіляла, што так суліла шчасця многа, яго змяняла на другога. Антось, ды што, цяпер забыта. Даўно пажалі тое жыта, і тыя межы зааралі, што дзядзька ў смутак калыхалі. Ну, хлопцы, зараз дамо жару, саб'ем пасадаў яшчэ з пару. Снапы ў радочкі палажылі, так і дзяды яшчэ вучылі, каб каласы ды з каласамі, а да пярылаў гузырамі. Ну, грымнем, хлопцы, каб звінела, і 5 цапоў ідуць у дзела. Не малацьба, а бубны ў хоры, здаецца, б вадзіў хворы. Бичы кладуцца так рытмічна, само гудзенне іх музычна, снапы не ўлежаць, скачуць самі і сыплюць жыта пад бичамі. А дзядзька рэй вядзе, гукае і адным крыкам памагае. Дай яму, брат, дай з-за вуха. Гэх, скачы, баба псяюха. Гудуць цапы ў гары праворна, ідзе работа, дружна, спорна, аж падшывае ўсіх ахвота, бо мае свой захоп работа. Вось так адно другім мянялась, затым яно і не прыядалась, калі было ўсё ў меру, ў пору, і гладка ішло ўсё тут угору. Таксама вечар свае бавы нясе з сабой не менш цікавы, і асабліва перад святам, калі бывала дзядзька з татам, а з імі часам гэтаксама язык развяжа свой і мама, пачнуць казаць свае ўспамінкі, весці размовы пра старынкі, пра незвычайныя здарэнні, і ім даваць тут тлумачэнні. Цяпер камінак спачывае, а хату лямпа асвятляе, але маркотна і тужліва, а цені страшна і маўкліва, то затрасуцца, затанцуюць, як бы каго яны пільнуюць, то заспакояцца зацята, калі замрэ і сама хата. Тады, здаецца, цені тыя не проста цені, а жывыя. І нібы ў іх ёсць нейка справа, і таямнічна, і цікава. Дырэктар к печы прытуліўся, на дзядзька ў твар утарапіўся. Мне сам казаў Пятрусь Грыхінін, і лгаць жа ён не быў павінен. Дадому ехаў ён з Княжога. Вакол няма нідзе нікога, і ціха ўсё, як бы зацята. Было ўжо трохі пазнавата, а ён на воліках пляцецца, і так яму ўсё штось вярзецца. Вось едзе ён, масток мінае, аж хтось з-за паляў вылятае, як жар чырвоны ды вяртлявы, і хвошча пугай улева-ўправа, і па валах, і па Пятрусю. Вось, кажа, я табе спазнюся, калі ты так запрацаваўся. Я ж данёмна за ім гнаўся. Дырэктар бедны увесь жахнуўся, ад страху нават аж прыгнуўся. Мабыць, штось ёсць такі на свеце. На матку тут зірнулі дзеці. Свякроў, нябожчыца Анета, сама казала мне пра гэта. Яна была і цётка Рузя. Збіралі шчаўе дзесь на лузе, ды ішлі дадому калянёмна. Было зусім яшчэ не цёмна. Вось толькі сонца напалову зайшло за горку Дземянову,
І нікагосенька нідзе. Аж зірк, на саменькай вадзе сядзіць хтось, выцягнуўшы ногі, над самай бухтай, такі строгі, як мае быць ва ўсім адзенні, і курыць люльку ў задуменні. Кабеты ў страсе далі хутка, назад зірнулі некагутка. А хто ж то быў? Цьфу, праваліся, спытаў дырэктар, трасучыся. Яго той страх нашчэнт занудзіў. Ці не янчур там рыбу вудзіў, азваўся дзядзька не без жарта. А ўсе маўчаць, глядзяць упарта. Да дзядзькі бліжэй хлопец жмецца. Яму чорт знае, што здаецца. У хаце стала больш страхліва. З-за вокон ноч глядзіць маўкліва, і гэта ноч як бы жывая, і быццам нешта яна знае. Але аб тым казаць не хоча, бо на размовы не ахвоча. А на дварэ дзесь каля будкі чагось брахнуў сабака чуткі, брахнуў і змоўк, бы страшна стала, і ноч брахаць не пазваляла. Аслаблі ў яські ўсе тут гайкі. Эй, глупства ўсё, не больш як байкі, Міхася зваўся. Хто баіцца, таму ўсё можа налучыцца. На што вам лепш? Тут жыў пшавара. Вось раз уночы чуе гукі, у акно малоцяць чыесь рукі, малоцяць, так быў час пажару. Хто там? Пусці, брат, то я, Сёмка. Ну, браты, б'юцца шчэрці ёмка. Не верыў я, даль Бог паверу, на ўласным карку чуў халеру. На грэблю я, брат, як уз'ехаў, так і засыпаў мне арэхаў. Я па кані, ён мне па карку, пасек мне спіну праз браварку, і толькі тут вось адступіўся, калі ў дварэ ўжо я спыніўся. Пшавара з хаты выйшаў босы агледзець Сёмкавы калёсы. І што ж? Вось вам і таямніцы. Ялова лапка ўлезла ў спіцы. Яшчэ пра страхі вялі мову, і іх тлумачылі аснову, і іх істоту разбіралі, і трохі з яські жартавалі. Усяго было тут вечарамі, калі разыдуцца часамі. На ўсё была свая прычына і адпаведная часіна. Зайшла размова аб навуках, старых, даўнейшых, і іх штуках, аб кнігах з чорнаю пячаццю, аб чараўніцтве, аб закляцці, аб розных хітрасцях і зману. Ось пусцяць нейкага туману, і чалавек хоць і жывы, але стаіць без галавы, гаворыць дзядзька хлопцам дзіва. Усё іх цікавіць, моцна, жыва. Я сам такую штучку знаю, што без памылкі адгадаю, як хто стаіць, ну хоць бы ў сенях, ці на нагах, ці на каленях, ці ён там стане, ці ён ляжа. Ось гэта штука, бацька кажа. І няўжо дзядзька адгадае, цікавасць яську забірае. І не дае ніяк ён веры, і погляд кідае на дзверы, бо хоча ён сваю асобу ў сені вынесці на спробу. Ну, Костусь, пойдзем мы з табою. Ідуць і ў сенях між сабою вядуць параду, як пастаць, каб бацька ўжо не мог згадаць. Мяркуюць хлопцы так і гэтак, бы вулі ставяць пад паветак. Урэшце ўсё абмеркавалі, хітрэй не трэба, як пасталі. Адзін прыгнуўся ракушком, другі ў падлогу ўпёрся лбом. Ну, дзядзька, як мы тут стаіма? А так, як цюцькі за дзвярыма, ім бацька з хаты дзесь азваўся, і раптам дружны смех падняўся. У будныя дні ўставалі рана. Няма калі хварэць на пана, няма чаго чакаць панукі, калі работы поўны рукі. Зноў закладайся на нядзелю. Садзілась маці за кудзелю, цяплей мужчыны абувались, у сваю работу запрагались. Міхал пакуль не расцвітае, ідзе Антосю памагае, бо трэба кончыць з маладзьбою, каб не карцела над табою.
Дырэктар сам з свае ахвоты у гумно любіў рабіць налёты, бо ён быў хлопец працавіты, да работы страх сярдзіты, хоць быў яшчэ малы і кволы. Ну, хвацкі хлопец і вясёлы. Ідзе з двара часамі ў хату. Аб чым тут ходзіць яську хвату? Ён на дрывотню бярэ дровы, ён услужыць усім гатовы, гаспадарам і гаспадыні. Бо што тут зробіцца хлапчыне? Раз ён абцасам зачапіўся, з дрыўмі з нячэўку паваліўся, на крок не далей ад парога, але ўсхапіўся і нічога, і толькі глянуў на абцасы. Былі ў іх моладасць і часы, калі рабілі выкрунтасы і на ігрышчы тупацелі, а тут хадзіць больш не хацелі. Таксама ўладзе да работы больш, чым да кніжак меў ахвоты. Любіў ён сцэпам завіхацца, або па лесе пацягацца, пабегаць стрэльбай за лесамі, ці за куніцы, ці тхарамі. І бацька з гэтым пагадзіўся. Што ж, да навукі не радзіўся, а вось мо з меншых што і будзе. Няхай яны ўжо ідуць у людзі. Алесь сядзіць, закон чытае, або з сабою разважае, а потым зноў у кнігу уткнецца і сам сабе штось засмяецца. У Кастуся родное слово. Ён слебезуе ўсё нанова, але склады штось не выходзіць, і хлопцаў злосць адно прыводзіць, бо Костусь хлопец нецярплівы, у гнеў прыходзіць абурлівы. Яго падштурхвае спакуса сказаць знявагу на Езуса, які прад ім быў намалёван. І Езус быў тут ім аплёван. Чаму ж, бо ён не памагае, калі на гэта сілу мае? А потым злосць яго астыла, яму і прыкра, і няміла, ён сам сябе чуць не кусае. О, галава яго дурная! І ні на грош не маю кошту. Яго хвалілі, а завошта? І хіба ж Бог яго не чуе, або яму Бог падаруе вось гэты страшны грэх знявагі? Эх, Костусь, Костусь, ты брадзяга. Выносіць сонца дзянёк новы, сквозь гэты лес стары, хваёвы, дзянёк кароткі, чуць заметны, але вясёлы і прыветны. Мароз бярэцца, паціскае, па лесе лускае, гуляе, і хусты тчэ на беражку. За ноч падкінула сняжку. Міхал ідзе ў свае абходы, а холад зімняе пагоды яго рухавіць і малодзіць. І колькі тут разоў ён ходзіць. Тут кожна сцежка і дарожка яму даўно-даўно знаёма. Міхал у лесе як бы дома, дзе не ступала яго ножка. Якіх куточкаў тут не знае. Міхал ідзе, сляды чытае. Ось тут танюткі ланцужок, лёг так прыгожа на сняжок, то пара кропак, то дзве рыскі. Відаць, што мышкі на распіскі. Другі малюнак, след трайчаткі, па лесе кідаюць зайчаткі, а ліс хітрэц, выжыга чуткі, па снезе цягне шнур, раўнюткі. Слядок слядочкам супадае, бы лапка тут адна ступае. Міхал ідзе ў лесе глуха, дарэмна зыкі ловіць вуха, вакол маўкліва і маркотна. І лес застыў, глядзіць гаротна, і толькі дзесь у ельняку шаў поча сойка на суку, ды стукне дзяцел траекротна. Міхал ідзе адзін, пануры, і сам ён хмуры, думкі хмуры, як гэты лес снягамі сцяты або замоўлены, закляты. Ды гэты лес, хоць ён і немы, але скрозь ціш халоднай дрэмы, скрозь гэты мёртвы сон зімовы, вядзе з Міхалам казкі мовы. У лесе кожная мясціна, лужок, палянка, баравіна, асобны твар і выраз мае, і хоць што-небудзь выклікае з таго, што памяць захавала.
Так. Тут было ўсяго нямала. Тут частка жыцця леснікова. Ну, хоць бы гэта вось Дуброва. Грыбоў улетку тут, тьма тьмушча. Народ сюды ідзе гушча і гушча. Тут шум, тут крык, тут гоман, спевы, аж разлягаюцца ў ёй дрэвы. І вось, бывала, пан прыкажа, сюды пасходзіцца ўся стража і робіць цэлую параду, як дзе хітры зайсці ў засаду. І ўсё на гэтых людзей бедных, усё з-за паноў тых ненаедных. Садзіся, ловіш, а другая і на білет рубля не мае. І мусіш драць з беднаты, і вінават не пан, а ты. Не гаспадар злы, кажа ўсякія гаспадарскія сабакі. А гэты хвойнік абгарэлы, напэўна б выйшаў з касту цэлы, калі б ад самага пачатку апавядаць вам па парадку. Але Міхалу непрыемна, бо і тут пан лаяўся дарэмна, а ён стаяў, свяціў вачамі перад людзьмі і леснікамі. Міхал ідзе, і думкі ходзяць, і ў пункт адзін яны прыводзяць. Каб як зямлі сабе прыдбаць, і службы гэтыя не знаць, тады паны ўжо не пашкодзяць. Ды толькі вось дзе закавыка, купіць зямлю, купіць не лыка. Тут грошы трэба і не сотка. Эх, брат, рука коротка. Дзе ўзяць? І розум тут не змесціць. Але ўсё ж думку Міхал песціць, пад самым сэрцам яе носіць. І гэта думка зямлі просіць. Яна з ім заўжды, у лесе, дома. Яна яму даўно знаёма, і нават ён, калі прызнацца, даўно жыве ўжо ў сваёй хатцы. А гэта хата вось якая. Перш-наперш выгляд добры мае. Стаіць пры рэчцы ці крыніцы. На ёй дзве дымніцы-блізніцы з чырвонай цэглы і фарсісты. У хаце ёсць пакойчык чысты, а вокны светлы і панадны, і броўны ў сценах вельмі ладны, шырокі, роўны, без прыточак, і жоўценькі, як той жаўточак. Хлявец, гуменца, усё там нова. І ўсё дакладная будова. Пры доме сад, хоць невялічкі, ды добры сад, ніводнай дзічкі. І тут навокал тваё поле. Раздолле тут табе і воля. Працуй, чуць з хаты толькі выйшлі. Але ўсё гэта толькі мыслі. Гэта толькі мары кралі. О, каб яны ды праўдай сталі. У лесе глуха, цесна стала, і смуткам цісне лес Міхала, і нейк маркотна ў гэтым боры душа імкнецца на прасторы, і вочы просяць свету, волі. Міхал ідзе туды, на поле, дзе Нёман, выгнуўшыся душкай, абводзіць лес прыгожай стужкай. Але цяпер марозам скованы, ад людскіх вачэй захованы, толькі жолаб нізка ўгнуты, ды лёд ад снегу ветрам здзьмуты яго дарогу вызначалі. І ціха ўсё вакол. Маўчалі пад белай посцілкаю далі. Там у гары, дальш спанаднёмна, сяло глядзела сіня-цёмна. Над ім стаяў дым белаваты. Пануры ў снезе ніклі хаты. Міхал на горцы прыпыніўся, стаіць бы сон яму тут сніўся, і тут усе тыя мясцінкі яго наводзяць на ўспамінкі. Вось тут калісь даўно было то. Дзяўчына з іх сяла Дарота купалася раз і ўтанула. І смерць яе тут агарнула. І гэта тут было здарэнне, калі на бераг, на каменне, гады 2-3 назад вясною Яхіма вынесла вадою, якога тыдняў 3 шукалі. Ды не найшлі і шукаць не сталі. Таксама тут і здань здалася. Аб ёй гутарка вялася, што быццам нехта на вадзе, яшчэ не бачаны нідзе, сядзеў і з люлькі зацягаўся.
ды раптам згінуў бы, распаўся. Таемны вы, зямлі скрыжалі, чаго ў сябе вы не ўпісалі. Міхал раптоўна садрыгнуўся, зірнуў за Нёман і прыгнуўся. З-за хвойкі хціва выглядае і дубальтоўку з плеч знімае, увесь хвалюецца, дрыжыць. Ваўчуга з сёл сюды бяжыць і проста валіць на Міхала. Аж сэрца ў радасці ўзыграла. Пастой жа, брат, пастой, ваўчуга, ужо ж спаткаю валацуга. А воўк імчыцца, снег здзірае, і толькі хвост яго мільгае. Відаць, далі яму дзесь жаху. Ну, брат Міхась, не дай жа маху. Ён брамкі ў стрэльбе адчыняе, прыклад падносіць да пляча. Не так дасіты стракача, Міхал паціху разважае. А воўк ляціць. Вось ён на Нёмне, вось ён за горкай, не відаць, ён будзе тут хвілін праз 5. Трымайся ж, браце, цэлься, помні. Міхал замёрне, моргне вока. Развязка скора, недалёка. Вось-вось пакажацца звяруга. Ды доўга гэта штось натуга, няма, а быць ужо пара. Тьфу ты, што ж гэта за мара? Устае Міхал, глядзіць вакола, як бы што страціў, невясёла, а рукі ўсё яшчэ дрыжаць. Ну, хоць бы гада напужаць. І дзе ён дзеўся, дзе пракляты? Міхала рух бярэ заўзяты, не возьме тропу ён ніяк. Бяжыць управа наўскасяк, а можа там яго спаткае. А не, дык снег хоць запытае, але і туды прабег дарма. Там і слядоў яго няма, бяжыць назад, няма, прапала. Аж нейкі пот праняў Міхала. Міхал на Нёман тут рвануўся. І як зірнуў, аж здарыгануўся. І ўсё ў ім раптам задрыжала. Аж нават шапка чуць не спала, калі прычын Міхал дазнаўся. У стрыжаню воўк шалпатаўся. Міхала згледзеў, лясь з зубамі і злосна бліскае вачамі. Міхал хватае дубальтоўку і хоча выстраліць у воўка, а потым стрэльбу апускае і воўка зблізку разглядае. А ён вось тут, бяры рукамі, завіс на лапах, як у ямі. Стрыжэнь глыбокі, лёд пакаты, а бедны воўк вадой падцяты скрабе па лёдзе кіпцюрамі і носам рые, рве зубамі, і ўвесь пружыніцца і рвецца, але нічога не ўдаецца. І ўсё слабее у воўка сіла, да страшна смерць, усім жыць міла. Ён рэшту сілы зноў збірае, мацней на лапы налягае, ды іх няма за што зацяць, яны слабеюць, слізгацяць і толькі скробаюць па лёдзе, перабіраюць край стрыжэню, няма надзеі, нават ценю ў той яго бядзе прыгодзе. Няма, ваўчок, табе збавення, дарэмны ўсе твае імкненні, і ненадоўга сілы стане весці з вадою тут змаганне. Слабее воўк і абмярзае, а плынь усё больш падбірае. І, брукаючись з вадою, ён павярнуўся галавою і ўскінуў погляд на Міхала. Вачамі злосна ўжо не косіць. Глядзіць, як бы ратунку просіць. Тьфу ты, аж шкода яго стала. Так вочы жаласна глядзяць. Ну вось, даль Бог, шкада страляць. Яшчэ раз бедны воўк рвануўся.
на спину раптам павярнуўся, завыў жалобна і каротка, і шух пад лёд той, як калодка. І знікла ўсё. Жыццё, змаганне і прагавітасць палявання. Міхал стаіць і разважае, а потым галаву скідае. Як бы ён хоча запытаць, хоць тут нікога не відаць. Ну што ты скажаш, брат, на гэта? У добры час дзянькоў прыгожых ты знік у хвалях часоў божых, і толькі ў думках і ўспамінах жывеш, гарыш у днях дзяціных. Далёка я ад межаў родных, і дзён галодных і халодных пражыў нямала. Я гадаю, я родны край успамінаю, і я ім жыву. Я ў ім душою і сэрцам кожнаю парою. Як той нявольнік прагне волі, так прагну я ступіць на ролі сваіх палеткаў, ніў благенькіх, дарог і сцежачак крывенькіх, што гожа ўюцца з-поміж жыта, або сред лесу самавіта. І ўстануць з'явы, як жывыя, малюнкі сэрцу дарагія і моцна душу парываюць. Ідзі да нас, ідзі, гукаюць. Благаславёны час той будзе, калі я ў родным сваім людзе куточак бацькаў прывітаю і радасць жыцця там пазнаю. О, родны край, о, край пакуты, нягодай цяжкаю прыгнуты. Калі ж ты збудзеш тое гора, што і цяпер там, як і учора, як і даўней, цябе знішчае і горкім смуткам авявае. І ў час вялікі разбурэння не сцерпіць нават і камення тваіх палёў, глухіх абшараў, дзе след вайны агнём пажараў пранёсся дзіка і няшчадна, каб не заплакаць з таго здзеку, што чалавек звер чалавеку. Так злосна чыніць неўспагадна. О, край мой мілы, усёй душою хачу злучыцца я з табою, у тваіх палях пазычыць сілу, у тваёй зямлі сысці ў магілу. Дзяцінны час. Я памятаю зімы прыход у нашым краю. Стаіць над лесам шум маркотны, па небе хмары, як палотны, паўночны вецер рассцілае, і бель над далямі звісае, і ціха стане на падворку, і лес жалобную гаворку свой гоман восені канчае, і моўчкі зіму сустракае. А сетка белая гусцее, і бліжэй, бліжэй снегам сее, і вось над хатай, над гуменцам сняжынкі жвавыя гуляюць, садок і дворак засцілаюць бялюткім чыстым палаценцам. І тут у хаце не ўтрываеш, кажух на плечы накідаеш, бяжыш на двор, як той шалёны, крычыш, гукаеш здавалёны, зямлі не чуеш пад сабою і ловіш белы пух рукою.
Угару зірнеш, як рой пчаліны, снуюцца ціхія пушыны, у гары знячэўку штурхануцца, глядзіш, і ў пары пабяруцца. Ого, брат, дядька кажа, цяпер зіма напэўна ляжа. За санкі, Костусь, трэба брацца. Эх, будзеш мець дзе разгуляцца. І Костусь, рады і давольны, цяпер гулянак свет раздольны, адкрыты новыя пуціны, у круг забаў яго дзяцінны, і ён ад радасці трасецца, ды ў мяккім снезе скачанецца, а снег станоўка і заложна так і шуфлюе. Лес набожна стаіць, маўчыць, і ўсё святлее, як бы, здаецца, весялее. Назаўтра ўстанеш, свет змянёны, у новых хутарах вербы, клёны, і ўсюды чыста, бель такая, што проста вочы адбірае. У парканах шулы, як салдаты, стаяць у струнку зухаваты, башлык высокі, шапкі новы, ура, гукнуць табе гатовы. Ідзе з лапатай дзядзька з хаты і адграбае снег заўзята. Гумною хлеў праводзіць сцежкі, не хоча мець удзень замежкі, бо ўдзень на рэчку і на тоні схадзіць рыхтуецца Антоні. Мы знаем, ён рыбак з уроды, і ўсякіх рыб ён знае ходы, калі якая не растуе, што ёй пад густ, чаго бракуе, і нораў кожнай рыбы знае, аб іх трактат ён прачытае, ды так, што люба і паслухаць, дзівіцца будзеш ды лоб чухаць. І гэта ўсё не з кніг набрана, не з слоў учонага паўпана, якіх цяпер усюды досыць. Усё гэта ўласны розум зносіць. Свая мазолілась галоўка, а нічыя там калатоўка. Бярэ Міхал свае прылады, якія стрэльбе датыкаюць. Цяпер зайцы ў лясах гуляюць, іх упалюеш без прынады, тым болей, што ганчак харошы, і ёсць сэнс прайсціся па парошы. І чуць, што толечкі разнела, у маткі снеданне паспела, але яе ўсе падганяюць, баржджэй рассыпацца жадаюць, каму куды і ў чым хто здольны, дзянёк прыдасца часам вольны. Пакінь, Міхась, ты сучку дома, мо дзе забіўся тхор між лома, у карчах на рэчцы следу многа, іх там пярэсмыкі, дарога, і да тхароў быў дзядзька падак, а тхор цяпер да бёры гладак. У свержні іцка з моўшым проста да шкуркі ўліпнуць як кароста, а такса талент такі мела, што за тхарамі чуць не млела. Бяры сабе, хай астаецца, на просьбу бацька паддаецца, і такса ў хаце запіраюць, а ў лес сівалку запрашаюць. Выходзіць бацька першы з дому, мясіць снягі па буралому. На ім кучомка, верх зялёны, кажух каротенькі чырвоны, а стан шырокая папруга сціскае спрытна, лоўка, туга. На меднай спронжцы лось красуе і з жоўтай бляхаю фасуе. А праз плячо паўзверх кажуха ідзе раменны пас быў зуха. На гэтым паску знак блішчасты, а на плячах шнур пакручасты. І вось як бацька выйдзе з рана, ды стрэльбу накрыж перакіне, і ў палясоўшчыцкім ён чыне дапраўды змахвае на пана. І дзядзька доўга не чакае, маўчком ён Костусю ківае, а Кастусёк даўно гатовы. У іх раней была намова схадзіць у луг на азярыны і патрывожыць рот тхарыны, на рэчцы загараць паправіць і новы буч яшчэ паставіць. За пояс дзядзька закаладае сваю сякерку, таксу кліча, кусок аладкі ў нос ёй тыча, і вон за дзверы выпускае, а Костусь з торбаю з лапатай даўно чакае іх за хатай. Спаткаўшы ўладзю на дрывотні, раскажа дзядзька ўвесь парадак, бо той, наеўшыся аладак, глядзіць за домам неахвотна. Яму ты слова, ён другое. Заўзята юха, хоць малое. І дзядзька часам загарыцца, гатоў няслушніку па пысцы праехаць шорсткім сваім пальцам. Бо што ты зробіш з падшывальцам? І дзядзька, плюнуўшы сярдзіта, ідзе, спаткнуўшись на карыта, а ўслед яму смяецца ўладзя.
Павыскаляйся яшчэ, гадзе, Антось яму, даль бог вярнуўся, расквасіць кірпу не збаюся. Ото гладыш, абы напроці, абы нажэрціся, к рабоце і на вяроўцы не зацягнеш. У лес пабегчы толькі прагнеш, ну трасцу дам табе цукерку. Гулу падсунуў табакерку, бубніць Антось ужо з сабою, ідучы скораю хадою. І доўга ўладзю дзядзька журыць, і Костусь бровы свае хмурыць. І ён на брата сэрца мае, бо ўладзя дзядзьку зневажае, а дзядзька поле толькі міне, глядзіш, і злосць яго астыне. Задраўшы ўгору хвост трубою, сама давольная сабою, снуецца такса між кустамі, бяжыць і спыніцца часамі, наставіць вушы, разважае, вушамі нос свой павярае, і не зрухнецца, бы застыне, і лапу нават чуць узнімі. І дзядзька таксу падганяе: шукай, тхара, шукай, малая. І такса кінецца стралою, туды ідзе цэлай чарадою, стаяць алешыны крывыя, пад іх карчагі патайныя. І часта тут былі здарэнні, заб'ецца тхорак пад карэнні. І тут усіх рух апануе, фатыгі такса не шкадуе, дзярэ, грызе, пішчыць, скавыча, бо знак дае, што ёсць здабыча. І дзядзька ўвесь як на пружынах, як дзік мітусіцца ў галінах, туды зірне, сюды памкнецца, ну на кавалкі так і рвецца. Ты ж стой, брат, тут, пільнуй як вока, ён тут, галубчык, недалёка, і не пудлуй, не дай, брат, маху, валі рыдлёўкаю без страху. І дзядзька мову не канчае, ён кол маланкаю хапае: тхор, тхор, дзяржы яго, галосіць. Гарачка дзядзьку так і носіць, бяжыць, тхара ён даганяе, на пагатове кол трымае, за дзядзькам Костусь прэ без духу: дзяржы, тхара, дзяржы, псяюху. А тхорак бедны ў куст зашыўся, няма ратунку, ашчарыўся, на таксу сам ён нападае, і чмыс яе грызе, кусае, пішчыць, дзярэцца, смрод пускае. Але нішто не памагае, таўкуць каўлом яго рыдлёўкай. За шкурку плаціць тхор галоўкай. Хоць дзядзька наш не паляўнічы, ды меў ахвоту і да дзічы. І часам, праўда, вельмі рэдка, я сам у гэтым буду сведка, у лес надумае пайсці, зайцоў крыху там патрасці. Зайцоў жа там было багата. Вось у нядзельку, раз ці ў свята, Антось рыхтуе паляванне. Дае ён хлопцам прыказанне, хоць тыя самі без прыказу ахвотна годзяцца адразу, а наш дырэктар асабліва, у лес збіраюцца шумліва. Эх, шкода, брат, няма клякотак, но хоць бы з парачку трашчотак, гаворыць дзядзька. Ну нічога, і так мы зробім шуму многа, і ўсім зайцам задамо страху. Дае дырэктару ён бляху, званіў яе, бічым папала, абы мацней яна гучала на ўсю свяржэнскую граду. Алесю даў скавараду перагарэлую старую, ды незвычайна галасную. Бяры напільнік з рукаяткай, бубніў яе носком і пяткай.
А Костусю я дам звонок, а ты, Большун, труби ў ражок. Такое справім мы ігрышча, што лес застогне і засвішча. Ну не жывы і той ачнецца, калі аблава ў нас пачнецца. Ідуць у лес. Антось зарання размеркаваў усё да звання, адкуль якую зоймут лаву і як весці самую справу, куды і як зайцоў зганяць, і дзе ён будзе сам стаяць. Антось пазіцыю займае, шчаслівых вынікаў чакае, калі зайцоў пужнуць няждана, і трохі чуе ў сабе пана. Прачнуўся лес ад бразгатання, ад таго шуму палявання, і крык, і лямант захаплення, гудзелі зверху да карэння. Дырэктар рвецца на кавалкі, зламаў на блясе ўжо 2 палкі, дзярэцца нема, лямантуе, такі там гвалт, хай Бог ратуе. За пень ён лапцем зачапіўся і змоўк тады, як паваліўся. Алесь грыміць скаварадою і пацяшаецца гудою, на ёй вызвоньвае ён штучкі, але напільнік выпаў з ручкі, зляцеў у снег і будь здароў. Нідзе не бачылі зайцоў, і дзядзьку стрэліць не прыйшлося. Але пачулі ад Антося: забілі зайца, не забілі, але ж, брат, гуку нарабілі. Ніхто з домашніх не згадае, чым рэчка Костуся займае, якая іх звязала сіла, і чым яна так хлопцу міла. Бывала, толькі чуць разднее, чуць трошкі ў лесе пасвятлее, глядзіш, на рэчку ён шыбуе, і лёд сякеркаю мацуе, то падбяжыць і скаўзанецца, і сам сабе ён засмяецца, то спыніць крок, замрэ, застыне. Такая радасць тут хлапчыне. Лядок закохкае, угнецца, і вось-вось зломіцца, здаецца, але не страшны і знаёмы для хлопца гэтыя надломы. Палоскі стрэлы гаваркія і моцны скрэпы ледзяныя. Марозік крэпіць, лёд таўшчэе, і рэчка вольная нямее, да дна вадзіца вымярзае, і ходу бедная не мае, і цесна там ёй і не міла яе халодная магіла. Але дарма, жывую сілу не запраторыш ты ў магілу, мароз бязжаласны і люты. Хоць ты звязаў і крэпка путы, скаваў і рэчкі і азёры, і ўсё заціснуў пад запоры, разлёгшись лёдам і снягамі над чыстым полем і лугамі, ды ты жыцця, брат, не здалееш, як ты не дурыш, не шалееш. Глядзі, скрозь ковы ледзяныя сачацца кропелькі жывыя, дарогу новую шукаюць і лёд вадою заліваюць. І праўда, рэчачка-крынічка, хаця і мелка, невялічка, але такую сілу мае, што лёд угору падымае і ломіць глызу, як націну. Брэшаш ты, мароз, не згіну я пад карою ледзяною, пабарукаемся з табою, як бы гаворыць смела, гулка, марозу бойкая рачулка. І між марозам і вадою на гэтай рэчачцы зімою такія справы вынікаюць, што надта Костуся займаюць. Калі на рэчку ён не прыйдзе, глядзіць, штось новае там выйдзе, то лёд уздушыся гарбамі бубніць, як бубен пад нагамі, то падзе на ніз, угнецца, на дно пластамі пакладзецца, а па кустах на абалоне, ціскі парваўшы і супоні, вада шырока разальецца, і снег на кашу пабярэцца. І як ні гне мароз, ні гладзіць, але нічога не парадзіць, і чуць ён толькі аслабее, чуць-чуць адлішкаю павее, глядзіш, вадзіца лёд злізала, ў раўку пясочак паказала, і хвалькі жвавыя за хваляй, які нябыта бягуць далей, пакуль мароз
не засярдуе, і сілу зноў ён не пачуе, каб закаваць раўчук праворны, за розум надта непакорны. І вось надарыцца часамі мароз над усімі маразамі ідзе сярдзіта, пагражае, па даху гонтамі страляе, у завітушках дым бялявы нясе, як воблак кучаравы, і потым з ім набок рванецца, бы пісар-вухар расчаркнецца, а як вакенцы размалюе і розных дзіваў там намосціць, яму аматар пазайздросціць, і прад марозам ён спасуе. Мароз штукар і жарты любіць, не раз штукуючы загубіць таго, хто ў рукі пападзецца, яшчэ над бедным насмяецца. Прыляж, бядача ты з дарогі, не блізкі хатнія парогі, мароз дарожным падпявае. Ложись, пастелька пухавая, і ўся агоньчыкамі ззяе, засні, сагрэйся, мой пахілы, пакуль табе прыбудуць сілы, а я салодкі сон навею і гожай казкаю сагрэю. І хто паддасца нагаворам, засне навекі пад прасторам халодных зор, снягоў глыбокіх, сярод дарожак адзінокіх. Мароз мастак і пыху поўны, узносіць слуп на неба роўны, высокі, вогненны, крывавы. Той слуп і страшны, і цікавы, гарыць злавесна, увесь чырвоны. Мароз на небе ставіць троны, вянцы на месяц ускладае, па снезе зоркі рассыпае, і так прыгожа, так старанна бярозе белай тчэ ўбранне, бы той дзяўчыне пад вянчанне. І як з-за лесу сонца ўстане, і на бярозу тую гляне, засвеціць у ініі праменні, як найдарожшыя каменні. Мароз паважны, як вяльможа, знасіць свавольніцтва не можа, і на той час, як ён пануе, па небе хмарка не вандруе, і ўсе стварэнні занямеюць, і патыхаць вятры не смеюць. Усё ціха, мёртва, нерухома сядзіць звяр'ё між буралома, і знаку жыцця не пакажуць, вароны дзюба не развяжуць, усе нахахорацца нізыку, уладарства холаду вяліка. І верабей з усёй раднёю не шкне, схаваўшись пад страхою. Адзін мароз адно ўладае, на ўсё ён рукі накладае, усё гне халоднаю нагою, і лес пад сінюю смугою застыў, стаіць, як амярцвелы, башлык надзеўшы чысты, белы. І толькі ён мароз заўзяты, мароз занадта зухаваты, адзін па лесе пахаджае, бо роўных ён сабе не мае. Зазнаўся, ой, мароз, зазнаўся. Ды дзень яшчэ не зачынаўся, пастой, мароз, пастой хваліцца, мой цябе хто не збаіцца. І толькі зоркі пабялелі, у хаце дзверы зарыпелі, скрыпяць калодзежы, вароты, пайшла разгульвацца работа. Ідуць па воду маладзіцы, як макаў цвет, гараць іх ліцы. Бяжыць скудзелію дзяўчына, за ёю хлопец малайчына. Адкулься зараз увязаўся, і смех, і гоман там зачаўся. Прыгрэбнік глуха б'е дзвярамі, жанкі трушком ідуць з кашамі, лучыну імі прыкрываюць і жарам холад выганяюць. А там мужчыны ўзварухнулись, у гумно па сена пацягнулись, ды толькі звычай такі маюць. Мароз пахваляць і палаюць. А падхадзіўшыся каля дому, бяруць сякеру, сані, бому і едуць у лес вазіць калоды. Ляжаць на печы няма моды. І хоць мароз крапіць пякучы, да ног даходзіць скрозь анучы і снегам вочы зашывае, мужик жыве і не шманае, з саней саскочыць, хлысне пугай, каня і вылае дзяругай.
Бяжыць аб плечы, б'е рукамі, яшчэ і прытупвае нагамі, і так блазнее, так дурэе, аж покі лоб не замакрэе. Ужо Костусь двойчы неўзаметкі саскокаў з печы на разведкі. У вокны доўга прыглядаўся, у малюнкі так ён углыбляўся, што ў іншы свет перабіраўся. На шыбе ўсё, снапкі ржаныя, чароты хвацкія, буйныя, і розных красак, траў нямала, у душу летам патыхала, а з ім і вобразы другія ўставалі сэрцу дарагія. Вось тут лясок, вось крыж пахілы, як вартаўнік чыёй магілы, на ціхай горцы пахіліўся, бы аб пакойніку маліўся. Там нібы рэчачка цікава звілася ў вербах кучаравых. Усё так павабна, так прыгожа, і так напраўду ўсё пахожа, што хлопец сам не памятае, дзе ён і што ён разглядае. Не стой ты, хлопец, пры аконцы. З акна як ззяў рыдзьме бясконца, зноў будзеш кашляць, кажа маці. А хлопцу ўжо абрыдла ў хаце, ніяк блазнуць і не сядзіцца, на рэчцы хоча апыніцца. А тут яшчэ, як на спакусу, чуць дзядзька з хаты паказаўся, мароз ужо прымайстраваўся і белым пухам сеў на вусу. І хто з двара ў дом не прыходзіць, пра холад гутарку заводзіць, ну ж і мароз. Аж нос зрывае, а як на ўсходзе чырвань грае, слупы такія паўставалі, пажарам страшным загулялі. Такія з'явы ў Божым свеце, ну як тут вытрываць, скажэце? Кастусь у запечку стхарыўся, абуцца ў лапці прымудрыўся, а ў лапцях вушкі скураныя былі ўжо досыць пажылыя. Цішком сабраўся, апрануўся, ды ў лес сякеркаю кульнуўся, а лес, як добры той знаёмы, стаіць збялелы, нерухомы абапал рэчачкі сцяною, над ёю сплёўшыся страхою, далёка кінуўшы галінкі, а маладзенькія ялінкі пад белым пухам чуць заметны, яны так мілы, так прыветны, бы тыя красачкі дзяўчаткі, надзеўшы гожыя апраткі. Затое ж хвоечкі малыя стаяць, як сіраты, якія, ад снегу выгнуўшись дугою, надол прыпаўшы галавою. Пагнуў вас снег, мае хваінкі, эх вы гаротныя націнкі. Над імі Костусь разважае, і жаласць хлопца падшыбае. І ён да хвоек падбягае, сняжок з іх ціха атрасае, і хвойкі зразу ажываюць, угару макушы падымаюць, спярша павольна, бы баяцца, а потым пойдуць разгінацца, а хлопчык рады і смяецца. Стаіць з мінуту, не схіснецца, аддаўшись нейкім думкам, марам, аж б'ецца сэрца яго жарам. Але пара за дзела, і ён на рэчку сходзіць смела. Замерла рэчка між лясамі, бярозы голымі сукамі спляліся вольхамі над ёю, яліны цёмнай чарадою навіслі густа салашамі, а вось старая дзеравяка упала ў рэчку небарака, відаць, што бура палажыла і мост жывы з яе зрабіла. А лёд, бымур сцемна-зялёны, чуць пасярэдзіне падняты, ляжыць цяжэрны і зацяты, вартуе ходы ўсей гоны. Каб і стрыжэньчык не прабіўся. І вось тут Костусь прыпыніўся, на лёд глядзіць, штось разважае і ў ход тапорык свой пускае. Лядок закашляў, заіскрыўся, на срэбра друзачкі пабіўся, ляцяць крупінкі ледзяныя, бы ўлетку пырскі дажджавыя. А чуць апошні лёд зламаўся, з зямлі клубок вады падняўся і з шумам коціць паўзверх лёду, пачуўшы волечку свабоду. Усё большы, большы круг займае. Але што гэта так спявае? Адкуль тут музыка нясецца? Чыя тут песня ў душу льецца? Такога спеву сугалосся, што тут над рэчкаю панёсся, ніхто не зложыць, не заграе. Ці гэта казку лес складае? Ці даль ачнулася нямая і немасць песняй парушыла, што спакон векаў утварыла.
Ці то нябёсы адамкнулись і ціха-ціха адгукнулись з зямлі усяму яе стварэнню. Ці то вясна ідзе ў аддаленні. Вось звоны звоняць ціха, гожа, спявае жаўранка Божа, а ёю тораць птушак хоры на безгранічнай дзесь прасторы. Між мора гэтых зыкаў дзіўных нясецца ў хвалях пераліўных здалёку песня салаўіна. Расце, гарыць душа дзяціна, і ўсё на свеце забывае, і шчасце, радасць спажывае. І хоць дазнаўся ён прычыны, адкуль той звон і спеў птушыны, але як стане прыслухацца, пачне запраўды сумнявацца, што гэта іней так з вадою вядзе размову тут зімою. Дык вось чым рэчка хлопцу міла, чым так яго прываражыла. Прышлі піліпаўкі, Мікола. Дзянькі праходзяць больш вясёла, бо хоць зіма і крэпіць дужа, і хоць бушуе яе сцюжа, бы тое дзікае ігрышча, і вецер жудасна засвішча, як на дудзеці, на кларнеце, на нейкім злыдневым банкеце, ды ўсё ж святлеюць даля ў вочкі і іх бялюткія сарочкі. Ёсць хараство і ў гэтых зімах, і ў мёртва-белых тых кілімах, што віснуць ззяюць хрусталямі над занямелымі лясамі, калі ў агністым мароз тароне, у крывава-багравай заслоне над светам рукі ціха ўздыме і зачаруе, усё абніме. А як усходзіцца завее, і вецер снегам задурэе, ды затрасецца віхрам белым. Эх, колькі волі ў руху смелым, гуляй, зіма, твая часіна. Ды скора будзе палавіна, а там цяплом табе павее, а ўдзень і сонейка прыгрэе, паддасць бывала дзядзька руху, пачуўшы холад завіруху. Ад гэтых слоў лягчэй на сэрцы, бо ўсё ж маркотны вы, каберцы, зімы халоднай і мярцвячай, і ласкі хочацца гарачай. Вясны душа твая жадае, і ў сэрцы радасць расцвітае ад аднае ўжо толькі думкі, што гэта зімка збярэ клумкі і пойдзе знікне на паўгода, і зноў ажывіцца прырода. Хлапцам прыелася вучоба. Цяпер калядак чакаць трэба, і думка іх не тым занята, усё болей ходзіць каля свята. І міла гэта іх чаканне. Адзнакі блізкіх зімніх святак гарыць салома каля хатак. Пажар вясёлы ў час світання. А што там свеціцца, нябожа? Няўжо гарыць хто, не дай Божа? Не пажар, то снег калядны, япрук там смаліцца дзесь ладны. Свой крок апошні замыкае, япруча доля ўжо такая. І кожны дворык, кожна хата, хоць і жыве не так багата, але каляда ў адзнаку заколе хоць бы пад свінаку, і дворык свой ці прыгумень асвеціць раніцай ці ўдзень. Бо хто ж, скажэце, хто не ласы на тое сальца і кілбасы? Другі каляд не дачакае, цішком свяжынкі паспытае, а ўжо на свята што казаць і паходзіць так каля свінчаці, што ўжо на ночку разоў 10 табе жывот закуралесіць. І гэта, братцы, не загана.
Даўно не знаю, кім казана, калі заколеш епрукаты, ды не пабегаеш за хаты, то гэта гонар невялікі, гэта вяселле без музыкі, як кажа мудрасць чалавеча. Але зірнем мы на парэчча, чым там у лесе жыве хата, як там рыхтуюцца да свята і як калядкі сустракаюць. Навуку хлопцы прыпыняюць, у іх развязаныя рукі, да правадоў няма навукі, дырэктар з радасці спявае, дадому едзе, спачывае, і летні збор цяжэрнай працы, хлябоў высокі торб палацы, праслухаў цэпаў голас ёмкі, і дзе быў торб, там стог саломкі, а цэп замоўк, хоць не навекі, і зерня сыпалі ў засекі. Антось таксама цяпер вольны, яму бы празднічак прастольны, сюд тут, глядзіш, ён ухадзіўся, ці з'еў, ці не, на луг пашыўся. Цягнуў луг дзядзьку, ім валодаў. Сябра майстэрства і паходаў сякерку вострую падругу засуне спрытна за папругу. І Костусь з дзядзькам, як вядома, хіба ты ўседзеш цяпер дома, а з дзядзькам пойдзеш так цікава. Яны ідуць бойка і рухава, бо зімны холад падганяе. Любота, братцы, снег лятае, ды так спакойна, так ціхутка, куды ні глянь, усё бялютка. А тыя лёгкія пушынкі з дальнейшых ручак кружавінкі, сухіх чаротаў чуць крануцца, то так жа люба засмяюцца, то ціха-ціха загамоняць, то штось шушукнуць, то зазвоняць. А там між лесам і табою сам Бог паводзіць барадою, трасецца сетачка сняжынак, як смех прыгожанькіх дзяўчынак, што звоніць песняй маладою. Антось на рэчцы прыпыніўся. Тут першы загарад таіўся пад гэтым снегам і пад лёдам, з адным аднюткім толькі ходам, і той бучом быў перахвачан. Яшчэ ўвосень час тут страчан, палонка лёдам моцна скута, ды працы тут адна мінута. Палонку дзядзька прасякае, а Костусь радасны чакае, і зорыць пільна ён вачыма, калі той бучык дзядзька ўзніме. А дзядзька, о, ён акуратны. Работнік дзядзька наш выдатны, ва ўсім парадак і лад любіць, і часу дарма ён не губіць. Прасек палонку, крыгу вынуў, тады на бучык вока кінуў, бярэ запалку, падымае і буч на бераг выкідае. І дзядзька ў твар крыху святлее. Была слабая тут надзея, а вось глядзі, там штось шалпоча, відаць, іх доля не сіроча. І буч кулём угору ставяць, і часу доўга тут не бавяць, развязан куль, тут гоман, смех, і рыбу вытраслі на снег. Акунчык спрытна страпянуўся, мянёк завалу ўзварухнуўся, яшчэ мянёк ды параплотак, ну вось табе і заработак, а там яшчэ ёсць загародкі. Не дармы, не іх пераходкі. Ідуць дадому, разважаюць, чаго на святы накупляюць. Антось часамі, як дзіця. Тым часам заўтра і куцця. Міхал ужо нейк вайшло ў моду ў нясвіж, прад святамі штогоду вазіў для замкавых паноў грыбы і рыбу і зайцоў. Куцця. Марозна, хмурнавата. Сняжок падкідвае заўзята. Снег на куццю, грыбы на лета, такая матчына прымета. А сцежкі чорны, ягад многа. Ну і за гэта хвала Богу. А бегу ў ладзе раўчавіну, і клін, і пасечку, лагчыну. Па жменьцу снег аўса стаўляе, зайцоў ён гэтым прывабляе. Каб праз акенечка з каморы, калі прынадзецца каторы, у ночку цёмную хадзіць, навесці стрэльбу і забіць. Бо тут зайцоў было даволі. І дроў на свята накалолі, трасянкі загадзя натрэслі, сянца пахучага прынеслі,
Куцці гаршчок ужо ў калена стаяў на лаве, чакаў сена. І вось цяпер гаршчок з куццёю, як цар даўнейшаю парою, у пачэсны кут на свой прастол стаўляўся з гонарам. На стол, на гэта сена пад багамі. Уладар над хлебам і блінамі, бо ён у гэты дзень персона. Яго вянчаў абрус карона, гаршчок агорнуты пашанай, хоць ён фаміліі глінянай. Якія ж матчыны намеры наконт куцці, наконт вячэры. О, гэта дзецям знаць цікава. Калі якая будзе страва, у якім ліку, у якім парадку, што на канцы, што ў пачатку. А ў маткі ўсё абмеркавана, і ўсё прадумана ад рана. Там на гары пад шчытам дзе-то быў мак павешан яшчэ з лета. Цяпер уцёрлі ён пацёрты. У патайным куце каморы, як смерць Кашчэя пад запоры, мядок быў хітра дзесь запёрты. Цяпер яго насталі часы, бо ён патрэбен для закрасы. І што кісель той без сыты у вечарок гэты святы. Маўчком Антос часіны шэрай у ільнячок шмыгнуў з сякерай. Ці ж ён звярэдзіцца, сагрэшыць, калі малых дзяцей пацешыць, і іх ялінкай пад куццю хоць раз забавіць у жыццю. Калі забавіць толькі зможа, ялінка ў хаце так прыгожа, і колькі радасці і ўцехі. На ёй валоскія арэхі, а з пазалочанай паперкі глядзяць панадныя цукеркі. І больш на ёй няма нічога, ды хіба ж дзецям трэба многа. Даволі з іх і той прынады, яны давольны, яны рады. У хаце добры лад і згода, як патрабуе і прырода. Паважнасць вечара святога, не ўчуеш слова ты благога, і ўсе прыбрались і памылись. Міхал з Антосем падгаліліся і парасчэсвалі чупрыны. Ну, засцілайце стол, мужчыны. І стол той гуртам прыбіраюць, настольнік белы падымаюць, на стол растрэсваюць мурог. На сене колісь быў сын Бог, і роўным пластам рассцілаюць, сянцо абрусам закрываюць. За стол садзяцца ўсе ў парадку, і прад сабой кладуць аладку. Відэльцы, лыжкі разбіраюць, і стравы першыя чакаюць. Ты, брат, глядзі, не ашукайся, не надта зразу накідайся, бо потым шчыра пашкадуеш, калі жывот свой напіцуеш. Чым дальш смачнейшыя патравы, і многа іх, і ўсе цікавы. Я знаю хітрасць гэту ўсю, алесь гаворыць Кастусю. Міхал бутэльку адтыкае, бо ўжо закуска тут чакае. Стаяць, як горкі сковородкі, тут акунькі, мянькі і плоткі, ды так падсмажаны, што люба, сама да іх імкнецца губа. Гарэлка, радасць, весялуха, прыемна булькае для вуха, і гэтак вочы прыцягае, ну, як каханка маладая. Ну што ж, Антось, здароў будзь, браце, няхай дае Бог лад у хаце, добра, прыбытку прыспарае, каб у хляве ды ўсё пладзілась, каб жыта ў полі каласілась, няхай раяцца добра пчолы, і самі будзем мы вясёлы. За год дай Божа дачакаць, здаровым новы год спаткаць. Дай Божа. Дзядзька адазваўся і сам з прамовай зварачаўся, п'ючы цяпер да гаспадыні. Падатак кожнай дай часіне, на ўсё гатовы ў кожным часе. І вось вячэра зачалася. Спыніцца мушу я на квасе. Ён колер меў чырванаваты, тут быў таран, мянёк пузаты, шчупак, лінок, акунь, карась, калбок і ялец, плотка, ясь, яшчэ засушаныя з лета. Але не ўсё яшчэ і гэта.
аздоблен квас быў і грыбамі, выключна ўсё баравічкамі. Цыбуля, перчык, ліст бабковы. Ну, не ўясісь, каб я здаровы. Пільнуй цішком, скажу між намі, каб і язык не ўцёк часамі. За квасам елі верашчаку, а потым блінчыкі на маку, а там ламанцы, праснакі з пшанічнай добрай мукі, а макаў сок такі салодкі, ламанцы ў ім, ну, як калодкі. Так добра макам праняліся, ў рот паложыш, абліжыся. За прасначкамі ішлі кампоты, кісель з мядоваю сытою, вячэру скончылі куццёю, але ўжо елі без ахвоты, абы падатак той аддаць, стары звычай ушанаваць. І пошлі гэтакай вячэры жывот выпушыўся без меры, а з-за стала, як уставалі, то нават трохі і стагналі. На першы дзень святых калядак, такі ўжо быў стары парадак, збіралі сена са стала, кармілі ім каня, вала і ўсіх жывёлін, хоць па жмені. А на стале ў драбнюткім сене здавён даўно вялося і гэта, уважна зернятак шукалі і па тых зернятках гадалі, які зародзіць хлеб на лета. Пад іншы год у холад люты, калі ўсе рэчкі лёдам скуты і ўсё пад снегам качанее, глядзіш, цяплом табе павее. І з поўдня вецер хмары гоніць, у вокны дождж буйны зазвоніць, і з капяжоў руччом сцякае, і снег жыўцом ён паядае. Скідае лес у бор зімовы, і шум другі, на лад спеў новы, над бором цягне несканчона. І фанабэрыцца варона: вясна, вясна, гразь, гразь, спявае, як бы вясну ўжо сустракае. Паміж алешніку змяёю крыніца чорнай паласою на свет зірнула, лёд прабіла, ў старых карчах загаманіла, і палыселі касагоры. Вадою поўняцца разоры, бяжыць, шуміць вада ў лагчынах, і лёд уздуўся ў азярынах, дарогі ў полі ўсе псуюцца, аб крыгі, крыгі з шумам труцца, і луг заліт увесь вадою, як і сапраўднаю вясною. Ды гэта толькі кпіны жарты, зімой цяпла чакаць не варта. Зіма свайго не падаруе, і злосна ветрам засвідруе, ды так пацягне, так заграе, што проста нос табе зрывае, і выюць у полі завірухі, як за труною маладухі, на лес накідваюць наміткі і робяць гурбы ў вачавіткі. Варона гонар свой збаўляе, ды зноў да сметніка вітае, і свой жывот галодны пыніць, на спевы дзюба не расчыніць. Дзярэўі ў белы пух убраны, і снегам лысіны засланы, застылі рэчкі, азярыны, пад гнётам белай кажурыны. Лёд на лугах, як люстра, ззяе, і сонца зрэдка ў ім гуляе. Настане ноч, і ўсюды ціха. Хіба завыйдзе ваўчыха сярод трушчобы ў цёмным лесе, ды гучна лусне гонта ў стрэсе. Але што гэта? Што за гукі? Адкуль яны?
чые то руки забілі цяжка малатамі, як тыя коні капытамі. Якія там майстры майструюць, і што куюць, над чым працуюць. Стаіш і ловіш зыкі тыя, а луг трашчыць, гудзе і вые, то рэзкі трэск там панясецца, бы чорт лазаты засмяецца, то заскавыча, то застогне, ды так, што ўсё, здаецца, дрогне. Не то сякера мерна чэша, не то хтось кашляе ці брэша. Гу-гу, штось гукне, садрыгнецца, бах, бах, на гук той адзавецца, і аж па лесе пойдзе рэхам, ды зарагоча дробным смехам, то тут, то там, ды як засвішча, як бы там чортава ігрышча. Усю ноч ад рэчкі і панёман, ушыр, удоўж нясецца гоман, няўцямны, сцішны і таемны, і разам страшны і прыемны. А ноч ціхутка, у багне цёмнай, пустэлі страшнай і бязмоўнай, гараць дрыготна ззяюць зоркі, як найдарожшыя пацёркі, то паасобку, то гурткамі, то брылянцістымі радкамі, і іх пучочкі златаблёсткі наўкола кідаюць пялёсткі, яны гараць, жывуць і граюць, бы вочкі там чыісь міргаюць, ды зрэдку ў небе дзесь далёка, над лесам тым у момант вока мігнецца стужка агнявая, то знічка згасне, залатая. Вось выйдуць хлопцы гуртам з хаты, на гэты час, як неба шаты, раскіне гожа над зямлёю і вее згодаю святою. Ша! Ціха вы, не гаманеце, о, што ж то дзеецца на свеце? І хлопцы разам заціхаюць, і на алеся пазіраюць. Алесь замёр, здзіўлення поўны, глядзіць у луг, стаіць бязмоўны, у бок лугоў руку трымае. Во-во! Што, чуеце? Страляе. Што гэта, хлопцы? Вось так дзіва. Дырэктар шэпча палахліва. Няўжо з нясвіжа б'юць гарматы? І Яська кінуўся да хаты. Ой, дядька, цётка, ён галосіць, і нейкі рух яго аж носіць. Ідзеце, борздзенька, ідзеце, там штось грыміць, ну паглядзеце. І так завойкаў, так завохаў, што ўсіх у хаце напалохаў. Ну я табе, брат, мала веру. Перабіраеш трохі меру, Антось на гэта адазваўся, але на двор пашыбаваўся, кажух накінуўшы на плечы. І маці прасніцу да печы таксама ставіць, прысланяе, на двор за імі выпаўзае. Пасталі ўсе, стаяць маўкліва і вухам ловяць тое дзіва. А луг бубніць таемна, глуха, як бы ў кадушку б'юць з-за вуха. А што? Ці чуеце, што гэта? Дырэктар ціхенька пытае, самога страх так і шугае. Эх, Яська, брат, ідзе камета. Прапалі мы, сканчэнне света. Антось гаворыць, чуць не плача. Прапаў ты, Яська, небарача, і не пабачыш бацьку з маткай, хоць папрашчаўся б з роднай хаткай, яе ўжо бачыць не надзейся. Не, дядька, што гэта, не смейся. Антося хлопцы абступілі і разам тут загаманілі. Ідзеце ў хату, кажа маці. Калі ўжо гінуць, гінь у хаце. Адразу хлопцы схамянулись, што ў нечым моцна абманулись, і стала болей ім цікава, у чым тут сіла тая справа. Антось у хату ідзе, рагоча. Тлумачыць зразу ён не хоча, ахвоту меў такі, прызнацца, ён трохі з Яські насмяяцца. А хлопцы головы ўскруцілі, у хадуся спосабы пусцілі, найсці прычыну тую квапяць, але на след ніяк не трапяць. Ну, дядька, годзе ўжо смяяцца, самім нам трудна дагадацца, адкуль, з чаго такія гукі. А ты ж выкладваеш навукі, і імі розум твой начынен. Ты гэта ведаць сам павінен. Які ж цябе настаўнік, браце? Немнога ж гэтага багацця ў тваёй галоўцы, мой нябожа.
Ну хто дырэктару паможа? Тут дзядзька вучняў аглядае. Напэўна, Костусь адгадае. Ну, Костусь, брат, зрабі ім брыдка. Тут штука проста, вачавітка. І ўсе на Костуся зірнулі, але адказу не пачулі. Кажы смялей, ну думаць годзе, ты ж любіш коўзацца па лёдзе. Бадай вы, дурні, пагарэлі, прамовіў бацька тут з пасцелі. Ён там драмаў, цяпер падняўся і сам у гутарку ўмяшаўся. Каля камінку стаўшы збоку: няўжо ж у вас не хопіць клёку такое глупства расшалопаць? Па мордзе б, гада, у вас нашлёпаць. Тады б вы сцямілі навуку, найшлі б прычыны таго груку. Маўчаць яны. Насы спусцілі, сядзіць дырэктара, як нашылі, нагналі з чэрці ім занозу. Дык гэта ж лёд трашчыць з марозу. Алесь і Костусь выпадкова гукнулі разам у адно слова. Тут бацька зразу адпусціўся, павесялеў і праясніўся. От малайцы. А вы што цеслі? Гулу вам меншае паднеслі. Адзін бальшун, другі дырэктар і тлумачальнік, разам лектар. Брыдка вам іх дзядзька журыць, а ўладзе толькі бровы хмурыць. Ай, якая мудрасць гэта, яе забыў я 3 лета. О, ты сальмон у нас вялікі, як на чытанне, так на лікі. А вось скажы, калі ты кемны, чаму трашчыць так лёд надземны? Другая вынікла задача. Пацее Яська, чуць не плача, сказаць штось хоча і баіцца, утраціць гонар, памыліцца. І ўладзе вочы апускае. А справа, бачыце, такая. Антось тут сам пачаў тлумачыць. Была паводка, гэта значыць. Вада па лузе разлілася, а потым лёдам занялася. Мароз падскочыў ды прыціснуў. Вада збегла, лёд павіснуў. Цяпер на ніз ён нападае, а лёд таўшчэрны, важкасць мае, а паміж лёду і вадою унізе пад мёрзлую зямлёю пустое места астаецца. І вось як глыза садрыгнецца, яна і грукне, як з гарматы, но зразумелі небажаты. І я так думаў, Яся зваўся, ды толькі выказаць баяўся. І я даўно ўсё гэта ведаў, але маўчаў. Ты, бізун дзедаў, на ўладзю бацька напусціўся, глядзі, я бачу, распусціўся. Маўчаў бы лепш, ды хоць шалопаў, ды менш губою гэтай лёпаў. Не будзе сэнсу з цябе, хлопча, у гразь жыццё цябе затопча. З тваёй навукай гэтай разам і будзеш век ты коламазам. Ну што ж, і колы мазаць трэба, або які кусок мне хлеба, тужліва ўладзе зазначае і смех агульны выклікае. А вось і я пытанне маю. Чакайце ж, я вас запытаю, да старшых Костусь прамаўляе, і гнеў ён бацькаў адхіляе. А што, скажыце, зорка значыць, якой ніхто мой не бачыць? Яна маланкай мігатнецца і згасне. Дзе ж яна дзяецца? І да зямлі не далятае, а проста дзесь яна знікае. І змоўклі ўсе адразу ў хаце. Як адказаць, з чаго пачаць? Ага, тут хлопцы падхапілі, цяпер і мы вас ушчамілі. Што нам з таго, што гінуць знічкі? І клопат будзе невялічкі, калі прычын іх знаць не будзем. Якая з іх карысць тут людзям, бярэ сам бацька перша слова. І з'ява гэтая не нова. Яны штоночку вынікаюць, але без следу прападаюць. То тайнасць Божа, яго воля. Чаго мы, людзі, мо ніколі і не дазнаемся, як трэба, бо то вялікая вучэба. Чаму? Дазнацца мой можна, гаворыць дзядзька асцярожна, і пэўна ведае навука, што астраноміяй завецца, адкуль тут што і як бярэцца. Замыславатая то штука, а вось як будзеце вучыцца, то можна сэнсу і дабіцца, бо помню я, як сам вучыўся. Нам штось пра іх казалі ў школе і вытлумачвалі даволі, але цяпер пра то забыўся.
І я, тут маці засмяялась, сказаць хацела, ды збаялась, якраз як наш дырэктар гэты. Калі стварались Богам светы, пазорцы светлыя чалавеку назначыў Бог святы спрадвеку. Яна жыццём яго кіруе, і лёс яго, і смерць пільнуе. Чым больш з людзей хто выдатнейшы, таго і зоркі блеск яснейшы. І гасне зорачка святая, калі даручаны сканае. Вось так на небе адначасна яна мігнецца і пагасне, як бы хто з жалю вочкі ўскіне і невядома, дзе загіне. І неба слых тады прыклоніць, і анёл слёзку ціха зроніць. Як я была яшчэ малою, то дзед, бываючы ў настроі, часамі вёў апавяданне аб гэтым зорачным зніканні. Яшчэ казаў: калі хто зможа, пакуль не згасне служба Божжа, задумаць, што ў момент бліскання, таго ўсе споўняцца жаданні. Для хлопцаў гэта тлумачэнне найболей мела здаваленне, і ўсе іх думкі мімаволі блукалі дзесь у Божжым полі. Іх захапляў свет безгранічны і ўласны лёс іх таямнічны. Адбыў свой час панура люты. Дзянёк патрошку прыбывае, прыветней сонейка бліскае і рве рачулка свае путы. Ідзі, зіма, ідзі ў дарогу, прайшоў твой час, дзякаваць Богу. Пабач, старая, там у полі чарнеюць леташнія ролі, а ўзгоркі вунь паразумнелі, бо вельмі значна палыселі. А лес, глядзі, які вясёлы, і дуб смяецца, хоць і голы. Паслухай добра, чуеш песні? Цяпер яны ўжо не заўчэсні. Ужо бо сонейка праменні гатуюць шлюбныя адзенні і ткуць карону дарагую вянчаць зямельку маладую. Пора, зіма, табе складацца і ўпроч з кудзелей выбірацца. І вось у дзень адзін прыўдалы загаманілі перавалы, і гоман, спеў і шум усюды, як бы ў цымбалікі і ў дуды. Загралі тысячы музыкаў, бо іх на баль тут хто заклікаў. Ідзе вясна з цудоўнай лірай, на звон яе зляцеўся вырай, і жыцце ўсюды вынікае, і пташка песню зачынае. Вясна павінна быць раджайна, вада шуміць штось незвычайна, як гром далёкі, густа, глуха, і так прыятна нейк для вуха. Міхась, вярнуўшыся з абходу, адзначваў добрую прыгоду. А Костусь дома не ўтрывае, паслухаць шум той выбягае. І праўда, гук такі цікавы, як мілы гэтыя праявы. Аб чым гудзе вада так важна, так мілагучна, так працяжна? Напэўна, гэтая вадзіца, мабыць, якая чараўніца, калі наўперад многа знае і пра раджайнасць нешта бае. І нават тата даў ёй веры. Праз дзень прыйшоў наказ з кватэры, якога бацька спадзяваўся, каб у камлішчы ён збіраўся, бо ўжо глушцы затакавалі, а іх прад святам палявалі. Але ў пярод да палявання, у змрок вячэрні і ў світанне, туды на подслухі хадзілі, глушцоў шукалі і сачылі, пакуль паны не прыязджалі. Два буданы ў бары стаялі. Адзін салаш яловы просты, другі драўляны з памостам, і вось як панства наязджала, то тут яно і начавала. Ляснік у будцы сваёй гнуўся, хоць да агню ён больш гарнуўся, але і тут было няміла. Адзін бок мёрз, другі смаліла. Міхал сабраўся, апрануўся і ў лес павольна пацягнуўся.
У лясах снягі яшчэ ляжалі, ды ўжо з узгоркаў саступалі і больш туліліся ў лагчынах ды пацяністых раўчаінах. Зіма і тут збірала клумкі. Міхал ішоў, з ім шлі і думкі, а з імі вобразы ўставалі і ў сэрцы водгук выклікалі. І часта хваля абурэння, глухі пратэст нездавальнення яго ахваціць ускалыша і гневу знак у душы напіша. Панам пацеха і забава, і ў іхнім гусце гэта справа, а ты, як Каін, валачыся, у будане па тыднях гніся, ды часам пану не ўнаровіш, і пся крэў дурня часта зловіш, з апошніх слоў цябе аблае, а то і горш яшчэ трапляе. Была б свая зямля і хата. Ды будь ты 3 разы праклята, і служба панская, і ласка, і доля вечная падпаска, і многа розных дум устане, пакуль будан той з лесу гляне. Між буданоў агонь палае, Міхала пальчык там чакае, з другога боку ідзе гавака, стары аб'ездчык і служака. Сядзіць абрыцкі на калодзе і грэе ногі, люльку курыць, зачаў гаворку, балагурыць аб рознай рознасці прыгодзе, чаго ён толькі не ўспамяне, каму ў душу ён не загляне. І абгаворыць, пасмяецца, панам таксама дастанецца, бо пан абрыцкі, сказаць смела, між імі цёрся жыцця цэла. Быў на Палессі, на Валыні, дзе толькі доля не закіне. Сядзеў з ім поруч Дзямідовіч, з другога боку Астахновіч, ужо леснікі не маладыя. І хлопцы сталыя такія, з якімі можна выпіць чарку, таксама ездзіць па іх карку, чаго абрыцкі не цураўся. Па службе выйдзе папушчэнне, ці так няважнае здарэнне абрыцкі, пэўна, ўжо падкусіць. Данесці пану аб тым мусіць, ды ад сябе яшчэ прыбавіць, каб чалавека абясславіць. Дык на яго не мелі вока, і з ім трымаліся далёка, хоць гэта ў вочы не казалі. Ды леснікі здарэння зналі, калі абрыцкі абмахнуўся і пад пшавару падвярнуўся. Пшавара быў ляснік сярдзіты, апроч таго не лыкам шыты, шырок, плячыст, як дуб стары, і з ім да 3 не гавары, і дужы быў ён не памеры. Ён быў з абрыцкім на кватэры, і вось які быў тут учынак. Пшавараў конь каля драбінак стаяў і хрумстаў сабе сена, сянцом урожнае бы пена. Вярхом абрыцкі пад'язджае, сюды свайго каня стаўляе. Пшавара гэта заўважыў. О, каб яго пярун распляжыў, які то гад, які вужака, які то кручаны сабака пусціў каня да майго воза. Якая страшная пагроза, і што за тон такі мужыцкі, азваўся з гонарам абрыцкі. Ну я пусціў, то што тут будзе? Табе што з гэтага прыбудзе, ускіпеў пшавара ў момант вока. Дуга была тут недалёка, ляжала тут жа пад рукою. І за абрыцкім ён з дугою. Абрыцкі прэ ва ўсе лапаткі, бяжыць як можа без аглядкі, але пшавара даганяе ў ход, дугу сваю пускае. Абрыцкі некуды дзявацца, спыніўся, кінуўся кусацца. Пшавара і гэты бой прымае, схапіў абрыцкага, трымае, зубамі сам дае ён здачы, і нават гыркнуў па сабачы, калі кусацца, дык кусацца. Было з чаго тут пасмяяцца. Тут сам падлоўчы паказаўся, ад смеху ён чуць не качаўся. На ўсіх пазіцыях пабіты, абрыцкі збавіў тон сярдзіты і просіць грознага пшавару: «Пусці, братко, панёс я кару». Міхал з усімі завітаўся, таму другому засмяяўся, іх жарты жартам адбівае і стражнікаў развесяляе. «А што, Міхале, мілы браце, — абрыцкі кажа, — пэўна, ў хаце было б теж лепш, як у будане. Няхай тут іх зямля апране, паноў, глушцоў і інша ліха. Тады б на свеце было ціха, — сказаў Міхал нібы гняўліва. Ось возьмем стрэльбы, пойдзем жыва, ды хоць у смак папастраляем і ўсіх глушцоў паразганяем. А ты забыўся теж, каханы, выпадак быў неспадзяваны, як наш вярыга Свяржаноўскі вёў на глушца па-стражнікоўску якраз ляснічага самога.
3 крокі скокне ён нябога, ды спыніцца і спыніць пана. Глушца ж таго і не чувана. І вось да хвоі даскакалі, але глушца там не засталі. Стаяць вярыга і ляснічы. А дзе ж глушэц, пан паляўнічы? Вось тут спяваў панок учора. Ды і перастаў на маё гора. Вярыга вочы апускае, ляснічы воўкам пазірае і плясь у морду нечакана. Ось як вярыга падвёў пана. Ну што ж, натрапіў на такога, а каб наскочыў на другога, сказаць, хоць бы і на пшавару, задаў бы ён там пану жару. Гавака важна адазваўся. А брыцкі толькі аблізаўся, а леснікі зарагаталі і тым гаваку падтрымалі. Ну што, панове гамосці, а ці не час ужо і ў госці? А брыцкі погляд ускідае і шчыльна люльку накладае. Што ж, трэба рушыцца, цямнее. Якраз злятаецца зладзеі. Эх, брат, наняўся, як прадаўся, сказаў Міхал і сам падняўся. За ім другія паўставалі і ў цёмны лес павандравалі. І разышліся ва ўсе бокі сачыць глушцоў, шукаць іх токі. Міхал з дарогі заварачае і далей глыбей забірае. Вось ён разважліва спыніўся, прыслухаўся і прытаіўся. Яшчэ павольненька праходзіць, дазорчым вокам лес абводзіць, стаяць вакол маўкліва хвоі, быслушкі ў панскім дзесь пакоі, і дрэмлюць чорныя яліны, і моўкне ў лесе спеў птушыны, і толькі дрозд высвістваў штучна, як на кларнеце мілагучна. Ды змоўк і ён, і ўсё знямела. У небе зорачка нясмела над гэтым лесам цемраністым зірнула вокам прамяністым, а лес маўчыць, глухі, таемны. Міхал з дарогі зварачае і далей глыбей забірае. Вось ён разважліва спыніўся, прыслухаўся і прытаіўся. Яшчэ павольненька праходзіць, дазорчым вокам лес абводзіць. Стаяць вакол маўкліва хвоі, быслушкі ў панскім дзесь пакоі, і дрэмлюць чорныя яліны, і моўкне ў лесе спеў птушыны, і толькі дрозд высвістваў штучна, як на кларнеце мілагучна, ды змоўк і ён, і ўсё знямела. У небе зорачка нясмела над гэтым лесам цемраністым зірнула вокам прамяністым, а лес маўчыць, глухі, таемны. Міхал
сам слых, але дарэмны вушэй чуллівых натужэнні, нідзе ні зыку шарасцення, і толькі шум быкім насланы, бытыя гулкія арганы у вушу стаіць, грыміць і звоніць, і штось няўцямнае гамоніць. Чусь, чуі, дзесь зык падаўся. Міхал як бы чаго спужаўся, і сэрца ў ім мацней забілась, і радасць нейкая з'явілась. Глушэц чым далей, то ўсё болей дзесь на суку за тоўстай хвояй рассеўся важна і балбоча. А як спявае, плюшчыць вочы, тады нічога ён не чуе, але не цягам ён такуе, а робіць часта перарывы, тады ўжо чутак ён на дзіва, тады замры стой, зацяты. Пачне спяваць, хоць без гарматы, Міхал стаіць, штось разважае, відаць, ён месца прымячае. А кашаль, падла, так і душыць. Міхал наш стокаў хоча зрушыць, ісці ў будан той, ды ўнікае. Другі глушэц ток зачынае. Перачакаўшы з паўгадзіны, Міхал павольненька, як можна, пакінуў токі, асцярожна выходзіць зноў на пуцявіны. Цяпер на збор і ён шыбуе, чагось вясёлы, ног не чуе. А леснікі ўжо ўсе ў зборы, ідзе гаворка сярод бору, і смех, і жарты, нават кпіны. Агонь, бадай, да палавіны высокіх хвояў дасягае, а брыцкі рапарты прымае. Хто чуў глушца, якія токі, адлегласць мерае на крокі, а Демідовіч люльку смаліць, ніяк глушцоў сваіх не хваліць. Няма нідзе, папрападалі, а мо за зіму паздыхалі, гаворыць ён, рукой махае. Яму Міхал напамінае, як летась ён усім на дзіва ўпаляваў зайца шчасліва, калі той з дуру памыліўся і сам у яму заваліўся. І ўсе смяяліся, рагаталі і з того зайца жартавалі. А што ж тут вельмі выпірацца, і з-за чаго ўжо так старацца? Брашы ўсю ноч, хоць як сабака, адна і ласка, і падзяка. Міхал занадта ўжо служака, а медалёў не начапілі, за глупства ў лыжцы б утапілі. Ты праўду кажаш, пан Амброжа, ды іначай наш Міхал не можа, натура ўжо яго такая. І Астахновіч зазначае: вясёлы смех і жарты, спорка, вядзецца доўгая гаворка. Будан жыве, будан гуторыць, аж покі сон усіх не зморыць. Якраз пад вербніцу ў суботу, у самы снег, гразь і слоту, у будан Міхал за лесем пхаўся. Конь ножык клыгаў, аступаўся, вада пад коламі плюхцела. Бадай тут іх нуда паела. Вязі з гумна для іх салому і стол цягне апошні з дому, каб мелі дзе на чым пажэрці. Бога не нашага вы чэрці, Міхал паноў кляне і лае. А ён загад з кватэры мае сюды ў будан, каб смачна спалі, і горы бы паны не зналі, завесці стол, услон, саломы. Будуй ты ўсюды ім харомы, завошта ж ім спытаць пашана? Навошта Бог трымае пана? Дзеля таго, каб панавалі і нашым братам папіхалі, ці ласку ў Бога заслужылі, каб іх тут песцілі, тулілі. Эх, брат, усё то ашуканства. Калі-небудзь ім згіне панства. І чуў Міхал нутром, душою, не мае грунту пад сабою, вось лад такі на гэтым свеце,
Адны ў пашане, тыя ў смецці, і век жывуць пад нейкім страхам, усе ж выйшлі ў жыцці адным шляхам. І што ты зробіш? Пакарайся і аднаго гужа трымайся. Да буданоў ён пад'язджае, пад'ехаў. Коніка спыняе, знімае стол, услон, салому, Алеся шле з канём дадому, а сам агонь тут раскладае, салому сушыць, прыбірае, бо заўтра будзе паляванне. Паны пад вечар прыязджаюць, іх на кватэры ўжо чакаюць. Сюды прыпрэ іх у змярканне. Пад вечар неба праяснілась, і ўсё вакол развесялілась. Глядзі, панам і тут шанцуе, сама пагода ім слугуе, і сонца свеціць, стала ціша. Багатым чорт дзяцей калыша. Міхал у думках зазначае і сам з сабою разважае. І рупіць гэта паляванне, а заўтра ранкам у світанне яму падводзіць трэба пана. А ну ж, глушэц неспадзявана зляціць куды. Ці так зарвецца, калі на гэта павядзецца, а ты свяці тады вачамі перад ляснічым і панамі. А ты ўжо тут, тырчыць як паля. Здароў, як маешся, Міхале? А так і маюсь, егамосцю, не то з усмешкай, не то з злосцю Міхал з будана адазваўся, а пальчык громко рассмяяўся. Ты, брат, як пан той у будане. А што ты думаеш, васпане? Хіба не пан? Міхал падняўся, як пан у бокі важна ўзяўся і з панскай мінай пахаджае. По-польску пальчика пытае. Co powiesz, Gałgan? Co potrzeba? Ja dałem tobie, durniu, chleba. Idź do diabla. Пан праўдзівы, са смехам пальчык адзначае, абодвух смехам пашыбае, спаткання гэты тон жартлівы. Праз паўгадзіны ўсе сышліся. Цяпер размовы павяліся наконт паноў і палявання. Ох, дасць ракоўскі заліванне, калі панам не пашанцуе, і сам глушца не запалюе. Так і ўскіпіць, як рак чырвоны, такі ён кручаны, шалёны, сам вінават, цябе аблае, за нема што з гразёй змяшае. Ох, і паганая ўрода, прышыбла б дзе яго калода. А брыцкі моўчкі дым пускае і люльку пальцам прыціскае, аб чымся думае сукрыта. Усмешка нейкая разліта і на твары, і пад вусамі, і толькі ўскіне ён вачамі то на таго, то на другога, ды не прамовіць ён нічога, бы засмучае штось старога. Уставайце, едуць. Усе ўсхапілись, захвалявались, захадзілись, знакі на грудях папраўляюць і на спатканне выбягаюць, і ўраз спыняюцца, стаяць. Паноў тых трэба прывітаць. Паны ў калясцы пад'язджаюць. Фурман тут лейцы падцінае, стаянных пару прыпыняе, а пан абрыцкі з леснікамі скланілись нізка прад панамі. Паны чуть-чуть адно зірнулі, на іх увагі не звярнулі, як бы не людзі то стаялі, і ў свой будан павандравалі. Тут леснікі бягом да брычкі, бо знаюць панскія прывычкі, нясуць іх стрэльбы і пакункі, прылады розныя, ладункі, і ў будане іх прыбіраюць. Панам як могуць дагаджаюць. Паны ж не бачаць іх, не чуюць, бяры іх нейкі рух, жартуюць, усё іх цешыць, забаўляе, на лад вясёлы падымае. Будан, агонь, начлег цікавы, прасцецкі стол, салома, лавы. Таксама цешыць палявання, ім тут цікава ўсё да звання. Апроч людзей, што ім так дбаюць і ўсе іх глупствы выпаўняюць. Тут быў Ракоўскі,
пан ляснічы, Знясівіжа глаўны кіраўнічы маёнткаў княжацкіх, пан Свіда і трэці пан, даўгі як дзіда, быў пан Кржывіцкі, рэвізовы. Яшчэ не бачаны тут новы. Цямнее ў лесе, ноч надходзіць, марозік злёгку націскае, на небе месяц усплывае, задуму смутную наводзіць, і лес маўклівы азірае. Гарыць, дрыжыць агонь шумлівы, а залатыя пералівы вуглёў міганне дрыгаценне, ім ткуць чароўнае адзенне, шчыты агнёвыя, кароны. То ярка светлы, то чырвоны, шугае полымя бурліва, а іскры зорачкі шчасліва бягуць, плывуць бліскучым роем, угору голькі к тоўстым хвоям, і ў верхавінах прападаюць, бывочки плюшчаць, умираюць. Тут светла, весела, усё жыва, а ў лесе цьма ляжыць маўкліва, глядзіць панура неласкава, што не ў свой час ідзе забава. Дрыгучы блеск вакол гуляе, і цьму адгэтуль адганяе, і піша здольныя малюнкі, і фарбаў розныя гатункі па тоўстых хвоях раскідае, дзівоты чараў выяўляе. Сядзяць паны, як страхі тыя, а міны важныя такія, усе непрыступны, усе горды, рашучы погляды і цвёрды, а ў кожным слове, ў кожным руху відна знявага да псяюху. Псяюхі ж ім усяк слугуюць і для вячэры стол гатуюць, у агонь бярвенні падкідаюць і прад панамі выдыгаюць. І вось за стол паны садзяцца. Ім заманулась частавацца. Кілішкі вудкай наліваюць і чаркі з чаркамі стыкаюць, жуюць смажэнне і вяндліну і хваляць добрую часіну, а вудка больш развесяляе. Пан рэвізовы зачынае. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Паны адны перад другімі шыкуюць жартамі сваімі, свой розум, гонар выстаўляюць і дубальтоўкі выслаўляюць. Ракоўскі, злосны з леснікамі, зусім не той цяпер з панамі. Паны ў хвальбе не зналі меры, самім сабе не мелі веры, ды пра лганнё сваё маўчалі, не падсяваючы ўсе лагалі. А я... Тут Свіда выступае, ён вус угору падымае і панству кідае з запалам. 7 вілку взабив едным стрчалом. Паны на момант слупянеюць, жаваць іх сківіцы не смеюць. Загнаў пан Свіда ім за гвоздку, як бы ў горла сунуў костку. «Дальбух цікаві, даем слова», – сказаў нарэшце рэвізовы. «Як жа гэта, проша пана?» Усіх зрэзаў Свіда нечакана, і верх цяпер над імі мае. Паноў аж зайздрасць разбірае. То пан жартуе, як то можна? Паны развагу вядуць розна. Сказаць салгаў не выпадае, паверыць веры не хапае, а паўнамоцны ў здавальненні, як бы агорнуты ў праменні, навокал горда пазірае і важна шчокі надзімае, як бы паноў ён і не бачыць. Няхай жа пан то растлумачыць. А так, панове, едным стрчалам зноў ткнуў іх Свіда, як бы джалам, у канцы дае ім тлумачэнне.
забіў ваўчыцу на шчаненні. Паны ляснічы і рэвізовы, як па камандзе б'юць галовы, і як то мы не дагадались. І доўга ўсе яны смяялись. Назаўтра рана, чуць разнела, чуть-чуть на ўсходзе пасвятлела, была кароткая нарада, каму весці якога пана. Абы не гэтага шатана, хоць бы не мне ўсучылі гада, Міхал падумаў аб ляснічым, абы не з гэтым паляўнічым. Так і другія разважалі, пераглядаліся, чакалі. Але як Свіда быў тут глаўны, а з леснікоў найболей слаўны Міхал даўно ўжо тут лічыўся, то ён Міхалу даручыўся. Кржывіцкі пальчыку застаўся, а ў трэцяй пары аказаўся ніхто другі, як наш Галака. Аж уздыхнуў ён небарака. Размеркаваўшись такім чынам, паны па розных пуцявінах ідуць на токі з леснікамі. Міхал здалёк пайшоў цянькамі. Гатовы план даўно ён мае, ідзе і Свіду навучае, гаворыць з прыціскам, хоць ціха, каб не ўстрывожыць тое ліха. Вось тут, паночку, такавіска. Глушэц асочаны ўжо блізка, няхай жа пан ідзе ціхутка, бо гэта штучка вельмі чутка, не асцярогся і прапала. І Свіда слухае Міхала, што толькі той не загадае. Міхал над панам волю мае, цяпер ён пан, хоць на мінутку. Скачыш, браток, пад маю дудку, прызнай жа мне і ты пашану. Міхал у думках кажа пану: як скокну я, і пан хай скача, спынюся я, і пан спыніся, глядзіш, панок, не памыліся, каб тут не вынікла няўдача. Міхал замёр, стаіць маўкліва, а з ім і Свіда нерухліва. У лесе значна пасвятлела. І вось дзень блізка, перш нясмела заграў глушэц і абарваўся, ды зноў зачаў, разбалбатаўся. Міхал даў знак. Скок, скок, спыніўся. З ім радам Свіда апыніўся. Ці бачыць пан? Унь, чарнее, ой, нехай пан цярпець умее, а Свіда стаў пароць гарачку і ўжо ў стрэльбе ўзвёў сабачку. Не руш, пан, о, крый Божа, пан папсаваць і справу можа. Яшчэ мінуту улучылі, на крокаў 20 падступілі. Цяпер глушэц, як на далоні, сядзіць бы шула ў заслоне хваёвых лапак, хвост мятлою, як бы любуецца сабою, балбочок крэхкае і свішча. Глушэц склікае на ігрышча, а мо хваленне жыццю правіць і гэты бор спрадвечны славіць. Міхал і Свіда той часінай стаялі моўчкі пад ялінай. Пан Свіда стрэльбу падымае і доўга цэліцца, страляе. Бух! Грукнуў стрэл. Лес узбудзіўся. Дымок раўнюткаю стралою жахнуў старую гэту хвою, з якой глушэц даўно зрадніўся, і раптам з ёю разлучыўся. У момант звяў і страціў сілы, і не паспеў разняць ён крылы, на мяккі дол, на мох зялёны упаў
на смерть окриваўлёны, узнялась галоўка і апала. 2 разы лапка задрыжала, навек застыла нерухома. А Свіда рад быў, рад, вядома, рублём Міхала ён трактуе, цыгарай хвацкаю частуе. У хаце вучням не сядзіцца. Прайшла ахвота ў іх вучыцца, і сам дырэктар уздыхае, на Мікалаўшчыну ківае, у смутку нейкім часта ходзіць, аб доме гутарку заводзіць, пускае жарты міма вуха, яго не цешыць саладуха, якая хлопцу падабалась, бо вельмі добра ўдавалась. Сказаць, някепска тут хлапчыне, прамовіць часам гаспадыня, а ўсё ж дамок свой моцна цягне, і кожны к матцы сваёй прагне. Прыйшлося ўважыць тут малому і адвесці яго дадому. А вучні кніжкі пахавалі і ўжо вялікадня чакалі. Прыйшла вялікая субота. Даўно прыпынена работа, і ўжо пад вечар сама хата была прылучана да свята. Лагоднасць, згода і павага, і вельмі сталая развага ўвесь гэты дзень тут панавалі, і блізкасць свята шанавалі старыя дзеці і падросткі, і шуму тут не падымалі, як будным днём з-за кожнай косткі. Алесь, Кастусь і Міхаліна сама найшла на іх часіна, на працу зранку выйшлі самі і падмялі двор дзеркачамі, пясочку потым накапалі і сцежкі ім панасыпалі. І гэты дворык так змяніўся, так гожа траўкай заіскрыўся, што проста глянуць было люба, хоць ты вядзі яго да шлюба. Мужчыны загадзя пабрылись, вадою цёплую памылись, бо трэба ж ім было сабрацца, паехаць у цэркву спавядацца. Хоць і казаў Антось бывала, што тут у лесе грахоў мала, калі з часамі грэх налучыць, аб ім забудзеш, ён не мучыць і не пашкодзіць у справах неба. Але папу аддаць іх трэба. І вось пад вечар, трохі важка, загрукацела каламашка, на свет выходзячы з усмешкай, зіму згуляўшы пад застрэшкай. Антося гледзеў тут прылады, калёсам добра даў памады, густога дзёгцю і варволю, каб меней крыўдзілись на долю. А напамадзіўшы калёсы, паправіў вітыя атосы і падлажыў у задок сена. Вясёлы час, павозак змена. Агледзеў дзядзька ўсю аздобу. Тады зрабіў павозцы спробу. Калёсы лёгка закруцілись, з вясёлым гукам пакацілись, пайшлі ў хаду раўнютка гладка, як з маслам першая аладка. Тым часам у хаце ўсё гатова. Цяпер за бацькам толькі слова, бо ён у лесе прыпазніўся і вось цяпер яшчэ пыніўся. А хлопцы зрання рыхтавались. Па добрай згодзе змеркавались і самі зладзілі, вядома, хто едзе з іх, хто будзе дома. То будзем ехаць, я гатовы. Ну, аставайцеся здаровы. Міхал дамашнім пакланіўся і шапку зняў, перахрысціўся. Яму ў адказ дабра жадаюць, грахі ўсе чыста адпускаюць.
Над тихой талою землею нависла ночка той порою. Было спокойно и лагодно, як бы сама природа тая поважность свята адчувае, з людьми жыве супольна, згодна. Маўчаць хваіны, а ні зыку. Не шэпне гэты бор музыка, стаіць маўчком і разважае, відаць, Вялікадня чакае. Цяпер і страхі пазнікалі, на вуха Костусю шапталі якіясь думкі весялушкі. Звяры Вялікдзень чуюць, птушкі і хвоі гэтыя і елі. Ліхія людзі падабрэлі, бо святам Божым усюды вее. З ножом разбойнік не пасмее залегчы ў лесе срэдзь дарогі, бо і заможны і убогі святы Вялікаднік святкуюць і радасць у сэрцы сваім чуюць. І гэту згоднасць, радасць свята ва ўсім Кастусік адчувае. І ў тым, як з дзядзькам размаўляе на возе, седзячы з ім тата, чуваць яна ў пытанні брата. І ў гэтым лесе безгалосным, і ў мерным клыгату калёсным вось так і чуеш, што і дарога цяпер паслушна волі Бога. І пераказваюць навіны калёсам гучна каляіны. Дарога з лесу выйшла ў поле. Калёсы коцяцца паволі, шуршыць пясочак многазначна. У сяле на цэркве чуць абачна блішчыць ліхтарык і мігае. Дарожных погляд прыцягае. Яны лагчынку праязджаюць, гару сярэднюю мінаюць, клады з паніклымі крыжамі, дзе дрэвы голькамі брыжамі навіслі ціха над зямлёю і едуць мернаю ступою. Вось хаты з мроку выплываюць, агнямі вокны ў хатах ззяюць, і на пясочку блескі плямы прыгожа пішуцца скрозь рамы. Яшчэ па звычаю старому мужчыны сталыя ў дому свае літанні адпраўлялі, пакуты Езуса спявалі. Так і цяпер у Ратуёвых, у Яхіма дзядзькі, у Базылёвых, таксама ў Стасечкі і ў Даткі свае захоўвалі парадкі, сядзелі згодна і набожна, і спеў святы вялі заложна, вачэй не зводзячы з кантычкі. Часамі тут былі стычкі, калі спеў новы зачыналі, ды ў тон агульны не траплялі. Не так, Андрэй, ты пачынаеш, не гэта ты сальвэй збіваеш, не так, мужчыны, вось як трэба. Пры гэтым чуўся бас Язэпа, другія голас далучалі, і гуртам зноў яны спявалі за накіроўваючым басам. А падарожныя тым часам на двор да швагра заязджаюць. Ідуць у хату, усіх вітаюць. Карусь дзівак у сваім кажусе ляжаў на печы ў цёплым дусе, як заўжды ў вольную часіну ляжаў, курыў і цыркаў сліну з-за белай коміны
на хату. І ён таксама рады святу, але ніяк не мог стрымацца, каб спечы жартам не азвацца, абы хто ў хаце паказаўся, і сам ён смехам заліваўся. А цётка Магда не стрывае і дзівака свайго палае. Чаго кацьмак там заваліўся, пайшоў бы ў цэркву памаліўся, зусім ты Бога адцураўся, 15 год як спавядаўся. А што папу казаць я маю? Я печ на рай не памяняю. Тьфу, млын пусты, ото завала, бадай табе было зарвала. І злосна дзядзьку лае цётка, а ён хіхікае каротка. Што, дзядзька, пойдзем у цэркву, можа? А пойдзем, голубеня Божа. Антось і Костусь ідуць з хаты. Цянююць вуліцай дзяўчаты, шчабечуць весела, смяюцца, і хлопцы дзесь перагукнуцца, і ўсе вясёлы, ўсе рухлівы, і святам заўтрашнім шчаслівы. А цэрква, макаўка святая, народу поўна, блескам ззяе. Сярод царкоўкі плашчаніца стаіць між елачак зялёных. Кабеты, дзеўкі, маладзіцы ідуць, плывуць да плашчаніцы ў хустках белых і чырвоных. Набожна хрысцяцца, ўздыхаюць і лбом данізу прыпадаюць. Направа сталыя мужчыны стаяць, разгладзіўшы маршчыны, а Чыліноў Алесь надзьмуўся, у святыя дзеянні уткнуўся, і там, дзе слоў не расчытае, на сажань голас працягае. Вось Чыліны як дацінаюць, чытанне людзі адзначаюць, народ калышацца, хвалюе, быў цёмным віры вада тая, і ўсё плыве, ўсё прыбывае. А ўлады сну ён больш не чуе, і блізак час святой дзянніцы. Хрыстос воскрос! З гары званіцы вяшчае першы звон шчасліва. Народ увесь быў полініва, буйнымі гнецца каласамі, скланіўся ціха галавамі. А пачакаўшы з паўгадзіны, нясуць жанкі, нясуць мужчыны, кашы, каробкі, павасьміны і ставяць у рад на цвінтары усе велікодныя дары. Маленне бацька поп канчае, ідзе з крапідлам і махае. Заварушыліся каробкі, кашы, рашэты, павасьміны, чакалі доўга той часіны. Дзямян, Шабас, Казімір, Сцёпка паперлі полем русакоўцы, бягуць да коней свержаноўцы, гудуць, склікаюцца, віншуюць адны другіх у галдзе, не чуюць, і ўсе спяшаюцца, бягуць, каб рот свой з кормам заткнуць. Антой з Міхалам тож гатовы, святкуйце ж веселы, здаровы, усім дабра яны жадаюць, і за вароты выязджаюць. А людзі ў хатах не драмалі, ужо алялюя адспявалі, і за сталамі ўсёй сям'ёю сядзелі, цешылись ядою. Панукі конік не чакае, і сам ён рыссю запускае, як бы спяшаецца дамоў замчаць сваіх гаспадароў. А новы дзень, даўно жаданы, ужо сыпле багру на курганы, і стрэлы, косы залатыя, на ўзгоркі падаюць крутыя, а хмаркі ў фарбах златалітых, у шаўках, агністых аксамітах, то паасобку, то гурткамі, то залатымі ланцужкамі, як бы спыніўшись нерухліва, усмешкі кідаюць шчасліва. І ім хацелася, відаць, святы вялікаднік вітаць. Ну, едуць, едуць, Алесь з хаты бяжыць да дзядзькі і да таты, і дзеці кінулись к парогу. Ну, вось і дома. Дзякуй Богу. Прышлі ў хату,
усіх цалуюць, святым вялікаднем віншуюць. Памылись борздзенька, садяцца, бо час даўно ім разгаўляцца. Абрусам белы стол накрыты, усё мае выгляд самавіты, мужчыны добры і прыветны, ніякай цені незаметна. На бэльку кінуў бацька вочы, бярэ кантычку і гартае, весолы нам дзісь дзень шукае. Хоць спевы слухаць неахвочы, але трымаюць дзеці згоду, бо ўжо вялось так год ад году. Весолы ў książцы дзесь прапалі. На сілу ўдвух іх адшукалі і раптам дружна зацягнулі, як бы іх пугай сцебанулі. І маці голас далучае, і так танютка вырабляе, а гаспадар усё болей з баса утне такога выкрунтаса, аж сам падзівіцца сабе, і стане горача табе. Антош бярэ больш танкавата і не адстае ніяк ад брата, а хлопцы толькі усміхнуцца, але сядзяць, не зварухнуцца. К канцу падходзіць алялюя, у камору маці тут тралюе, нясе прынадную бутэльку, кантычка зноў ідзе на бэльку, відэльцы дружна разбіраюць і гуртам яйкі ачышчаюць і па кусочку іх бяруць, крыху падсольваюць, ядуць. Вось бацька чарку налівае і вочы ўгору падымае. Дай Божа за год дачакаць здаровым, вясёлым, жывым, і новы вялікдзень таксама спаткаць у добрым здаровейку ўсім, каб гора і смутку не зналі. Дай Божа, а разам адказалі. І пайшла чарка з рук у рукі, пілі ўсе гладка, без прынукі, малым папрабаваць далі, каб весялейшыя былі, а на стале тым рай ды годзе, што рэдка трапіцца ў народзе, ляжала шынка, як кадушка, румяна-белая пампушка, чырвона зверху, сакаўная, як бы агонь у ёй палае, а ніз бялюткі, паркалёвы, кілбасы скруткі, як падковы, між сцёган, сала і грудзінак красуе ўсмажаны падсвінак, чысцюткі, свежы і румяны, як бы паніч той надзіманы, муштарда, хрен. Адно дзяржыся, у рот паложыш, сцеражыся, а пірагі, як сонца, зялі і ў роце бабкі раставалі, са смакам елі і багата. На тое ж даў Бог людзям свята. Прыйшоў вялікаднік свяценькі, бяруцца людзі за сявенькі, за плуг, за бораны, за сохі. Пайшлі разгульвацца патрохі. Запахла поле зноў раллёю, гракі, вароны чарадою за свежай ходзяць баразною. Вясёлы шум і пануканне чутны да самага змяркання. А над палямі ў ясным небе, як быццам песнямі аб хлебе, які даручан гэтай глебе, зальюцца жаваранкі хорам, і песні моўкнуць па-над борам. А сам той бор глядзіць з усмехам і ўторыць чуткім сваім рэхам, і спеву посвісту драздоў і громкім трубам пастухоў, і ціхай дудцы за гарою. Адна работа за другою ідзе, плыве сваёй чаргою, то ў агародзе, то на полі, і не спыняецца ніколі. І так у клопаце ў рабоце, ці то ў няволі, ці ў ахвоце, вясна мінецца, прыйдзе лета,
Тады штодня ўставай да света, і агнявокая дзянніца, як маладая чараўніца цябе сагрэе мілым смехам, авее духам чыстым бораў, палёў, лугоў, нябёс, прастораў, і сыпне радасць нізкім стрэхам. Ды толькі будзе той дастойны вітаць у ранічак спакойны златавалосую багіню, той да грудзей яе прыхіне, яе пацешыцца красою, хто сам абмыецца расою. За колькі дзён да касавіцы касцы заглянуць на паліцы, каб малаток знайсці і бабку. Ідзе работа, не спі ў шапку, а гледзьце, братцы, добра косы, каб не псаваць свае пракосы, каб не ўвадзіць людзей у грэх, касарства зводзячы на смех. Пахібка знойдзецца, якая наш дзядзька першы не ўтрывае, і на пакошу тыкне пальцам, бяда няўмекам і нядбальцам, што шнур жуе няроўным плехам. Антось яго ўжо дойме смехам, задзене проста за жывое. Хоць сэрца ў дзядзькі і не злое, затое ж дзядзька хват і дока набіў на косах сваё вока, і калі выбера ён коску, не пара іншаму па доску, і ярка, лёгка, спрытна, гонка, другі лягчэй знаходзіць жонку, свой вечны лёс, сваю красу, чым дзядзька добрую касу. І паглядзець было цікава, як дзядзька шчыра і ласкава касу на рынку выбірае. Якіх ён спроб там не ўжывае. Спярша гледзіць яе пільна, з усіх бакоў глядзіць прыхільна і паступова па парадку, як на носок, так і на пятку, і на кляймо, на шыйку тую. Глядзіць мінуту і другую, ды для касы гэтага мала. Спрабуе кіпцем яе джала і спробу зробіць над абухам, тады паверка ідзе ўжо вухам. Ці добра звоніць коска гэта, у дзядзькі тут свая прымета. Ды я не ведаю, якая, і дзядзька косцы загукае. Каса. І вуха прыкладае. Сакрэт знаў дзядзька ў гэтай штуцы. Каса павінна адгукнуцца. Калі ж каса не гаваркае, то дзядзька спосаб яшчэ мае. Наслініць, выцершы на суха, рубец касы, той край абуха, і ў папяроку тую сліну кладзе саломінку на ціну, і тут каса ўжо, брат, не схлусіць, удоўж саломка легчы мусіць. Купіць касу, о, гэта штука. Яшчэ больш важная навука ўмець дагнаць касу да ладу і даць ёй выклепку, асаду. Мастак быў дзядзька і на гэта. Ён ладзіў многа кос у лета і так наклепле іх асадзіць, што хто на коску не паглядзіць, то толькі ахне ўжо ад дзіва ці галавой кіўне маўкліва. За дзень, за два да касавіцы звіняць, гамоняць і вакаліцы на ўсе лады, на ўсе галосы, пайшлі кляпаць і ладзіць косы. Настаў дзянёк даўно чаканы. Пакаты ўзгор'я і курганы, уздзелі чырвані кароны і стрэхі сонцам пазлачоны. Туманаў лёгкія паромы над рэчкай віснуць нерухома, а ў люстры вода ў гэтай рэчкі, як закаханая дзяўчына, глядзіцца пышная вярбіна у бліскучым лісціку, як свечкі на алтары ў часы малення іскратца сонейка праменні, бо смех бязгрэшны і шчаслівы. А там, на ўсходзе, пералівы агністых фарбаў робяць дзівы і сыплюць шчодра ад усходу зямлі небу радасць, згоду і чуткі струны гэтай цішы. Іх подых ветрыку ўскалыша, і нават з дрэва лісцік кволы адб'е ў іх голас свой вясёлы, але паслухай,
Милы дружа, што за хваля, і як дужа, разгонна, смела і агромна плыве па струнах тых спаднёмна. Ідуць касцы, звіняць іх косы, вітаюць іх буйныя росы, а краски ніжэй гнуць галовы, пачуўшы косак звон сталёвы. Касцы ідуць то грамадою, то шнурам цягнуць чарадою, то паасобку, то па пары. Ідуць касцы, ідуць, як хмары, і льецца смех іх разудалы, як веснавыя перавалы. Гаворка, шум, і коні ржанне, касьбы вясёлае вітанне. Касцы, ваякі мірнай працы, выходзяць з косамі на пляцы, і на палоскі верставыя кладуцца коскі іх крывыя. Пайшлі праверкі і прамеры, каб больш мець пэўнасці і веры, і каб не выйшла перакосу, і не зайсці ў чыю палосу, бо будзе крыку, будзе сваркі. Няхай лепш цэлы будуць каркі, але бывалі ўсё ж здарэнні, што вынікалі абурэнні, калі ў траве хто брод вядзе, ды трохі ў шнур чужы ў брыдзе, тады касцы страх, як крычалі, і мацярок упаміналі. Эх, час касьбы, вясёлы час. І я ім цешыўся не раз, і з таго часу па сягоння мне сонцам свеціць наднямонне. Касцы расходзяцца па гаку, як бы ідуць яны ў атаку, і жыва менцяць свае косы, і ткуцца здольныя пракосы, лажацца роўнымі радамі, а за касцом двума слядамі адбіткі ног яго кладуцца, а косы свішчуць і смяюцца. Тым часам сонца выйшла ў гору, і з безгранічнага прастору шырокай плынню агнявою на землю шчодрую рукою лье блеск гарачы і яскравы, і вянуць скошаныя травы, і выглядаюць нудна палі. На луг другая коціць хваля, ідуць грабцы, жанкі, дзяўчата, убраны хораша быў свята, чырвоны колер, белы усякі, быў у агародзе тыя макі. Ідуць, паракосы разбіваюць, з лагчынак сена выграбаюць, то там, то сям у чэсць пятровак, з грудзей тых макавых галовак дзяўчатак слаўных, яснавокіх, у лугах прасторных і шырокіх плывуць дрыжаць спяванак тоны. І тыя песні засмучоны, і млеюць у стомленым абшары, як бы адбітак Божай кары. А дзень гарыць, а дзень палае, усплывае хмарка і другая над сінедымным небасхілам, і ў задуменні смутна мілым з нябёс блакітных пазіраюць, як бы дарогу выбіраюць. Раздолле ў лузе, раздолле. А колькі смеху і сваволля, і жартаў, плюскату, штурхання над гэтым нёмным у купанне. І хіба можна ўжо ўстрымацца ў час касьбы не пакупацца? І дзе на свеце ёсць такая, як нёман рэчанька другая? Тут хвалі светлы, срэбралітны, а беражкі, аксамітны, на дне пясочак жоўты, чысты, вадою згладжаны, зярністы, у воду войдзе шчасце раю. Я шчасця большага не знаю, ці знаць яго ўжо не прыйшлося, як толькі тут, на сенакосе. А глянь на луг пад вечар, браце,
Увесь, як ёсць, ва ўсім ахваце, па ўсіх грудах, аж за дарогу устаўлен копамі мурогу, і так свяжуткі копкі тыя, і так выразны, бо жывыя, і выгляд кожны адметны, але ўсе разам так прыветны. Вазы шыбуюць важна, стала, бытых вагонаў рад нагнала, павее ветрык, што за пахі. Мёд разліваюць тыя гмахі, віно найлепшае і ром, як плата шчырая касцом. А вечар чуткі, гутарлівы, разносіць гоман, смех шчаслівы, і ў сэрцы паліць парыванне і чэ красёначкі кахання, ружовы захад, повен ласкі, і ціха звіслі агнепаскі, брыжы, тасёмкі і каралі, адзенне хмаркі пазнімалі і самі леглі спаць на ночку, адзеўшы лёгкую сарочку, і гасне дзень у задуменні, як гаснуць жыцця летуценні. Зірні на луг прад навальніцай, калі крыжастай бліскавіцай у страсе твара хрысціць хмара, і сілай грознага цяжару ўскалыша землю шум дрыгучы, далёкі, устрымлены, магучы, і здрыгане нябёс разлогі, як голас Божай засцярогі, зірні тады на гэту шыр. Трасецца, ходзіць луг бы вір, бы той кацёл у час кіпення, усё поўна руху і імкнення. Ой, час гарачы, ой, час цяжкі, бягуць касцыну, як мурашкі, бягуць грабцам на дапамогу, і раптам б'юць усе трывогу. А хмары ўсталі нечакана, хоць, праўда, парыла ўжо зрана. Беларужовыя іх шаты вісяць, маўклівы і зацяты, а кучаравыя клубішчы, як на ўсясветным пажарышчы, растуць, расквечваюць на сонцы свае клубочкі валаконцы і ткуць сярэбраны масток, дзе гром застукаў, як чаўнок. Пад шум, пад грукат навальніцы, як бы па знаку чараўніцы, устаюць, растуць на лузе копкі, і луг пабраўся ўвесь у бобкі. А пад хваінаю на грудзі вакол стажка аж кішаць людзі. Гарачка ўсіх бярэ такая, што пот ім вочы залівае, бо хмара сіваю градою ўжо звісла нізка над зямлёю. Ідзе гняўліва пасмы сцеле, блішчыць гарыць, як удзеля, і пакручастымі жмутамі стрыжэ глядзіць, як змей, вачамі, і сучыць срэбраныя ніткі у шнур дажджаны ў вачавіткі. А дождж шуміць, а дождж гудзе, і бліжэй, бліжэй ён ідзе, і даль туманам засцілае, упала кропля, і другая, за імі цэлым вадаспадам, буйныя капкі, як бы градам па лісцях дуба секанулі, ды далей сетку пацягнулі, і вось жахнула бліскавіца, як вогнемгненная крыніца, і гром пярун сталёвым бичам, бы нейкі звер страшэнным лычам арэ трасе, калоціць хмары, зямлю, надземныя абшары, бушуе доўга, абурліва, над лесам коціцца гняўліва, і гэты гоман, гнеў дрыгучы, злучае зноў у стрэл магучы, густы, злавешчы, віхрабежны і нестрыманы, і драпежны, і так цяжэрна націскае, як бы зямлю дзесь угінае.
І шухнуў дождж налётам смелым, павіс абрусам густабелым, над гэтым лугам, над палямі льецца коса ручаямі, бы нева цягнецца грымотны, і б'юцца кроплі ў пыл вільготны. Зірнеш вакол адна любота, на лузе спынена работа, жанкі, дзяўчаты і мужчыны бягуць пад копы, пад драбіны, каб менш быць змочаным дажджом. А хто, накрыўшись халатом, ці так накінуўшы дзярогу, сядзіць квактухаю срэдзь лугу. Давай, давай, дожджык на кропу, сюды, дзяўчаткі, лезьце ў копу. Дасць Бог на нашым гэтым грудзе на другі год касцоў прыбудзе. Пад гэты гром, пад дождж упарты, то там, то тут пачуеш жарты і смех, вясёлы піск дзявочы, бо хто ж крануць іх не ахвочы. Але дзяўчаты язык маюць і востра хлопцаў падсякаюць, не робяць жартам перашкоды. За тыдзень добрыя пагоды, праходзіць, глухне касавіца, і толькі дзе-нідзе капіца, стуліўшись ціха над вадою, глядзіць забытаю ўдавою, бо нейкі жаль яна хавае, і сэрца смуткам авявае. Ды стогі, сведкі цяжкай працы, стаяць, як панскія палацы, а пышны луг так абяздолен, стаіць пакошаны, аголен, і выгляд мае засмучоны. Гаракі, галкі і вароны даўно дзяцей павывадзілі, над гэтым лугам закружылі, ляцяць сюды на раздабыткі. Цяпер тут добрыя спажыткі. Эх, скошан луг. І зніклі краскі, бытыя чары мілай казкі, якую ў часе вандравання ці адзінокага блукання табе складаюць думкі самі, і залатымі паясамі твае прыгоды спавіваюць, і лёсы жыцця здабляюць. Глядзіць пакоша луг гаротна, на сэрцы робіцца маркотна. Эх, лета леціка любое, ты отцветаешь золотое, и так паволі неўзаметкі і нашы звянуць жыцця кветкі. Але касьба пачатак лету. О, колькі ў ім яшчэ прывету, прыгод усякіх так багата, тужыць аб леце ранавата яшчэ не раз у часе жніва, дзянніца зоймецца шчаслівай у ясным блеску і ў красе, адб'юцца хоршы ў расе яе кароны агнявыя, і пасмы косы залатыя скрозь шоўк нябёс ружова-белы рассыплюць радасныя стрэлы, бы ліры Божыі тыя стрункі, бы тыя чары пацалункі на вуснах шчырага кахання у патайны часок спаткання. Яшчэ нямала дзён цікавых і раніць светлых і ласкавых, калі туманам белаватым лясок атуліць свае шаты, а на палях у белі жыта смех заблукае самавіта, ружова-бледна чырвань ззяння дзянніцы ціхае вітанне.
Дык не гаруй жа, брат, нябога, дзянькоў вясёлых яшчэ многа. І так заціхлі сенажаці, пайшла каса адпачываць і да часу звісшы пад страхою, каб быць заўсёды пад рукою, на ўсякі выпадак патрэбу. Цяпер увагу дайце хлебу. Сярпок крывенькі просіць дзела, жытцо падходзіць пабялела, саломку выгнуўшы дугою, звісае колас над зямлёю, а спела поўныя зярняткі глядзяць, як спонкі вачаняткі, нібы ім хочацца хутчэй, як спаткаць убачыць мілых жынеек. Прыйшоў жаданы час спаткання. Глядзіць прыветна дзянёк зрання, у блеску сонца нікнуць росы, свяжуткі, чысценькі нябёсы, бытыя вочкі маладыя застылі, хмаркі залатыя, дымок танюткі белаваты ўжо павіваецца над хатай, бо трэба ж выпаліць печ тую, ды ісці на ніўку маладую. Угрэла сонца. Жней чародкі ідуць паважна, як лябёдкі, у хустках лёгкіх, кофты белы. Іх рукі дужа загарэлы, ідуць дзяўчаты, маладзіцы, і жарты строяць, як блазніцы, ідуць шумлівы, гаварлівы, звініць іх голас, смех шчаслівы, чутна і песня маладая, і поле раптам ажывае. І мацяркі з дзяцьмі малымі ў лубках калысках за плячымі, такая ты жаноча доля, марудна цягнуцца на поле. Прыйшлі на вузкія загоны, дзе каласочкі, шумы, звоны, у таямнічы спеў злілі, упаўшы чолам да зямлі. Гарачы дзень, на полі душна, прыціх той ветрык непаслушны, як бы сваім аддаўся марам, зацішак поля дыша варам, і гоніць з твару поту рагі, і сохнуць губы ад той смагі, а жнейкі жнуць. У моры збожжа мільгае постаць іх прыгожа, калі ў паверхні таго жыта ўсплыве галоўка самавіта, і так прыгожа азірнецца, а гібкі станік разагнецца, або калі над галавою у жнейкі спрытнаю рукою пучок калосю мільгатнецца, а піша душку бы вясёлку, бы нейкі знічкі след пагаслы, і борзда ляжа ў перавяслы, што распасцёрты на падолку, да праўды, узмахаў гэтых мгнення адна любота, заглядзенне. Гарачы дзень. Эх, спёка, спёка, а прохладзь вечара далёка, замлела ўсё ў жары тамленні, зямля гарачая і каменне, а ўсюды ціха, нема, глуха, і толькі заяць каля вуха гудзе агідна, надаедна, бы сама наша доля бедна, ды дзіцянё з лубка калыскі заводзіць плачы свае піскі. А кучаравыя снапочкі, над ім злучыўшы каласочкі, стаяць спакойна і маўкліва, бы кажуць жнейкам тым жычліва: да нас ідзіце, дабрадзейкі, пад наш цянёк хавайцесь, жнейкі. А жнейкі жнуць, іх твар палае, іх пражыць, сушыць смага тая, якую трудна ім здаволіць, якая толькі піць, піць, моліць. Сярпок скрыгоча прагавіта, жытцо згрызаючы сярдзіта, як бы яму ўсё мала стравы. Недарма ж вылез ён з-за лавы, цяпер яго краса часіна, шпарчэй, шпарчэй жа гніся спіна. І спіны гнуцца бы ныраюць, па струнах кальвах пальцы граюць, напрост кладуцца жмені жыта, растуць снапочкі самавіта, стаяць бы лялечкі, якія глядзяць, як госці дарагія. Прыйдзі пад вечар ты на поле,
І палюбуйся ім, саколе, у якія роўныя шнурочкі цяпер пакладзены снапочкі, і як прыгожа слаўны бабкі, якія ладныя іх шапкі, і хоць яны ўсе адзінакі, але і вырасы адзнакі ў кожнай бабкі асабісты. А на агул усе фарсісты, зірнеш, даль Бог жа возьме ўцеха. І не стрымайся ад смеху. Яны так мілы, так прыветны, так самавіты, так фацэтны і пазіраюць так прыхільна, прыгледзься толькі да іх пільна. І многа ж іх не змерыш крокам і не акінеш нават вокам, стаяць радамі зухаваты, як на ўрачыстасці салдаты. А тая ранечка на полі у часе летняга расквету. Выйдзі ў поле, брат, да свету, не будзеш каяцца ніколі, зірні, прыслухайся наўкола, як ціхамірна, як вясёла. І ў кожным дрэве і былінцы, і ў малюпасенькай раслінцы, ну ва ўсім чысценька дазванне блукае радасць спадзяванне. Куды ні глянь, усё ў настроі, і ў добрай згодзе між сабою само паветра жыва дыша, бы ў ім хтось хвалы жыццю піша, праменна светлыя снавокі, і гаснуць, нікнуць ночкі змрокі. Усход жыве, гарыць, палае, слупы праменні падымае, бытыя рукі блаславення у часе шчырага малення, і вось яна, жыцця крыніца, сама багіня-чараўніца ўзышла на небе і міргнула, расу ў брыльянты абярнула, глядзіць прыветна, ўсіх кахае, па свеце стрэлы рассыпае і песціць шчыра ўсіх, як матка. Хіба забудзеш міг той, братка? Каб завяршыць малюнак лета, каб песня ўся была дапета на мой манер і на мой лад, і апісаць усё падрад, я, адчуваючы патрэбу, аддаць падзяку зямлі, небу, хачу парэчанскі лясок зайсці яшчэ, ну хоць разок, узяўшы кошык ці каробку, і ўжо тады паставіць кропку і кончыць з летняю парою. Мне не даюць грыбы спакою, баравікі мне часта сняцца. Мне з імі трэба паквітацца, я чую, грэх іх абмінуць, на іх увагі не звярнуць. Чарнагаловыя, удалыя баравічкі мае любыя, якою слаўнаю сям'ёю вы устаіце перада мною. Я помню летнія часіны і вас, грыбныя баравіны. Ранюткі час, нідзе нікога. Між дрэў звіваецца дарога, а па дарозе ты з кашом у лес шыбуеш ціхачом, каб ашукаць жанок руплівых, бяссонных, вечна клапатлівых, і ім на злосць, на зайздрасць тую набраць грыбоў капу другую, пакуль агледзяцца яны, што там карэньчыкі адны. Наладзіў струны лес маўклівы, на лад вясёлы, на шчаслівы, і толькі сонца ў круг чырвоны асыпле золатам кароны высокіх хвой у тым бары, і кіне багру па кары, ачнецца лес. Звіняць прагалы, як мнагаструнныя цымбалы, і толькі пошчак той, як коча, пераліваецца, гагоча, бяжыць па ўзгор'і між палянак, як спеў размашыстых гулянак. Марыля, гу, Татьяна, гу, Магдуся, гу, Мар'яна, Антоля, тётка Михаліна, Алеся, Зося, Катарына. Па лесе ходзіць пагалосак дзяўчат, жанок вакольных вёсак, грымяць, трасуцца баравіны, і бас тут чуюцца мужчыны, але ўсяго тут цікаўней, прынамсі так было даўней, калі свяржэнскія кабеты
капелей прыйдуць у лес гэты, ды з іх кабеціна якая капелю згубіць і гукае, і па імёнах называе: Каруся, Палуся, Цацэля, Марцэля, Алена, Магдалена, Зося, Антося, Анета, Праксета, цётка Югася, бабка Кася. У-у-у! І смешна часам, і цікава, як бы тут робіцца аблава. Шнуруюць бабы і дзяўчаты і кантралююць мох узняты. І тыя кучачкі калюшак, дзе грыб схаваў свой капялюшык, другая нізенька прыгнецца, не ходзіць, поўзае вакол, рукою мацаючы дол, як бы наклад найшла, здаецца. І так старанненька шукае, і пад ядлоўчык заглядае, пад верасок і пад хваінку, разгорне кожную гарбінку і моху купінку здзярэ, ну ўсё як ёсць перабярэ. А як надарыцца часамі, табе, вандруючы лясамі, найсці на неруж, дзе ніколі ніякай тэклі не аўдолі, нага ні разу не ступала і вока іх не зазірала. Зірнеш і страчваешся ты. Сядзяць грыбы, як капыты, і, разгарнуўшы парасоны, глядзяць бы нейкія персоны, крыху сур'ёзны, чуць пануры, відаць, няпростыя натуры, якія постаці іх, міны, а як пралазяць скрозь галіны, як пад ядлоўцавыя лапкі яны хаваюць свае шапкі. Стаіш бы укопаны прад імі, і прагна мерыш іх вачымі, яны ж, ну, вочы адбіраюць цябе, аж дрыжыкі праймаюць так многа іх, і ўсе таўсматы, прыземісты, карэнкаваты, чорнагаловы, паўнацелы, як тонкі кужаль знізу белы, сядзяць асобна і радамі, а дзе і зросшы спарышамі, што не асоба свой узор, свая пасада і свой двор, глядзіш на іх. І сэрцу міла, як бы з іх сходзіць нейка сіла, цябе чаруе, захапляе, па жылах радасць разлівае. Дадому прыйдзеш, ляжаш спаць, так уваччу яны і стаяць. Эх, досвітак маленства, лета, вамі навек душа сагрэта. Прайшло ў парэччы лет нямала. Яно ж не цешыла Міхала. Хоць тут мясцінка гожа, міла, і так гарнула, так хіліла к сабе і лесам, і лугамі, і старасветскімі дубамі. Ды што краса без аўладання? Адно пустое парыванне, у тьме далёкі блеск зарніцы. Усё гэта скарбы чужаніцы, магната князя Радзівіла. А ты, пакуль ёсць рух і сіла, служы панам, збірай іх крошкі і ведай цьмяныя дарожкі батрацкай долі да магілы. Служы, пакорны, пахілы, служы, з-за панскага агрызка і заўжды гніся нізка-нізка. Няўжо ж і век прабыць слугою і чуць пагрозу над сабою, што пан у кожную хвіліну цябе пагоніць, як скаціну, пагоніць вон, без разважання, бо пан не мае спагадання,
што трэба жыць сям'ёй на свеце, што ты, як рыба, тая ў сеці, не маеш волі ні разгону, што ты не чуеш жыцця звону, што гэты свет табе завязан, і шлях прасторны твой заказан. А дзе ж той выхад, дзе збавенне з няволі цяжкай спаланення? Адзін ён ёсць зямля, зямля, свой пэўны кут, свая ралля, то наймацнейшая аснова і жыцця першая умова. Зямля не зменіць і не здрадзіць, зямля паможа і дарадзіць, зямля дасць волі, дасць і сілы, зямля паслужыць да магілы, зямля дзяцей тваіх не кіне, зямля аснова ўсёй айчыне. Міхал у часе вандравання на адзіноце сам з сабою, з гарачым сэрцам і душою развязваў важнае пытанне аб той зямельцы, аб уласнай. Яна свяціла зоркай яснай, яна гарнула і хіліла бы нейкіх чар нязнаных сіла, свая зямля, свая пасада, ці ёсць мацнейшая прынада. Міхал станоўка ненарокам ішоў да мэты крок за крокам. Ён паскупеў і нават значна, што ж, лепей з'есці не так смачна, загнаць запас на хлеб, на сала, абы капейка перапала, і лішні выгадаць рубель, ды палажыць яго ў кашэль. Наогул трэба жыць больш змысла і больш мяркоўна, болей сцісла, трымаць зачыненымі губкі і меней траціць на пакупкі. І так паціху ды памалу прыдбалі трохі капіталу, каб хоць пачатачак зрабіць і першы камень залажыць на грунце вольнае зямелькі, адной адынай збавіцелькі ад панскай ласкі і апекі, і плюнуць ім за тыя здзекі, што так уеліся ўжо ў косці, калом зямлявам ягамосці, цаною доўгага шукання, парады, спрэчак, разважання і гэтых мыслей натужэння, і нестрыманага імкнення не знаць ні службы той, ні пана. Была зямелька апытана. І яе Міхал, прыпомнім гэта, апісваў фарбамі паэта, апісваў шчыра, ўсё зазначыў, хоць ён зямлі тае не бачыў, ды мала што, ніхто ніколі не бачыў светлай райскай долі, але той рай мы так малюем, што асалоды яго чуем. Ды тут замецім стараною, ці не з'яўляецца маною, прашу прабачыць мне за слова, уся гэта райская размова. Але пора ў дарогу, бо час прыстаць к свайму парогу, пакуль жаданне не астыла, пакуль ахвота ёсць і сіла, а гледзець трэба землю тую, каб не гадаць, не ісці ўсляпую, аб чым была ўжо пастанова, няхай зямелька скажа слова, і твар пакажа свой выразна, і гэта будзе болей важна, чым тая іх уся размова. І вось пад восень, прад сяўбою, парадзіўшыся між сабою, Міхал з Антосем воз прыбралі, каня запрэглі, пастаялі у нейкім смутным разважанні, у настроі новым хваляванні. Дарога, даль і лёс нязнаны глядзяць няветла скрозь туманы. Эх ты, жыццё, жыццё людское, няма табе, няма спакою, ты суматоха, вір бурлівы, у табе загіне баязлівы, як парахно, як зерне тое. Ну, будем ехаць. Едзьма, браце. На момант ціха стала ў хаце, куды мужчыны завіталі, спынілись, шапкі пазнімалі, прад абразамі гнуць галовы. Бывайце ж, мілыя, здаровыя. Ну, час вам добры. Едьце з Богам
Ім кажа маці за парогам, жадае шчасця і добра. Мужчыны рушылі з двара. На воз паселі і ўздыхнулі, ды ўлева к дубу павярнулі. Ускінуў жвавы конік грывы, 2 разы пырхнуў выразліва, відаць, далёкую дарогу пачуў сівак, забіў трывогу і шыю, выгнуўшы дугою, пабег вясёлую трусцою па гладзе мяккага дзірвана. Алесь і Костусь з-за паркана глядзелі ім услед маўкліва, і думка нейкая тужліва на смутных твараках блукала і ценем вочы засцілала, і ім здавалася, што з імі дзялілі жальбамі сваімі і дуб стары, і той будынак, і лазнячок у скрай лагчынак, і гэты лес, і само неба. Чаго людцам? Чаго ім трэба? Нашто шукаць зямлі далёка? Зайздросна ты, людское вока, хіба тут цесна, свету мала, няма работы для арала, ці для сярпа, або для коскі? Ці непрыгожа ў кроплях роскі гары цердзіцца дрыгаценне, як нейкі вобраз летуцення, адбітак вечнае красы? Ці не багаты тут лясы і рознай пташкай, звярамі, арэхам, ягадай, грыбамі? Эх, вы нявіннасці прастэча, цямны вам лёсы чалавечы. Але, напэўна, і мужчыны паважнасць гэтай хвіліны не менш ад хлопцаў адчувалі, і нейкі час яны маўчалі, і кожны ў думках сам з сабою размову меў часінай тою. Ды што гадаць аб гэтых словах, што не адбіліся ў размовах? Мінем дарогі, іх малюнкі, ім не падведзены рахункі, яны заўсёды свежы, новы і мнагадумны, настраёвы. Іх не прайсці, не азірнуць, яны сваім жыццём жывуць. Ды ўсё ж зазначыць я тут мушу, Міхал з Антосем сваю душу дарогай цешылі нямала. Перад імі Случчына ляжала, старонка міла і багата. Народ, відаць, жыў панавата, прынамсі добра і заможна, па ўсім. Аб гэтым судзіць можна па ветраках такіх удумных і па абэржах гэтых гумных, па старасветскіх азяродах, па гарбузах на агародах, па тытуню і па садочках, дзе хаты нейклі бы ў вяночках, а тыя ліпы ці таполі такіх не бачылі ніколі, развіслы, тоўсты, сакавіты, гамоняць з небам паглядзі ты. За многа вёрст здалёк відаць. Ну, дрэвы, нечага казаць, зямля, брат, сілы многа мае, такія вежы выганяе, а роўняць, як далоні, Міхал зазначыць ці Антоні. Эх, брат, зямля, уміраць не трэба, не пашкадуе табе хлеба. Усё прыцягала іх увагу. Ці ўстрэнуць родную сярмягу, і людзі простыя так ветлы, і погляд добры іх і светлы, так да душы і пранікае, і сэрца цешыць і ласкае, ці хутарочак пападзецца, ну, як знаёмы, усміхнецца, ці гэта вёска з ветракамі і з прыдарожнымі крыжамі, усё так павабна, так адметна, і ўсё вітала іх прыветна, бы тая блізкая радня. На трэцю ранечку да дня мужчыны трохі і блудзілі, дарога ж мерылась на мілі, яны прыклыгались да мэты, каб паглядзець куточак гэты. Міхал злез з воза, кінуў вокам, у двор шыбуе мерным крокам, ідзе, гасподу разглядае. Яна не досыць маладая, і на двары не вельмі ладна, усё нейк раскідана, няскладна, як бы будынкі між сабою жылі не ў згодзе, бралі з бою мясцінкі тыя, дзе стаялі, адна другую адпіхалі або ляпіліся няўклюдна, і каля хаты было брудна, і нават гэта сама хата была залішне праставата, абрэз страхі ішоў коса, крыва, і гэта стрэшка шалудзіва, то голы плех, то кучка моху, і ўся дзіравілась патроху, і нават коміна шчарбата, ну, адным словам, гора хата сваім прыгожствам не хіліла.
Але не ў хаце сэнс і сіла, бо хаце можна раду даць і на свой густ пабудаваць, і хата стане больш вясёла, а не такая вось стадола. Наогул хата справа дробна, абы зямля была ўпадобна. Міхал яшчэ раз кінуў вокам: хата глупства, лес пад бокам. З такою думкаю ў акенца Міхал пастукаў пужаленцам. На гэты стук у яме хаце наўперад рыпнулі палаці, і зварухнуўся край бярлогі, а потым шлопнулі ўжо ногі. Сам гаспадар кудладж заспаны ідзе на стук неспадзяваны хадою важнаю індыка. Ці тут жыве Фядос Хадыка? Міхал пытае, ждзе адказу. Адказ даецца, ды не зразу, як падабае ў такім стане. Тут. А скуль вы, мой васпане, і хто такі сам яго мосцю? Фядос пытанне ставіць госцю, вачэй не зводзіць з яго твару. Здалёк, мой пане гаспадару, 4 мілі за Нясвіжам. Міхал лічыў Нясвіж Парыжам, усім вядомым на ўсім свеце. І мы вас маем на прымеце. Даведаліся ад людзей, што пан Хадыка, дабрадзей, сваю пасаду спродаць мае. Так, справа, значыцца, такая. То пачакайце ж, калі ласка. І знікла ўраз яго апаска. Не шкодзіць быць асцярожным прад незнаёмым падарожным. Хадыка зараз захадзіўся і аканчальна абудзіўся. Кажух накінуў ды ідзе ў сені, і таго страху няма й цені. Глядзіць прыветна, як на брата: заходзьце ж, браціку, да хаты. Ды вы з канём, дык заязджайце, вось тут пад клуняю стаўляйце, сюды, за гэты стог саломы. Гамоняць бы даўно знаёмы, адны другім так моцна рады. Няма ні хітрыкаў, ні здрады, ні гэтай фальшы, ні падкусы. Ідзе гаворка без прымусы, хвілінак першых палі путы, і душы насцеж разамкнуты. Сюды кіруйся, браце, і месца будзе, і корму хваце. Там за аўсянымі снапамі ядзяць іх мухі з камарамі. Ляжыць і кошаніна, і віка, не галеў яшчэ Хадыка. Коня адпрэглі, воз прыбралі, на прыгуменні пастаялі. Ніяк не скончыш той размовы, бо людзі свежы тут і новы. Кранеш адно, ўсплыве другое. Такі ж і трэба сёе-тое абмеркаваць, як мае быць, аб тым аб сім пагаманіць, і з той размовы асцярожна што-небудзь вывудзіць і можна. Ці слоўка, рысачка якая, усё гэта часам памагае зірнуць на справу іншым вокам і падысці да яе бокам. І стала ясна з той размовы, якія цяжкія ўмовы. Няхай іх людзі лепш не знаюць, прадаць зямельку прымушаюць. Пакрыўдзіў Бог мяне сынамі, ядзяць іх мухі з камарамі. Няма сыноў, няма падмогі, а сам я стаў слабы на ногі, бракуе сілы мне, браточкі. Няма, мінуліся гадочкі, калі зямлю вярнуў Хадыка. Не горш вала таго ці быка. Зямля ж тут, братцы, залатая, цаны яна сабе не мае. Але, вядома, браце мілы, тут рукі трэба, сілы, а іх няма. Заўважце самі, ядзяць іх мухі з камарамі. І я скажу вам па сумленню, больш к гандлю маю нахіленне. Дык вось чаму я яго мосці, мае вы міленькія госці, і прадаю сваю пасаду. Казаў Хадыка ўсё да ладу. І так праконана, праўдзіва, што нашы купчыкі маўкліва ківалі толькі галавамі ды усміхаліся часамі, але цішком самі сабе напэўна мыслілі другое. Спяваеш добра, ды ці тое, вярзеш, брат, грушу на вярбе. Хадзім у хату, мае братцы, не грэх было б пасілкавацца, хоць верашчакаю з блінамі, ядзяць іх мухі з камарамі.
А моп наўперад пан Хадыка, калі фатыга невяліка, нам паказаў бы сваё поле, сказаў Міхал. Што ж, ваша воля. А пацікуйцеся, тут блізка, зямля быў мацеры калыска, на відавоку пад рукамі ядзяць іх мухі з камарамі. Вось яна тут, уся валока глядзіць на нас, як божа вока. Вось паплавец мой. Сена, піва. Ядкое, брацікі, на дзіва, запраўдык есці будзе поп, а жыта. Ну не ўзнімеш сноп, глядзеце. Ржышча, чараціны, не вашы мінскія націны, бо вашы мінскія пясочкі знаёмы добра мне, браточкі. Мясі уласнымі нагамі ядзяць іх мухі з камарамі. Земля раджайна, ох, раджайна, гарох расце тут незвычайна, а грэчка, ну, лаза лазою, ячмень, як лес, расце без гною. Хто мае здольнасць, сілы, рукі і гаспадарскія навукі, той азалоціцца мужчынкі, прыдбае хлеба і скацінкі, і будзе жыць ён сабе панам і складваць грошы чыстаганам. Жывуць тут людзі багачамі, ядзяць іх мухі з камарамі. На паўвалоках і скупых, калі даўно сядзяць на іх. Ідзе паперадзе Хадыка і, не шкадуючы языка, пасаду хваліць залатую, як свацця дзеўчыну якую. Антось на словы не зважае, бо ўласным вокам уздужае зямлі вартоўнасці спазнаці. Ці яна мачаха, ці маці, ці не збяжыш ты з яе ўпрочкі. Малыя шэранькія вочкі з-пад цёмных броў сачаць, як мышкі, як вучні дбалыя на кніжкі, на тыя польныя адзнакі, на іх вартоўнасці і бракі, якіх не кожны прымячае. Ці не набыў таго звычаю глядзіць унікліва і ўдумна, праверыць там, дзе справа сумна, зямельку ботам капарне, у рукі возьме, азірне і расцірае ў пальцах грудку, каб лепш дазнацца таго скутку. Зямля сапраўды неблагая, гаспадара ж яна не мае, каб пахадзіць за ёю дбала. Тады б не гэтак выглядала. Зямля запушчана ў вас пана, пакрыта скураю дзірвана, глядзеце, пырніца якая. Зямлі вартоўнасць ён зніжае. Чартапалох буяе дзікі, Антось звярнуўся да Хадыкі. А дзе ўжо пырнік завядзецца, змаганне трудна з ім даецца. Хібеюць доўга тыя гоні. Плюнь, браток мой, плюнь, Антоні, гадок, ну 2 таго змагання, і пырніку не будзе звання. Кажу ж я вам, браток мой мілы, няўпраўка мне, бракуе сілы. Зямля ж, ох, многа патрабуе і догляду, і той увагі, і, калі хочаце, павагі, тады вас хлебам ушануе, і малаком, і пірагамі, ядзяць іх мухі з камарамі. Так, гэта так, Міхал згадзіўся. Яшчэ той брат наш не радзіўся, каб на ўзвей вецер жыць багата і ў дні будныя спраўляць свята. Але дзе поле адзічала, то і там вас, пане, смаку мала. Зрабі зямлю з такой аблогі. Праз год не станеш тут на ногі. Браты, наколькі было можна, вялі падходы асцярожна, каб збіць цану, хоць той цаны яшчэ не ведалі яны. Ды як-ніяк зямлі валока. Міхал прыкідвае на вока рахункі гэтай важнай справы. У яго ваччу ставалі лавы, жыто, што ўласнай рукою засее восенню другою на ўласнай гэтай на зямельцы. А ўсё відаць, як на талерцы. На курганку лясок мяшаны, такі прыветны, хоць да раны яго вазьмі ды прылажы ты, далок, паўз рэчку самавіты, і гэтай рэчкі від усцешан, блішчыць бы срэбра спадалешан, там хутаркі ды ўсё з садамі, то як папала, то радамі параскідаліся па полі, зямлі і пашы там даволі. А завядзеш і тут парадак, то и сам хорош ты будешь, гладок.
Прайшлі мужчыны па граніцы, і ўсе агледзелі драбніцы, ды сцісла бралі пад увагу, як многа дасць зямля пасагу, калі б яе купіць прыйшлося. Міхал звярнуўся да Антося. Ну як, Антось, твае пагляды наконта гэтыя пасады? Міхал пытае ў самога, купіць зямлю ахвоты многа, і вочы поўны спадзявання, што ім тут будзе панаванне. Зямля, брат, важна. Ух, зямля, як сажа чорная ралля, купляй, заплюшчыўшы хоць вочы, ды колькі грошай ён захоча. Ці будзе, брат, нам па кішэні, бо шчуплаваты нашы жмені. І мелі доўгую нараду, а потым моўчкі ішлі ў пасаду. Заходзьце ў хату, калі ласка, бо ўжо гатова і папаска, гасцей хадыка сустракае і на сняданне заклікае. Антось да воза адвінуўся і зараз з торбаю вярнуўся. Міхал з Антосем вайшлі ў хату. З двара зусім падслепавату, з заметна зніжанаю столлю і з павуццём па завуголлю. Паўздоўж сцяны стаялі лавы, і печы, сцены ўсе куравы. Зямля няроўна, ўся на ямах, на падваконні і на рамах след чарвяточыны замецен. Не, выгляд хаты непрыветен. Сядайце ж, людзейкі нябогі, ды пасілкуйцеся з дарогі, да госцяў кажа гаспадыня, сама Фядосіха Аксіня. Яна абрусам стол накрыла, гасцей уважна папрасіла, а на стале скаварадзішча і скваркі правяць там ігрышча. Звычай, спраўляючы свінячы, і скрозь яешню пар гарачы клубкамі коціцца і смыча, і нос прыемненька казыча. Для завяршэння ладнай справы хадыка вынуў штось з-пад лавы і ставіць ён на стол бутэльку, каб акрапіць сваю зямельку. І вось як чарка разоў пару прайшла ад госцяў к гаспадару, тады ўсе разам зашумелі і праканаліся на дзеле, якія людзі яны просты, што шуканства, як каросты, цярпець не могуць і не зносяць, ідуць на чыстую і досыць, што з першых слоў адны ў другіх пачулі блізкіх і сваіх, а як падводзілі рахункі, то іх скраплялі пацалункі. «Я вас люблю», – казаў хадыка, «і сам я, мінскі гарамыка, пасябраваць хачу я з вамі, ядзяць вас мухі з камарамі, і толькі вам, мае браточкі, каб не дажыў я гэтай ночкі, хачу прадаць сваю пасаду, а сам за гандаль я засяду, мае вы родненькія братцы, хачу я сальнікам заняцца». «Браток Фядос, Міхал гаворыць, не будзем доўга мы гуторыць, вось вам рука». Фядос даў руку, і ў тым агульным шуму гуку зачаўся торг. Пайшлі бажыцца, ў жаданні шчырым падружыцца, каб потым далей пры спатканні не мець ніякіх нараканняў. Дык так, 3000, Фядосе. Той пальцам шоргае па носе, мінуту мысліць, разважае. Мінута важная, цяжкая, і ціха-ціха стала ў хаце. «Няхай так будзе, пане браце», – гукнуў хадыка канчаткова. Яны рукамі крэпяць слова, Антось ім рукі разнімае. «Няхай жа Бог вам памагае. Панамі будзеце, панамі, ядзяць вас мухі з камарамі».
вечные дороги. Знать вам спрадвеку сами боги, коли красёнцы жыцця ткалі і ваши лёсы вызначалі. Няма канца вам ні супыну. Вы жывы кожную часіну, то задуменны, смутна строгі, як след захованай трывогі, то поўны чараў спадзявання, то страхаў цёмнага знікання. Калі душа свой лёс прачуе і ноч нябыту зацянюе. Дарогі, цёмныя дарогі, вы так маўклівы, вы так строгі. Хто вас аблічыць? Хто вас змерыць? Хто вашы звівы ўсе праверыць? Хто вашы ходы абшукае? Бо ўсё сваю дарогу мае. Я не зайздрошчу тым з вас, братці, каго спрадвечныя закляцці не парушалі, не тамілі і цяжкім каменем не білі, і для каго ўвесь гэты свет ёсць аднае цялежкі. След пытанне толькі дабрабыту, дзе ўсё прыводзіцца к карыту, і гэта ёсць адна дарога, апроч яе няма нічога, не. Духу волі плынь жывая такога ладу не прымае і не прыхіліцца ніколі да гэтай лішне простай долі, бо свет і жыцце многалучны і многавобразны, выключны, таемна схованы, цікавы і разнастайны іх праявы, дзе кожны момант хвалі новай нам штось гуторыць сваёй мовай для сэрца і для разумення, дзе поўна ўсё свайго значэння, прыгоства, чары глыбіні, дзе граюць вечныя агні, дзе патаемныя крыніцы звіняць, як струны зараніцы, і толькі шкода, абмяжован ты круг жыцця, і ў путы скован варожым поясам спавіты, сатканым злыднямі ў трыніты, з прыбітай цёмнаю пячаццю, як падзалежнае закляццю. Я знаю, скончыцца дарога, бо ноч нябыту, ноч аблога сачыць наш час ад дня раджэння сляпымі зрэнкамі зацьмення, як дух закляцця, дух праклёну. Ды покі круг мой не замкнёны, я зноў хачу зірнуць назад пад тыя стрэхі родных хат, дзе зачалася пуцявіна, дзяцінства светлая часіна. Дарогі, вечныя дарогі. Не вечна ж ходзяць па вас ногі, ды так зрабілі і пачатак. 3 соткі дадзены ў задатак, няўжо то праўда не вяроза, няўжо канец табе пагроза і вечны ціск пад панскім ботам і страх знайсці канец пад плотам, няўжо то праўда, а не сненне, і мара ідзе ў ажыццяўленне, цяпер няма назад адходу, скідай з дарогі перашкоду, ні перад чым не запыняйся і з гэтай спадчыны сквітайся, што асталося ад бацькоў, зямелькі некалькі шматкоў, і толькі трэба ісці станоўка, адно хай думае галоўка, як абярнуцца тут лаўчэй, каб справу выканаць хутчэй, а першым делам справа пільна, паехаць трэба ў банку Вільню, навесці спраўкі сёе тое, ці разрашэнне там якое. Аб гэтым шмат тут гаварылі і ехаць дзядзьку прысудзілі. Убраўся дзядзька, як у свята. Сказаць
не вельмі зухавата. Пільчак быў простага суконца, і той увесь вырыжаў ад сонца, кашуля зрэбна, але бела, а шапка козырам сядзела, хоць і зналася добра з горам, а боты вымазаў ён здорам, а на кіёчку за плячамі вісела торба з кутасамі. У торбе хлеб, кавалак сала, з кішэні люлька пазірала, таварыш верны і нязменны, і з тытуном капшук раменны, не зухавата, але гладка. На ім ляжала ўся апратка. Вось дзядзька ўжо маргі мінае, і ўдаль з задумай паглядае, ідзе, на жыта погляд кіне, на нівах сэрцам адпачыне, ідзе далей і зноў сцігае. Дарога гэта немалая. І думаў дзядзька, каб танней, як хоць бы за 35 копеек, а чым танней, тым лепш, вядома, далей ад'ехацца ад дому. У дзядзькі ў Стоўбцах быў дружака, вакзальны стораж, Доніс Драка. Ён машыністаў знаў каротка, кандуктарчыха яго цётка, а з качагарам жыў як з братам, і быў канторшчык яго сватам. З тэлеграфістамі ён знаўся, а з дзядзькам летась сябраваўся. Падумаць толькі, чуць не шышка. І з аднаго яны кілішка ў цёткі гені выпівалі, і разам восі яны кралі. І гэтай думкай, як бы хвалей, падхвачан дзядзька чэша далі. З узгорку ўніз і зноў на ўзгорак, як бы па хвалях лёгкі корак. Але не-не, смутна стане, як ён палі вакола гляне, і гэты лес смугой засланы. І родны Нёман, і курганы, і хвойнякі, і грушы ў полі, як бы не бачыў іх ніколі. І блізкі сэрцу яго сталі малюнкі гэтай роднай далі, і нейкі смутак жаль нахлынуў, як бы надоўга іх пакінуў. Ідзе наш дзядзька, разважае, і лес сустрэнаўку мінае, праходзіць грэблю і балота, лажыла сонца пазалота наверх лясоў чырвоным шляхам, і ноч панурым сваім гмахам у змрок нізіны спавівала, і сон на землю навявала. Вось кончан лес, і Стоўбцы блізка, туман на возера лёг нізка, вада шумела каля млына, свістала голасна машына, а там за возерам, як струнка, пралегла роўненька чыгунка. Вось пераезд даўно знаёмы, правей вакзальныя харомы, Антой зварочвае направа, ды ідзе на станцыю рухава. Усё там кіпіць, быў час разрухі. Снуюць служачыя, як мухі, гудуць, шумяць бы ў вуллі пчолы, і ходзяць шумна балаголы, каменацёсы з малатамі, гандляркі бегаюць з кашамі, у ліхтарах агні трапечуць. А гандляры крычаць, шчабечуць, і б'юць у грудзі кулакамі, як бы забіць хацелі шмульку, а дзядзька паліць сваю люльку, сядзіць, другую накладае і свайго сябра выглядае. Брат Антоній, дзядзька чуе, глядзіць, аж Драка сам шыбуе, ідзе, ківае галавою, і газы пах нясе з сабою. Здароў, брат Доніс, дзядзька рады, сябру ківае для нарады. Скажы мне, браце, ці не можна? Пры гэтым дзядзька асцярожна прыгнуўся к Донісу, замяўся, ды Доніс зразу дагадаўся, што за патрэбу мае сябар. Дык ці не можна б мне за хабар крыху паехаць на машыне? А вось пастой, хай люд адхлыне, кур'ерскі пройдзе, а тым часам мы перамовімся з уласам. Спакойны будзь, мы ўсё абладзім, хоць на таварны пасадзім. Дык ты, брат Доніс, пастарайся. Будзь пэўны, брат, не сумнявайся, з казамі мы на торг паспеем. У гэты момант
Лютым змеем ляціць кур'ерскі, задрыжалі ўсе шыбы ў вокнах на вакзале, і ўвесь народ ураз мятнуўся, і дзядзька наш не аглянуўся, як і яго людская хваля нясла бы шчэпку ў перавале. Як бы хто іх тут страшна спудзіў, плячук тут дзядзька прынапрудзіў, крутнуўся моцна навакола, чуць з ног не збіўшы балагола, ды наступіў на бот пад панку, зато між цел прабіў палянку, ён гэтым моцным паваротам у цвёрды грунт упёршы ботам. Званок другі, і зараз трэці, і дрыгнуў поезд, быццам чэрці, яго сярдзіта скаланулі, дождж цэлы іскар сыпанулі, і страшным рогатам заржалі, ды з дымам далей паімчалі. Вакзал пусцеў, люд распаўзаўся, Антось сядзеў або сланяўся, балелі ногі, унікла сіла, а спаць так моцненька кланіла. Ну што, Антоні, рыбу вудзіш? Заснеш, брат, потым і не ўзбудзеш. Хадзем, брат, вып'ем, пагаворым. Сябры выходзяць крокам скорым, сядзяць за півам, выпіваюць, аб розных справах разважаюць, а піва ім вяселіць душы і чырванеюць у іх вушы. А праз кароткую хвіліну Антось садзіўся на машыну. На паравозе, без білета, чхаў да Баранавіч да света. Відаць, у добрую часіну збіраўся дзядзька ў пуцявіну. У Баранавічах налучыўся кандуктар добры, ён згадзіўся давесці ў Вільню дзядзьку сходна. Уздыхнуў тут дзядзька наш свабодна і, азіраючись трывожна, у вагон шыбуе асцярожна, куды кандуктар тыкнуў пальцам. І вось наш дзядзька едзе зайцам. Тым часам сонейка ўсхадзіла, палёў узгоркі залаціла, і белаватую смугою туман навіснуў над вадою. Вагон бітком набіт народам, імчыцца поезд поўным ходам, і толькі пыл ён падымае, як ад табакі дзядзька чхае. Пайшоў кандуктар і вачамі шукае торбу з кутасамі. Стхарыўся дзядзька ў куточку, і торба з ім на тым кіёчку, з якім наш дзядзька пехатою учора ішоў адзін душою. Не спаў ён праве цэлай ночы, на свет глядзець не хочуць вочы, а галава сама гуляе, машыне тахты выбівае. На ніз падзе, назад рванецца, туды-сюды накачнецца і грукне ў сцену, як дурная, як толькі карк яе трымае. Так на вяселлі маладуха, калі датне яе сівуха, забудзе ўсё ды пойдзе ў скокі і чэшча дробна рукі ў бокі, не чуе долу пад нагамі і плешча ў такт яна рукамі. Лягаш у дзядзьку уцікаваўся, і як з ім толькі параўняўся, пад бок штурхнуў яго рукою, маргнуў, паклікаў галавою. Усхапіўся дзядзька наш праворны, і за кандуктарам пакорна ідзе ён, стомлены, заспаны, не раз схінуўшыся, як п'яны. Прывёў ён дзядзьку ў карыдорчык, абодвух іх трымае ворчык. «Ідзі сюды», кандуктар кажа, «я буду сам стаяць на стражы, ідзе кантроль, дык ты схавайся, сядзі цішком, не адзывайся, не кашляй моцна і не грукай». І з гэтай мудраю навукай кандуктар дзверы адчыняе, і хітра пломбу ён знімае, засадзіць гвост, ключом пакруціць, і страх аж вочы дзядзьку муціць, і губа ходзіць бы ў жаробкі. Тым часам дзверы бруднай топкі ўраз адамкнуў кандуктар лоўка і зачыніў бы ў клетцы воўка, запхнуўшы дзядзьку чуць не сілай да гэтай дзіркі апастылай. Ступіў наш дзядзька крок, спыніўся, і свет яму тут зачыніўся. Стаіць, як дурань небарака, куды ж ты упхнуў мяне, вужака? Бадай ты спраг сваёй нарою, гамоніць дзядзька сам з сабою. Ну ж удружыў, гад, вось усунуў, і ў цёмны кут ён злосна плюнуў. Ах вы, што гэта? Ці сляпы ты? То ж тут жа мы, з кутка сярдзіты пачуўся голас чалавечы. Аж узняліся ў дзядзькі плечы, ды каб схаваць, што ён спужаўся, спакойна дзядзька адазваўся. А, гэта вы,
Нашто ж пад сліну было вам ставіць абразіну? Тут толькі стаў ён прыглядацца. Зайцы сярдзіта мітусяцца. Яны даўно ўжо там стаялі, як мышы з норак выглядалі. Пярэдні з іх такі вяртлявы, яшчэ ўсё церся аб рукавы. Было ўсё чорна тут ад сажы. Насілась густа пылу пража. Адно акенечка і тое глядзела цьмяна на сляпое. Ступіў наш дзядзька крок, спыніўся, і свет яму тут зачыніўся. Стаіць, як дурань небарака. Куды ж ты ўпхнуў мяне, вужака, бадай ты спрах сваёй нарою, гамоніць дзядзька сам з сабою. Ну ж, удружыў, гад, вось усунуў. І ў цёмны кут ён злосна плюнуў. Ах вы! Што гэта, ці сляпы ты? То ж тут жа мы. З кутка сярдзіты пачуўся голас чалавечы, аж узняліся ў дзядзькі плечы. Ды каб схаваць, што ён спужаўся, спакойна дзядзька адазваўся. А, это вы? Нашто ж пад сліну было вам ставіць абразіну? Тут толькі стаў ён прыглядацца. Зайцы сярдзіта мітусяцца. Яны даўно ўжо там стаялі, як мышы з норак выглядалі. Пярэдні з іх такі вяртлявы, яшчэ ўсё цёрся аб рукавы. Было ўсё чорна тут ад сажы, насілась густа пылу пража. Адно акенечка і тое глядзела цьмяна на сляпое, а цесната ні стаць, ні сесці. Тырчы, як пень на адным месці. Але сяк так прымайстраваўся наш падарожны каля печы, размяў крыху грудзіну, плечы і закурыць нарыхтаваўся, у кут паставіўшы крывульку. Дастаў капшук, агледзеў люльку, прадзьмуў цыбук, задаўшы смроду, аж пасажырсі в абароды. Даўно ўжо ён на дзядзьку дзьмуўся, шмаргнуўшы носам, адвярнуўся. Але наш дзядзька не шманае, тытун у люльку накладае. Тытун быў свой, а не куплёны, і драў ён горла, як шалёны. І, як казаў у нас дзямешка, па галаве біў, як даўбешка. Тытун быў хвацкі, адмысловы. І не адзін курэт здаровы, хваціўшы дыму галд з нячэўку, як бы спірытусу кватэрку, і чхаў і пырхаў з паўгадзіны, і выціраў з вачэй слязіны, аж пуп яго трашчавы рваўся. Ён
Бесарабскім называўся тытун той дзядзька самавіты. Як чорт быў дым яго сярдзіты. Наклаўшы люльку, выняў скалку. Адклупіў ён цыру галку і гасіць крэсівам. Іскрынкі, як злаценькія пылінкі, з нягромкім трэскам узвіліся, на цыр багата паліліся. Ось дзядзька люльку раздзімае, цыбук хрыпіць, пішчыць, спявае, дым усё большымі клубамі звісае ў дзядзькі над вусамі. І ось як люлька разгарэлась, курыць даўно яму хацелась, набраў ён дыму ў рот паўнюткі, цягнуў не меней паўмінуткі, і клуб, як з коміна пускае. Нясецца дым, насы зрывае, зайцам духі ён забівае. І мух тым дымам даняло, гудуць жалобна, б'юцца ў шкло. Падняўся кашаль між зайцамі, і ўсе зашморгалі насамі. «Ой, фе, не вытрываць, ратуйце, хоць нашу старасць пашкадуйце!» — крычаць зайцы ўсе ў адзін голас. І на бародах скубуць волас, а дзядзька пыхкае клубамі і смех хавае пад вусамі. Ды ў гэты момант з карыдора пачуўся голас кандуктора і грук у дзверы кулакамі. «Эй, ты там, торба з кутасамі! Якога чорта гэта смаліш? Ты мне вагон увесь разваліш, пакінь курыць, бо і праз дзверы праходзіць дым сюды без меры. Але і дым аж з ног скідае, ну проста нос табе зрывае». Кантроль, даў Бог, прайшоў датна, вайшлі ў вагон. І так прыятна ў вагоне дзядзьку паказалась. Прад ім раўніна рассцілалась палёў, засеяных хлябамі. Загоны стройнымі радамі Антосю вочы весялілі, і на працягу цэлай мілі узад пачціва адхадзілі і расступались прад машынай, як кавалеры прад дзяўчынай ці як прад свёкрам маладзіца. Яна ж, як вольная арліца, ляціць стралою, грозна дыша і сівым дымам цяжка пыша. І кожны міг каля чыгункі з'яўлялись новыя малюнкі, слупы мільгалі верставыя, дарожкі, сцежачкі крывыя, што чуць заметна з-паміж збожжа віліся істужкаю прыгожа. Лясы, гаёчкі вынікалі, і цэрквы вежамі блішчалі, у жывых вянках бяросы клёнаў і па кручастых рэчах гоны, і мігацелі сёлы, дворы, сады, курганы, касагоры. Ото разгоны, шыр якая, з сабою дзядзька разважае. Зірнеш, не згледзіш канца краю. І гэта ўся зямлі армада гаспадара цара аблада. Вялікі ён багач на свеце, ды толькі бедны яго дзеці ядуць хлябок яны з мякінай, зайцамі ездзяць на машыне. Якія дворы, Божа мілы, а ўсюды бедны люд пахілы, кішыць гаротны, як мурашкі. І ўздых задушана ды цяжкі гатоў з грудзей яго прарвацца, на гоман думак адазвацца. Эх, дзецца людзям бедным недзе. І ўспомніў дзядзька, куды едзе, і што яму ў той вільні трэба. Эх, цяжка ты, скарынка хлеба. Пакуль пачуеш кроплю сілы, то банк мо выматае жылы налогам, гербавым там зборам. Не развітайся ты з горам і пусціць жыць бадай не голых. У гэтых думках невясёлых Антось да вільні пад'язджае і свой гарнітур папраўляе. І не спынілася машына, а ўжо пайшла мітусяніна. Хватаюць клумкі пасажыры, пад рукі б'юць зайцы праныры. Паны складаюць чамаданы, лупкі каробкі, дзе схаваны паненак розныя прыпасы. Для завівання, для падкрасы, каб трохі зменшыць перашкоды, пахібкі матухны прыроды. Сред люду рознага і панства, і між усякага ўбранства відна і дзядзькава апратка, пільчак і шапачка, аладка. Машына стала.
Валить валом люд у туннелі пад вакзалам, а з ім і дядька цесні збоку, ад шэрых світ непадалёку. Яшчэ ніколі дядька з роду не бачыў гэтулькі народу, паноў, чыноўнікаў багатых, такіх таўшчэразных, пузатых, што можна б смела з'есці булку, каб абысці гэту качулку. І выступаюць такім тузам, ідуць, не бачаць ног за пузам, аж дол каменны чуць не гнецца, як студзень, карк яго трасецца. Ото паноў! О, Божа мілы, якія гладкія іх рылы, якія вусы і бароды, паставіць бы іх у гароды. Ні вераб'і, ні вароны не смелі б сесці на загоны. І процьма-то ж іх тут якая, у мыслях дядька разважае. А морды зяюць, як пад лакам. Відаць, жывуць яны са смакам. А ўзяць паненак, ажно зяюць і ходзяць, долу не чапаюць так лёгка, плытна, далікатна, як бы матыль той акуратна. Ды што рабіць дачушкам бруку? У гэтым іх уся навука. Растуць як краскі ў добрай долі, не трэба ісці сярпом на поле, дзе праца ўсю красу знімае, а ржышча ногі прабівае. Ідзе наш дядька і баіцца, каб часам як не памыліцца і не ступіць каму на ногі, і каб не збіць каго з дарогі. А боты, падлы, ну, відочна, не так, як людзі ідуць нарочна. На ўвесь вакзал грымяць насамі, як конь патоку капытамі. Дзівіўся дядька тут нямала, ідучы тунелем да вакзала, як хітра, мудра збудавана, як чыста, хораша прыбрана, а колькі вулачак і ходаў, палітурованых усходаў, там у гары над галавою ідуць вагоны чарадою. О, хітры свет на штукі здаўся. Тунель тым часам раздзяляўся, і вал сярмяжнага народу ідзе да правага праходу. Паны налева важна садзяць, дзе іх сярмяжнікі не здрадзяць ні пахам дзёгцю, ні карчагі, ні відам латанай сярмягі. Як выйшаў дядька наш з вакзала, яму аж моташна неяк стала, такое пекла. Шум страшэнны, застой паветра і дух дрэнны. Народ таўчэцца каля конкі, па бруку б'юць падковы звонка, грымяць павозкі, буды, колы, аж проста глушаць балаголы. І гэта процьма ўсякіх зыкаў злілася ў гул адзін вялікі, дзе з непрывычкі вуху цяжка, дзе б'юць па сэрца яны важка, снуе народ, як на пажары. Пад ім аж гнуцца тратуары. Эй, Божы люд, якая сіла цябе віхрамі закруціла, куды ты ідзеш, чаго шукаеш, які ты ў сэрцы смутак маеш, куды вядзе твая дарога, чаму задума і трывога пячаць на твар твой налажыла. Чаго глядзіш ты так няміла, няма ў тваіх вачах прывету. Як бы не рады сонцу, свету, ідзе народ, як хвалі мора, як хмары ў небе на прасторы. Адны другім усе чужыя, ідуць старыя і малыя, ідуць, шнуруюць чарадою, заняты кожны сам сабою. І дядька з гэтым людам зліўся, як зерня ў зернях загубіўся. Быў дядька ў пушчах, у барох, і расчытаць іх голас мог, і з старасвецкімі дубамі каротка знаўся, як з сябрамі, а тут адзін. Бо ўсе чужыя, не знаеш, хто яны такія, і сам для іх ты чужаніца. На камяніцы камяніца, не згледзіш неба край за імі, і ціснуць сценамі сваімі. Ідзе так дядька і па бруку, адзін за 10 робіць горуку. А дзе ж той банк, карціць пытанне. Так правандруеш да змяркання, а сам туды не пападзеш і толькі дзень дарма звядзеш. Ды дядьку страшна прыступіцца, спытаць людзей ён тут баіцца, бо ўсе такія надзіманы,
І хоць бы твар адзін рахманы, або свой брат, мужик трудяга, нідзе не свеціцца сярмяга. І дзядзька наш стаў прыглядацца, у каго б дарогі запытацца, бо ён зрабіў адну ўжо спробу, спытаў чумазую асобу, дык тая так яму сказала, што лепш бы ёй няхай зарвала. Тут дзядзька кроку падбаўляе і пана з цэшкай наганяе. Ступіў яшчэ ён колькі крокаў, да пана коціцца ён бокам, а пан не бачыць ці не хоча глядзець, як дзядзька наш клапоча, і ў ім патрэбу дужа мае, ідзе і палачкай махае. Тут дзядзька трошачкі прыгнуўся, рукою пана дакрануўся. Скажы, паночку, як далёка зямельны банк? Пан кінуў вока на дзядзьку скрыва, так і строга. Спытай аб тым гарадавога, сказаў і кроку пан прыбавіў, як бы пытаннем абясславіў яго наш дзядзька прад панамі, прад тымі вось капелюшамі. А то завіў, настроіў лыжы, як бы чарцяка той ад крыжа. Антось сабе сам усміхнуўся і на ўсе бокі азірнуўся, як бы хацеў сказаць: глядзеце, якая цаца зяе ў смецці. Памалу стаў ён разглядацца. Што? Няма чаго баяцца, ідзе вальней, глядзіць смялей, на сэрцы стала весялей, і трохі карк ён падымае, на крамах вывескі чытае. Нядарма ж дзядзька быў у школе, навуку ведаў ён даволі. Ды перабраў тут дзядзька меру, на слуп узбіўся на халеру, ды так аб падлу штурхануўся, што свет яму перавярнуўся. На брук зляцеў ён з тратуару, перакруціўся разоў пару, і так у брук бядак загасіў, траха манеркі не расквасіў. Ды дзядзька борздзенька схваціўся, з нячэўку ён ашаламіўся, як той шчупак, папаўшы ў нерад. Не знае ён, дзе зад, дзе перад. Бадай цябе агні спалілі, на які чорт слупоў набілі, гаворыць дзядзька сам з сабою, пыл абіваючы рукою. І тут ён толькі азірнуўся, глядзіць. У кут глухі ўпхнуўся. Сцяна прад ім і сцены збоку, уперод не ступіш ані кроку. Прапала вуліца, ды годзе. Таўчэцца дзядзька, як у бродзе, той сом, прыціснуты плытамі, што ў бухце век жыў пад карчамі. Бадай ты спрахла, дзе ж дарога? На гвалт крычы гарадавога, куды нялёгкая загнала. Аж проста дзядзьку страшна стала. І з перавулачка глухога ідзе шукаць гарадавога, ідзе і горад праклінае. Падшыбла злосць яго такая, што каб прымеў быў, узяў саломы, ды падпаліў бы ўсе харомы, бо ўсе дарогі загрузілі і свет яму тут зачынілі. Мінут праз колькі з перавулка на свет ён выбіўся, дзе гулка нясліся зноў страшэнна зыкі, дзе горад гуў многаязыкі. Цяпер наш дзядзька не чытае, а больш пад ногі паглядае, ды кіне вока ці не блісне жаданы шнур, ды далей цісне. Шукае дзядзька наш, як бога ў людской галдзе, гарадавога. А, вось і ён. Стаіць плячысты, і погляд кідае празрысты, стаіць, як той пастух над статкам, і паглядае за парадкам на той ж горад і губерня. Тут з тратуара дзядзька верне, ідзе за брыль здалёк бярэцца. Дзень добры, кажа, як вядзецца. Яшчэ крок бліжэй падступае, аладку шапку падымае. Скажыце, як мне ў банк папасці? Мне па зямельнай трэба часці. А вось як пойдзеш, чалавеча, таму касцёлу насустрэчу, там будзе вуліца направа, пачаў казаць служака бравы. Ты правай вуліцы трымайся, а там другога запытайся, і скора банк той будзе блізка. Скланіўся дзядзька яму нізка, бо надта ж добрым паказаўся. І так ён дзядзьку спадабаўся, што калі будзе ўсё шчасліва, то вып'е з ім хоць пару піва і з'есть з ім разам кусок сала. І весялей зноў дзядзьку стала.
Зрабіўшы 2-3 павароты, людзей спытаўшы размоў соты, спыніўся дзядзька каля банка, дзе ўсходы чыстыя, як шклянка, шырокі крок яго стрымалі і ў душу страх яму нагналі. Стаіць наш дзядзька ў задуменні, не смею зняцца на ступені, баіцца ён мужычым ботам, прапахлым дзёгцем, здорам, потам, тут наслядзіць або напляміць. Лепш іх не знаць, няхай іх цяміць. Ступі не так, падымуць сварку, ды на барыш дадуць па карку. І гэта іх, як здань ліхая, спакой ад дзядзькі адганяе. Іх нешта злое, цемень сіла, што душу дзядзькаву муціла. Іх гэта тое, што варожа, і ў рог барані сагнуць можа. Ды дзядзька страх перамагае, ён шапку загадзя знімае, па ўсходах чыстых, як мурашка, паўзе ўгару, ступае цяжка. Забіты дух яго вякамі ўжо чуе страх перад панамі. У прасторнай, чыстай, светлай залі паны туды-сюды снавалі, развязна, моцна гаманілі, цыгары доўгія курылі, а дзе каторы шарганецца, каля яго прыслужнік трэцца і падае яму адзенне, а сам пакоры і жычэнне, а пан той руку ткне ў кішэню, яму ў дзесёнтку суне ў жменю. Прыслужнік, ну, чуць не прысядзе, аж смех бярэ на гэта глядзя. Але і паны не ўсе тут роўны, адны з іх круглыя, як броўны, ідуць спаважна ў перавалку, другія выпетралі ў палку, адны трымаюць нос высока, другія ўдол спускаюць вока. Апроч паноў у гэтай зале і мужыкі ў кутках стаялі, і людзі простага больш звання таўкліся ў банку ўжо ад рання. Між імі гоман ціха вісне, туды і дзядзька Анто сцісне. Прыйшоў, суседзяў змерыў вокам і да сцяны прыпёрся бокам. Сядай, мой милый, мой хороший, бо за постой не плацяць грошы, сказаў сярмяжнік добрадушна. На лаўку дзядзька сеў паслушна, уздыхнуў, падзякаваў суседу, ўжо пажылому, чуць не дзеду. Пайшлі пытаць адзін другога, хто ён, адкуль, сяла якога, губерні, воласці, павету. Прыехаў я сюды з-за свету, з-пад самых стоўбцаў. Чулі, можа? Не здаралася, нябожа. А самі скуль вы? Я з-пад Ліды, з сяла Вялікія Дзяміды. Ён Грышкам Верасам назваўся. Яшчэ саўчора затрымаўся. Пустая справа, ды і тую не давядзеш ты да ладу, гадоў са 2 яе вяду. Як тут не ладжу, не мяркую. Эх, мілы мой, ты за панамі няма прадыху. Хто з грашамі і мажа збоку, то і едзе. Так вось і робіцца, суседзі. Ён знаў чыноўніцкія сеці. Недарма ж соваўся па свеце, зямлі шукаючы з сябрамі, і добра знаўся з пісарамі. Вам трэба з банка разрашэнне. Пішэце, мілы мой, прашэнне, і, калі хочаце, параю пісарчука такога знаю, што вам прашэнніка за злоты напіша з мілаю ахвотай. Ах, калі ласка, пані Верас, скажу вам дзякую яшчэ раз, бо покі сам чаго даб'ешся, то і жыцця свайго зрачэшся. Ну, то хадзі. Устаюць, выходзяць, і па панах вачамі водзяць. І каля століка пустога, там не было цяпер нікога, апроч бутэлечкі чарніла, з шырокім донечкам без рыла. Сябры спыніліся маўкліва. Вам што? Пытае іх пачціва сам пісарчук. Ён стараваты і росту нізкага, кашлаты, і вынік ён перад сябрамі, як тая порхаўка часамі па цёплым дожджыку з зямлі. А вось
Да вас якраз прыйшлі. Тут дядька ўперад выступае і просьбу ціха выкладае. Пастойце ж трошкі, пачакайце, а вось вам крэселца, сядайце. З стала ён выняў ліст паперу і ўсю пісарскую манеру ён перад дзядзькам выяўляе. З-за вуха ручку выцягае, рукою водзіць, нібы піша, і трэ свой лоб ды носам чмыша. Паразважаўшы для прыкрасы, пайшоў выводзіць выкрунтасы. Уважна дзядзька пазірае, у жмені злот даўно трымае. Ну, ось прашэнне і гатова. Прашэнне рэхт. Ну, адно слова. Вы, можа, грамотны часамі? А так, распішемся і самі. І дядька пальцы разгибае, бярэ ён ручку і мачае. Ды граблі пальцы, як чужыя, ці як калочкі дзервяныя, пяро трымаюць бокам, крыва, і водзяць ручку баязліва. І покі дядька распісаўся, на лбе буйны пот паказаўся, бы дядька летнюю парою прайшоў па купінах з касою. Цяпер ідзіце ў тыя дзверы зрабіць адметку, на паперы ківае пісар галавою. І дядька дробнаю ступою падходзіць к дзверам, адчыняе, прашэнне ў скрутачку трымае. А там, за доўгімі сталамі, у стол уткнуўшыся насамі, сядзяць пісцы, як гною кучкі, скрыпяць іх пёрцы, ходзяць ручкі, трашчаць, як конікі на сені, ці тыя шашалі ў палене, заняты кожны сваім делам. Вступіў наш дядька крокам смелым, ідзе к сталу, што быў пабліжэй, да барады з чырвона-рыжай, і перад тою барадою схіліўся нізка галавою. Чыноўнік буркнуў штось сярдзіта, як той япрук каля карыта, але прашэнне ён прымае. Насупіў бровы і чытае: «Ідзі ў той стол налева трэці», махнуў чыноўнік барадою, як саламянаю мятлою. «Адкуль яны бяруцца, чэрці?» – прамармытаў руды пісака. Пайшоў наш дзядзька небарака. На стол паказаны трапляе, ды зноў там галаву скланяе, і перад новым палупанкам стаіць, прыгнуўся абаранкам. Чыноўнік толькі лыпнуў вокам і павярнуўся к дзядзьку бокам, ды водзіць пёркам па бумазе. Ужо такі пачот сярмязе. Стаіць наш дзядзька, не адходзіць. Ну што ж, няхай пером паводзіць. Не на дажджы, а часу маю. Не пан я, трохі пачакаю. Чыноўнік лыпнуў зноў ачыма, як бы на цёшчу ці айчыма. Зноў у паперы ён уткнуўся, а дзядзька наш не зварухнуўся. Злаваць чыноўнік пачынае, што дзядзька вытрыманасць мае. Чыноўнік злосна не стрымаўся. «Табе чаго тут?» – запытаўся, сярдзіты, поўны нецярпення. «Наконт зямлі. Вось і прашэнне», – гаворыць дзядзька так салодка, як толькі можа, ды каротка. Яго чыноўнік злы спыняе. «Няважна справа, пачакае, прыйдзі сюды праз 3 гадзіны». Уздыхнуў Антось ад той навіны. «Ось дзе вы жыга, ось бізун, бадай цябе забіў пярун. Чакай дабра ты ад хамулы. Няхай табе дасць Бог трыскулы, няхай цябе водзяць сляпога, як водзіш ты за нос другога». І як не кляў ён гэту піяўку, ды мусіў даць рубля за спраўку. «Ну што ж?» – пытае дзядзька Грышку. «Хіба дзе выпіць па кілішку, ды падкрапіцца мала-мала? Я з дому ўзяў кавалак сала, і хлеба ёсць крышан са мною. Чаго ён сохне сіратою? Падмацавацца б не мяшала, бо ў жываце штось заспявала, а нашча чарачку кульнуць. Усё адно, што ў рай зірнуць». Сябры ўстаюць, ідуць з павагу, і на праспект
нясуць сярмягу, дзе панства ўсякага багата, ідзе і едзе, як у свята, і скуль набраліся яны. І ўсё важнецкія паны, так адзеты, так убраны, што той Ракоўскі надзіманы, няхай яго там возьме боль, у параўнанні з імі ноль. Ну, проста так, звычайны лыска, і не стаяў каля іх блізка. Зірнеш і ўнікнеш прад табою мо князь з графіняю якою так далікатна спацыруюць і не гавораць, а варкуюць, або спаткаеш генерала, яго ўся вільня, пэўна, знала, у медалях уся грудзіна. І што за погляд, што за міна, ну ж і паноў, не дай ты, Божа. Антось стрымацца ледзьве можа, няхай ім дрэннае прысніцца, каб тым панам не пакланіцца. Ды Вера з дзядзькі тут смяяўся. Ты не ўважай, што ён убраўся, гальштук павесіў і манішку, а каб раздзець яго брацішку, то, пэўна, ходзіць без кашулі, на ланцужку кусок цыбулі. Па віду паны, ходзіць панам, а спіць, напэўна, пад парканам. Таго і глядзіць, каб што ўварваць, такіх паноў хоць гаці гаць. Чым болей дзядзька разглядаўся, ён тым мацней тут захапляўся. Які тут рух і беганіна, як зяюць вокны магазінаў, і колькі тут дабра, багацця, а колькі слёз у ім, пракляцця. Якія брычкі і кареты, а для каго ўся роскаш гэта? Антосю стала чагось смутна. Ці гэта роскаш так атрутна, што голас зайздрасці ўзбудзіла і свой адбітак палажыла? Ці то пратэст, бунт проці ўздзеку, які пануе тут адвеку і дзеліць люд на дзве галіны, на дзве няроўныя часціны, на багачоў і на галоту. Адным сланяцца каля плоту сваіх задворкаў цёмна-брудных, у мыслях, думках шарабудных, жыць у гразі, хадзіць сляпымі, у імгле пустой і ў едкім дыме, цярпець пакорліва, маліцца і з гэтай долей угадзіцца, а ўсе надзеі на збавенне і на канец таго мучэння, які настане ўсё ж нарэшце, на той бок смерці перанесці. Другім тут рай і панаванне, і ўсіх дабротаў спажывання. Ты ім служы, ты ім працуй, і нейкі страх прад імі чуй. От то, брат, горад, от дамішчы. Ого, дзе сыпалі грашышчы, якія вежы і касцёлы, як толькі іх трымаюць долы. Зірні, зірні, гара якая, на ёй і будка цагляная. Ото б адтуль зірнуць на горад. Забыўся дзядзька і пра голад, і падбівае сябра Грышку узысці на тую гару вышку. Яна так пышна, так высока і так ласкае твоё вока. А гэты скат такі зялёны, там каштаны, там ліпы, клёны, глядзяць здалёк адным кустом, адным вялізарным шатром. Прашпект, касцёл сябры мінулі і ў сквер зялёны павярнулі. У цяньку развесістых галінак дарожкі в'юцца між раслінак, такія чыстыя, аж міла, і люду мноства тут хадзіла, найболей моладзь гарадская, ды худасочная, благая, усё панічы зухі, паненкі, а станікі іх быў восак, ценкі, ідуць, шнуруюць па дарожках, а чаравічкі на іх ножках так і паскрыпваюць, спяваюць, нібы капыцікі мільгаюць, ідуць, спусціўшы вачаняткі, на погляд ціхі, як ягняткі. А панічы снуюць стрыжамі, у паненак цэляцца вачамі, так от тыльнуць, як рой да грэчкі, як матылі на тыя свечкі. На доўгіх лаўках пажылыя сядзяць паны, як бы святыя.
Багата ўсе яны адзеты, чытаюць кнігі ды газеты. Антось на ўсё глядзіць уважна, і сам ідзе ён трохі важна, крыху асвойтаўся з панамі, ідзе, пагруквае нагамі. Сябры тым часам сквер мінулі, налева ўгору павярнулі. Тут з будкі стораж іх спыняе. Куды ідзіце, сяброў пытае. Куды ж? На гору ёсць, вядома. А ці вам правіла знаёма, што безбілетным ход запынен? Хто ідзе на гору, той павінен білет купіць на права ўходу. Сябры спынілись, грошай шкода. У чупрыны рукі запускаюць, аб гэтай справе разважаюць, за што плаціць. Пустая справа, але ж ізноў зірнуць цікава, як там з гары ўсё выглядае. І дзядзька сторожа пытае: а колькі той білет каштуе? Ніяк у Вільні не шанцуе. Усяго 6 грошай. Заплаціце, тады сабе здаровы ідзеце. Дзе наша, брат, не прападала? Каб наша ліха не дажджала, гаворыць дзядзька наш развязна, ў кішэню лезучы адважна. Сябры білеты пакуплялі і на гару пашыбавалі. Ого, гара, як печ, крутая. І вось чаму дарожка тая бы шрубка ўецца панад бокам? Узлезь попробуй простым крокам. Ну, брат, гора, аж ногі млеюць, сябры ідуць і весялеюць. Ці то яе такая ўрода, рукою мусі быць народу яна насыпана спрадвеку. Ото, мой Божа, чалавеку заўсёды мала, не хватае, Антосю голас разважае. Ці ёсць канец яго патрэбам? Чаго няма пад гэтым небам? Не здаволіш чалавека, і будзе вечна ён калека, чаго-небудзь, а будзе брак. Ужо бо створаны ён так. Твардоўскі пан быў, мучувалі, яму ўсе чэрці слугавалі, і ўсе выконвалі жаданні, і што, шчаслівы быў? Ні звання. Ды ўзяць хоць нас, не тое ж сама. І мы, як тая багна яма, увесь век варушымся, збіраем. Канца ж патрэбам тым не знаем. Сябры наверх гары ўзняліся, аж упацелі, засапліся, і ногі іх спынілись самі. А слаўны від перад сябрамі з гары высокай адчыняўся. Хто відам тым не любаваўся? Унізу гары ляглі прыгожа, як бы разоркі паміж збожжа, дарожкі роўныя, крывыя, над імі дрэвы маладыя ў сваёй пакоячай цішы сплялі жывыя салашы, агромны горад цесна збіты, увесь блескам сонейка заліты, займаў узгоркі і нізіны. Дамы стаялі, як віціны, то ўдоўж, то ўпоперак радамі, то закрываліся садамі, абодзе ўзгоркам крутабокім, а дзе васпанам адзінокім, расцерабіўшы сабе пляц, як горды пан, стаяў палац. Будынкі цесна ў рад стаялі, як бы адны другіх трымалі у часе нейкай небяспекі. І асталіся так навекі. А між высокіх дамоў градак, свой пэўны маючы парадак, віліся вулачкі так гэтак, густою тканню цёмных клетак. У гары высока над дамамі, пазалачонымі крыжамі блішчалі цэрквы і касцёлы, узняўшыся к небу галавамі, на сонцы ззяючы вярхамі. І гоман іх званоў вясёлы ў паветры гуў таемна, злучна. І заміраў дзесь мілагучна. Налева, між гор крутабокіх,
У берагах сваіх высокіх, па камянях бытая змейка велася шумная вілейка і, закруціўшыся дугою, знікала зараз за гарою, а справа ўніз свабодным махам лягла другая рэчка шляхам, як бы сталёвая пружына, то Вілія Літвы. Дзяціна няслася пышна між абрываў бліскучай стужкай гожых звіваў, як бы жывое срэбра. Хвалі на сонцы песцілі, здрыжалі, так майскім днём дрыжыць лістамі, абліты сонейка агнямі зялёны клён, і пышна ззяе, на сонцы лісцікі купае. Па левым беразе ў шнурочак зялёных дрэў пралёг радочак, як стрэлка роўненька пад меру, як тыя буквы на паперу, дамы, каменныя грамады, палацы, пышныя пасады, крутыя горы з жоўтым скатам, пяскамі, глінаю багатым, увесь правы бераг абступілі, у рэчцы цені іх дрыжалі і адбівались бы ў люстэрцы, у вілі хмурынак перцы, што віслі белай чарадою высока ў небе над зямлёю. А там за горадам так здатна і так прыгожа, так прыятна узгоркі леглі ў сіняй далі, па іх адложыстых у колонах любоўна ветры, па загонах жыт ярынку чуць гайдалі, як нянька добрая ці матка ў калысцы гойдае дзіцятка. Палоскі нівак ішлі абрусам, гаі, лясочкі з дольным вусам, у палях то тут, то там чарнелі, як бы на сонейку гарэлі, і ў абразах тых самавітых палёў, задумаю спавітых, пачулись родныя павевы і дарагія сэрцу спевы для мужикоў, сыноў заўзятых палёў, лясоў, лугоў багатых. Там іх душа, і там іх думы. Ім далей хочацца ад шуму траскучых вуліц, перавулкаў, ад пылу, смроду, закавулкаў. А на гары было спакойна. Чуць далятаў сюды нястройна далёкі шум, і той змякчаўся, сюды нейк боязна ўрываўся. Гара спакойна пазірала, маўклівасць важную хавала, як сведка той вялікай справы, што для пустой людской забавы ніколі вусна не раскрывае і моцна тайнасць ахраняе. Ну што, Антоній, надзівіўся? Ад думак Верас абудзіўся. Ці не пара б пасілкавацца, бо трубень чэрава прызнацца. Так, час ісці, глядзець даволі, бо не нагледзішся ніколі. Сябры назад з гары звярнулі, шырокім крокам сціганулі. Пастой! А там што? Там? Гармата? Чаму ж няма пры ёй салдата? Пытае дзядзька. Мо старая, а мо фальшывая якая, не буду спрэчвацца заўзята. З такой гаворкай да гарматы прыйшлі яны і важна сталі. Гармату доўга разглядалі, глядзелі ззаду і з бакоў, аб ёй сказалі колькі слоў. Калёсы дзядзька разглядае і бліжэй, бліжэй падступае. Хацеў яе яшчэ пагладзіць. Ой, не чапай, а то рассадзіць, няхай яна, брат, лепей спрахне. Зачэпіш падлу, дык як гахне, і вочы высмаліць, і кішкі шпурне, глядзі аж на лукішкі. Ой-ой, брат, такія штукі. Спужаўся дзядзька, борзда рукі рвануў назад, як ад гадзюкі. Ды так, што Грышка стаў смяяцца.
Ходим, брат, лепей силковаться. Конец. Як проста гэта слова і многазначна, заўжды нова. Як часта мы пад крыжам мукі, утамленні духу ўзносім рукі і вочы поўныя гарэння і прагнем мігу вызвалення. Шчаслівы міг, бо палі путы. Канец і нейкі круг замкнуты у небыццё ідзе і гіне, каб месца іншай даць часіне. І вера ў той канец няўхільны знішчае тлен гнілы магільны. Конец, як много разважання і засмучонага пытання ў гэтым простым, страшным слове, пры іншым з'явішчы і ўмове, калі астатняю мяжою канец кладзецца між табою і тым, што дорага і міла, што душу грэла і хіліла, і сэрца моцна парывала, як гімн у вуснах перавала. Калі змутнелаю вадою, дзе сонца цешыцца сабою, шуміць ён вольны і імкненны, і гучна звонны, і белапенны, і ты маё апавяданне, жыцця адбітак, разважання, нязжыты след прасцяцкай долі, адвечны водгук праўды, волі, ужо бачыш дзень свайго змяркання. І сціхне ліры звон тужлівы, бо блізак захад твой маўклівы, апошні крок твайго блукання. І смутна мне. Я жыў з табою, адною думкаю, душою, насіў цябе, як носіць маці няясны воблік той дзіцяці. Ды ты, відаць, не ўміг шчаслівы на свет радзілася бурлівы, яшчэ далёкаю вясною, замураванаю сцяною, у няволі жудасная астрога, калі над намі ноч аблога навісла цемраю густою і гнула цяжкаю пятою, як неадхільная навала, усё, што жыцця асвятляла. Ды ноч мінулася памалу, у агульным жыцця перавалу, а там дарога, зноў дарога, разлука з краем і трывога, і паднявольнае блуканне, і гэта нуднае змаганне за інтарэсы жывата, ды зноў варожая пята. Як часта я жывіў табою ў разлуцы з роднаю зямлёю, гадзіну смутку, летуцення і момант радасці, натхнення, святым агнём душа палала, і злучнасць згоду адчувала таемных чараў сугалосся, і чула шум тады калосся ў народных гонях на далёкіх і песні жнеек яснавокіх, а выгляд горак крутабокіх, лясочкаў, хвоек кучаравых, такіх прыветных і ласкавых, як дабрадушныя бабулі, і грэлі сэрца, і гарнулі, у вачах стаялі, як жывыя.
Дрыжалі струны гаваркія, у агульны тон суладдзя гралі, і на нявідныя скрыжалі трох неажыццяўленых слоў пісалі напісы вякоў. Ды так, часіна развітання, апошні крок твайго блукання. З зямлёю клопат быў вялікі. Прыйшлося ездзіць да хадыкі, ды вырушыць галавою над гэтай справай грашавою, а грошы ішлі, плылі, як сліна, аж высякалася чупрына і брала нейкая нудота, і адпадала ўся ахвота зямлю купляць і нават жыць. Такая хваля набяжыць, а колькі гэтай валакіты. І ўсе на грошы прагавіты, таму рубель, таму 20, а ўсё няма ладу парадку. Куды ні кінься і не ткніся, бадай яны былі звяліся, і ўсе натарусы, канторы, іх пісакі, кручкатворы. Вандруеш бы ў той чартавіцы, ці дурань сам, ці ўсе дурніцы, ці проста кпяць з цябе дурнога, бо ты не ведаеш нічога, а толькі грошы выцягаюць, але на грош не памагаюць. Прыйшлося дзядзьку весці справу і папацець такі на славу. Бывала, вернецца з дарогі, бяда і смех з яго нябогі. Сярдзіты, чорны, як махнуша, і нават нос той дуля груша, відаць, таксама не ў гумору, і задзярэцца больш угору. Малыя шэранькія вочкі яшчэ больш звужваюць куточкі, глядзяць з-пад броў зусім панура, і ўся выраза яго хмура. У хаце ў першыя часіны маўчыць, не кажа пра навіны, зямлі не лае і не хваліць, але канторы агнём паліць і крэпасць купчую без меры кляне і жычыць ёй халеры, ды злосна кідае паперы на стол з кішэні і бубніць. Да дзядзькі страшна прыступіць. Але патроху і памалу ён траціць імпаты запалу. У яго душы сціхаюць громы, ён зноў такі, як нам вядомы, лагодны, добры, клапатлівы, на ўсё спагадны і руплівы. Праз нейкі час сямейка ў зборы. Тут маці сходзіць да каморы, нясе з банішча тварагу, каб скрасіць дзядзькаву тугу, залье туды яшчэ смятаны. І дзядзьку хоць кладзі да раны. Смятана гэта з тварагом, краса дзяўчына з жаніхом, хоць зараз іх вядзі да шлюбу. І вось маўклівасці той шрубу адкруціць дзядзька з галавы, вясёлы робіцца жывы, і ўсе прыгоды, ўсе нягоды, ўсе парогі перашкоды пачне апісваць сакавіта і пераймаць таленавіта пісцоў, іх закіды намеры за тыя копіі паперы ў тваю сярмяжную кішэню спрытней, глыбей засунуць жменю. Ох, трэба ведаць іх, псялы, так сказаць жа, гэта іх прыбытак. Сядзіць, расказвае Антоні, што чуў, што бачыў з заблонні, хадыку высмее часамі і яго мухі з камарамі. А скончыць тым апавяданне, што многа трэба вандраванні гэтай нуднай цяганіны, каб дацягнуць да палавіны. Так многа клопатаў з зямлёю. Як цяжка голаю рукою рабіць, весці такія справы. І больш той гутаркі і славы, і гэтай зайздрасці і плётак, дзядзькоў дасужых і іх цётак, і ўсіх наогул сваякоў, бо чалавек ужо такоў, ну, больш галасу, чым карысці. Ох, цяжка, цяжка ў людзі выйсці і моцна стаць на свае ногі, бо многа ў свеце вас парогі. І часта роздараж іх быту над імі зляжа, як навала, і гэта даль падчас пужала, як нейкі лёс пусты, сярдзіты. І засмуткуеш паняволі ад гэтых думак цёмнай долі, калі набытак і скарб хатні ідуць на звод на той астатні. Але ці ёсць парука, што будзе сэнс мець гэта мука, ці дасць зямля табе збавення ад злога панскага насення.
з адным рассватаешся тут, там у другі залазь хамут, паныш розныя чынушы, і там патрапяць выбіць душы і павыцягваць з цябе жылы, бо ты без права і без сілы. Такія думкі разважанні, як молат, білі ў сэрца Ганне. Тут справа не ў сваёй сядзібе, а ў ладзе гэтым уся злыбедь. Хмурнеў тады Міхал таксама. Няўжо ж у свет замкнёна брама? Няўжо старанне пойдзе прахам? Пытаў Міхал сябе са страхам. Ды цяжка мары думкі траціць, пажыць у сваёй хаце. Так казаў Міхась бывала. Вядома, клопату нямала, ды што без клопату даецца. І тут ён нават засмяецца, каб цень развеяць тыя смуты. І трэба часам крыж пакуты панесці, мілыя мае вы, зазнаць і горы, неспадзевы, але раз ты наважыў дзела, ідзі, станоўка, роўна, смела, ідзі, назад не аглядайся і на другіх не пакладайся. А вам, сынкі мае любыя, не век сядзець на маёй шыі, пара падумаць, небажаткі, як жыць без бацькі і без маткі, бо іх жыццё не вечна ў свеце. Вось тут глуздом паварушэце. Дык трэба грунт мець пад нагамі, каб не бадзяцца батракамі. Які ж то грунт? Зямля, навука, але не панская прынука. Адзін Міхал і грэў імкненне давесці справу да сканчэння, але не ў знакі, не ў заметкі вязала ліха свае сеткі, каб іх накінуць на Міхала, і ні навошта не зважала бы тая злосная намова. Міхал прыцяміў выпадкова густы чырвоны след крываўкі. Брат, дрэнныя праяўкі. Прыйшла згінота на Міхася, падумаў ён у нейкім страсе, і нават сэрца ў ім апала. Што за праява напаткала? Няўжо яна, смерць неўзірана? Не, аб ёй і думаць рана. Міхал жахнуўся. Нейкі смутак, ліхіх пачуццяў, цёмны скрутак яго агортваюць істоту. Ён чуе ў свеце адзіноту, як бы варожых лёсаў сіла ў вочы глянула няміла і ўстала нейкім грозным валам між тым жыццём і ім, Міхалам. І першы раз ён так балюча адчуў той момант немінучы, які ўсіх нас вартуе пільна. Бо гэта смерць, зло неадхільна. Няўжо памру і стану трупам, згнію ў зямлі нікчэмным струпам на целе гэтай зямлі. І цені страшныя ляглі яму на душу і на сэрца. І ён так ясна, бы ў люстэрцы убачыў смерці ўсе пячаці. І ўсе адзначныя пастаці. Міхал пачуў, што ён пылінка, а век людскі адна хвілінка. І перад ім самі сабою, чуть-чуть засланыя імглою, жыцця асобныя кускі, малюнкі, з'явы, абразкі, калісь прачуты, перажыты, усплылі, як сон даўно забыты, і пачуванне адзіноты, пустэчы цёмнае, тускноты яго прыгнула, прыдушыла, і стала
ўсё яму не міла. Адно цяпер яго прагнення прад кімся пасці на калені, прасіць заступы, абароны ад гэтай страшнае праклёны. І ўспомніў ён адну драбніцу, свой страх дзіцячы ў навальніцу. Жахліва ночка была тая. О, гэту ноч ён памятае, прачнуўся, шум, бразгочуць шыбы, гарыць паветра іх сяліба агнём сляпячым, сіняватым. Старыя вербы каля хаты гудуць і гнуцца ва ўсе бокі, над долам сцелюць верх шырокі і круціць буры ім галіны, кудлаціць, крышыць верхавіны, бы рве іх вострымі зубамі, а гром цяжэрнымі клубамі зямлю, здаецца, прабівае. І стогне хатка іх старая, ўся трасецца бы націна, а ён малы, як ліст асіны, дрыжыць ад страху, жмецца, плача. Засні, мой хлопча небарача, не бойся, мілы, ты са мною. І матка цёплаю рукою яго за шыю абнімае, а ён да маткі прынікае, і ўжо не страшна бура тая, бо ён захован, повен шчасця. А да каго цяпер прыпасці? Каго прасіць? Каму маліцца? І як ад смерці бараніцца? А можа, гэта так пустое? І, пэўна, глупства там якое, бо нават следу няма болю, і ўсё нарэшце ў Божай волі. У ім абуджаецца надзея, адводзіць страх той сэрца грэе, як сонца землю пасля буры, бо так заложана ў натуры. Ды тое ліха было ўпарта, і строіць жартаў з ім не варта. Праз нейкі час ужо пад зіму Міхал у моцным быў абніму хваробы цяжкай і паганай, неспадзяванай, негаданай. І гора ў тым, хвароба гэта даўно цягнулася не з лета, і ў тым была яе і сіла, што незаметна налучыла, і з патайка гадоў праз колькі яе жывілі манаполькі, пакуль яна не разнялася і не зваліла з ног Міхася.
Спярша Міхал перамагаўся і той хваробе не даваўся, а потым кінуўся і ў лекі, больш саматужныя аптэкі, піў зёлкі розныя і травы, ды не палепшваў свае справы. Да дактароў ужо па часе вазілі хворага Міхася, вазілі ў холад і ў марозы, а ліха боль свае занозы глыбей у цела запускала. І ўжо з тых лекаў толку мала. Ляжыць Міхал маўклівы, смутны, і вочы выцвілі і мутны углыб душы глядзяць гаротна, глядзяць тужліва і маркотна. І горка гэта сузнаванне, што ад жыцця ты ўжо адсечан, і нават, можа быць, адмецен, і блізак час яго сканання. Жыццё ж ішло, як і звычайна, крыху марудна, аднастайна, калі трушком, калі ступою, сваёю бітаю трапою. А з гэтым жыццем нагаўногу, як бы ў адну ўсе ішлі дарогу, і толькі ён, адсталы, хворы, папаў у нейкія зажоры і лічыць нудныя часіны. Ён моцна выбіт з каляіны, і тым жыццём ён не жыве. Другія думкі ў галаве, зусім другія пачуванні, другі настрой і разважанні. І тое, што даўней бывала яго так моцна захапляла, цяпер здавалася няўзрачным і непатрэбным і нязначным. Яго цікавіць лёс уласны, лёс пагражаючы, няясны, зацята схованы, замкнёны, быкара цёмныя праклёны, што кожны момант над табою звісае страшнаю марою, і кожны час яна гатова свядома або выпадкова узнесці грозна булаву і апусціць на галаву і разам скончыць адным махам з жыццём і з цёмным гэтым страхам. Але што ёсць там, за заслонай, за гэтай сцежкаю замкнёнай? Няўжо пустэлі мрок разліты, канец астатні, ноч нябыту? Міхалу вусцішна і жутка, і сэрца стукае ў ім путка. Ох, страшна гэта ноч пустэля! Яна ў пякельны мрок засцеле яго жыццё, і гэты свет сатрэцца. Згіне яго след у тым сусветным праху смерці. Як бы і не жыў на гэтым свеце, ён чуе страшнае тамленне, яго жахае зніштажэнне. Ён хоча жыць прэч цені мроку. Там сэрцу цяжка, цёмна воку. І гэта там ён адпачыне. О не! І кроў у жылах стыне, і сэрца ў страсе замірае, і пот халодны выступае. Якая гэта недарэчнасць! Хіба ён жыў? О, вечнасць, вечнасць! Як зразумець цябе і змерыць? І каго слухаць? Каму верыць? Міхал ахоплен цёмнай хваляй, не хоча думка ісці ўжо далей. Ён хоча сцішыць жудасць тую, ён прагне чуць душу жывую. Ну што ты, маці, ты б прысела. Да жонкі мовіць ён не смела, а очы просяць спачування, жывога слова, спагадання. І ёй таксама не салодка. Каротка песня ты, каротка, і заціхаеш так не ў часе.
Баліць ёй сэрца аб Міхасю. Яна адгадвае душою, у якім ён цяпер настроі, і цяжка ёй яна ўздыхае. Ідзея сябе перамагае, і горла ціснуць ёй залозы. І волі просяць слёзы. Памру я, Ганна, кажа ціха. Дайшоў да дна свайго кяліха. Міхась глядзіць кудысь далёка. І нудна ёй ад тога ўзроку, надзеі гіне рэштка тая, і большы смутак пашыбае. Міхал здзівіўся. Ён не тое хацеў сказаць, а штось другое, ды так сказалася. Ну што ж, не думай гэтак ты, нябож. Ці мала людзі так хварэлі. Хварэлі годы, не нядзелі. Такіх здарэнняў вельмі многа, але ачуньвалі і нічога. І ты, дасць Бог, на ногі станеш, пяройдзе ліха, ачуняеш. Міхал глядзіць ёй пільна ў вочы. Штось расчытаць на твары хоча, але з усмешкаю крывою трасе адмоўна галавою. Пацеха знаць яму малая. І погляд дзесь ізноў блукае, але не тут, а там, далёка. Слязою мгліцца яго вока, ён штось яшчэ сказаць імкнецца. І цень на твар яго кладзецца. З двара ўваходзіць дзядзька ў хату. Ідзе прамовіць слоўка брату. Антось гаворыць смела, стала, каб падбадрыць крыху Міхала, надзею добрую падаць і думкі смутныя прагнаць. Як пачуваешся, Міхале, мацуйся, браце, з мала-маля, а дзень які, дзень харошы, пайсці б цяпер, брат, па парошы. Так, брат, пайду, ды ці вярнуся, якраз патраплю на Пятруся. У церабяжы пад крыж хваёвы, сказаў Міхал у тон размовы. Бы то звычайнае здарэнне, сказаў з усмешкай засмучэння. Ну жо і пойдзеш, не, брат дудкі, аб тым паходзе няма й чуткі, яшчэ паходзіш за сахою і над уласнаю зямлёю ты папацееш і нямала. На картах бабка так казала. Не, жыць, брат, трэба, і жыць многа, Антось гаворыць. А ў самога на сэрцы стала штось трывожна, бо спадзявацца ўсяго можна. За кожным ходзіць смерць сляпіца. І дзіўна рэч. Цяпер драбніца ці проста рысачка якая значэнне, сэнсу набывае і з гэтай смерцю сувязь мае. Ці куры ў хаце сваім дурам падымуць часам шурум-бурум, ці абярэцца з іх якая з нячэўку пеўнем заспявае для большай важнасці вагі, ці дзесь крумкач разок другі ў небе крумкне смутна глуха, ці ў юшках песню завіруха зацягне жаласна, нудліва, ці загугукае страхліва. Злы гэты дух сава начніца ў кустах альховых над крыніцай, гугукне так, што сэрца ные, або сабака той завые. Усё гэта дрэннае злучэнне, праявы страшнае абвяшчэнне. І тую думку мімаволі на смерць наводзіць, як ніколі. А прыйдзе ноч, ноч цямніца, зацятых страхаў таямніца, глядзіш у вокны ты варожа свайго цямнюсенькага ложа і за вуглом стаіш тулягай, відаць, з нядобраю развагай,
У мярцвячых лісцях зімняй стужы стаіўся месячык да сужы, на шыбах беліць ён палотны, такі тужлівы і маркотны. Міхал не спіць, а боль тупая яму пад сэрца падступае. Няма надзей, няма жадання. Цяпер на свеце ўсё дазвання яму не міла, нецікава і сну няма, не лезе страва, жыццё. Ды што жыццё такое? Глупства, глупства ўсё пустое. Міхал глядзіць на блеск газніцы. Уночы ўбіліся драбніцы, дрыгучы блеск і цені тыя, і танцы скокі іх нямыя. Яны варушацца, трасуцца, пустымі смехамі смяюцца, то расплываюцца па столі, то зноў насунуцца паволі. Агоньчык дрыгае і скача. Бы штось чуваць, нібы хто плача, ці то званочак пад дугою звініць бясконцаю тугою. Там вочы нейкія міргнулі, і мыслі раптам скаканулі у багны часавы прастораў, бо ім няма граніц, запораў. Глядзіць Міхал, што за хвароба? Ён не адзін. Іх дзве асобы. Адзін Міхал нядошлы, млявы, другі здаровы і рухавы. Адзін ляжыць, другі вандруе, ідзе па лесе, у вус не дуе і не гадае ні аб чым. Дурны, не цяміць, што за ім таксама ходзіць хтось варожы, страшэнна здрадлівы, нягожы, у нейкім доўгім балахоне і водзіць пальцам па далоні. Кіўне смяшліва, знак паложыць, бы штось запісвае варожыць. Хто ён такі? Чаго ён хоча? Чаго схіліўся і шамоча? І нейкай тухлю і тленню нясе ад чорнага адзення, і востры пах чуваць кадзіла. Гэта ж смерць тут захадзіла. Ці гэта поп? І ўсё прапала. Няма і почату Міхала. Куды ж ён дзеўся? Дзе ён? Дзе? Эх, быць бядзе, ну, быць бядзе. Ах, не, унь ён. Ён воўкам стаўся, бяжыць. Як можа, знаць спужаўся. Ой, стрыжэнь, ён гоп туды, ніяк не вылезе з вады. Капут, Міхал воўк прападае, пад лёдам знік, як мыш рудая, а ўсё вакол глядзіць здзіўлёна, і раптам нейкая заслона чыёю страшнаю рукою, сінь неба, лучачы з зямлёю, усё пасуваецца бліжэй. Міхалу робіцца цяжэй, у грудях дыханне забівае, а ноч заслона націскае, і светлы круг, прамень пустыні вось-вось у багне цьме загіне. Міхал крычыць і б'ецца ў страсе. Заслона чуть-чуть адышлася, ён вочы цяжка размыкае, у руцэ рука чыясь другая, і вочы поўныя пакуты, да мутных воч яго прыкуты. Зняможан цяжкім ён змаганнем з глыбокім жалем, з садрыганнем, ратунку просіць у людзей, у брата, жонкі і дзяцей, бо неба жорстка, неба глуха.
і не прыклоніць свайго вуха, хоць ты прасі, хоць ты малі, хоць грудзі рві і сэрца выні. Ты не кранеш яго цвярдыні, яно далёка ад зямлі, яно зацята, бо нямое, яно маўкліва, бо пустое. Ты пазнаеш мяне, Міхаська. Ён уздымае вочы, цяжка глядзіць на жонку. Ганна? Маці, ратунку дайце мне, о, браце, ратуй мяне, ратуйце, дзеткі. Сляза палын балюча едкі на ўпалых вочах выступае. Міхал зяхае, заціхае. Ой, свечку, свечку, ён канае, на твары след пякельнай мукі, на грудзі палі яго рукі. Міхал яшчэ раз здрыгануўся, яшчэ раз вочы расчыняе. Глядзіць бы, штось прыпамінае. Ён цяжка дыша, духу мала. І ўсё адразу ясна стала. Антоська, родны мой, канаю, перагарэў, адстаў, знікаю. Вядзіш ты, рэй, вядзі адзін, як лепшы брат, як родны сын. Бог не судзіў мне бачыць волі і кідаць зерні ў свае ролі. Зямля, зямля, туды, туды, брат, будуй яе. Ты дай ёй выгляд на новы лад, каб жыць нанова. Не кідай іх, ах. І гатова. Ні слоў жывых, ні сэрца стуку. І халаднеючую руку Антось цалуе і рыдае, і к трупу з енкам прыпадае. У полі, полі, пры дарожачцы пахіліўся крыж над магілаю. Беглі сцежачкі ў свет шырокенькі, прывялі ж яны к той магіланцы. Ой вы, дороженьки людские, путинки вузкие крывые, вы следом тьмяным снуяцеся, и усё блукаете бы у лесе, вас горне шлях просторной плыни, и далягляд ружово-синий, где так понадно светит солнце, где думка тче свае красёнцы, каб новый свет жыцця саткаць, заспакаенне сэрцу даць і разагнаць яго трывогі. Просторны шлях, калі ж, калі ты закрасуеш на зямлі і злучыш нашы ўсе дарогі.